Добрый дзень, невялічкі дысклеймер перад самым відэа. У ім я буду закранаць тэмы, якія зараз з'яўляюцца такімі трошкі адчувальнымі, трошкі пытальнымі ў гісторыі, таму, каб не ўзнікала неправільных трактовак тых падзеяў, аб якіх я распавядаю, я зараз скажу, што, па-першае, любы хейт-спіч і тут не мой, я просто, намагаюся перадаць артыстычна дух эпохі, які там быў. Па-другое, я стварэннем гэта відэа не заклікаю да ўзнікнення палітычнай нестабільнасці ў нейкіх краінах і да сепарацыі ад іх рэгіёнаў. Калі ласка, жывіце ўсе ў міры і згодзе, ну і суадносна давайте перайдзем да самога відэа. Таму, зноў, добрый дзень, і сённяшняе відэа у нас будзе па такому геаграфічнаму рэгіёну, як Сібір, дзе менавіта яго межы потым буду распавядаць. Але так, калі браць часовыя рамкі нашага відэа, то сёння мы пачнем з прыкладна ранейшай антычнасці, з ранняга сярэднявечча, вось прыкладна, позняя антычнасць, ранняе сярэднявечча, і гэта будзе невялічкі ўступ. Потым перайдзем да расійскай каланізацыі, да гэтага будзе невялічкі ўступ, каб падвесці гістарычныя факты і зразумець, чаму яна ўвогуле пачалася, вось гэта каланізацыя Сібіра Масквы. Потым мы яе разбярэм і скончым мы сёння 19 стагоддзем, калі ўжо ўся Сібір стане ў складзе расійскай імперыі, і ўжо на гэтым будзе з тым скончвацца. Наступнае жа відэа, яно выйдзе таксама па Сібіры, але ўжо яна будзе распавядаць пра 19 стагоддзе, пра тое, як расійская імперыя кіравала Сібір'ю, што яна з ёй рабіла, таксама пра дзеячоў Сібіры, і, напрыклад, таксама будуць распавядацца пра 20 стагоддзе, пра стварэнне нацыянальных рэспублік і пра то, як жыла Сібір у Савецкім звязе і як яна з яго выйшла. Таму вось, але ж сёння я пра гэта распавядаць не буду, а скончым якраз пачаткам 19 стагоддзя. Ну вось такія часовыя рамкі. Позняя антычнасць, пачатак 19 стагоддзя. Сібір. Паўночная Еўразія. Зараз мы называем Сібір'ю усходнюю частку Расіі, за Уралам азіяцкую, але ж гістарычна Сібір яна называлі яшчэ, вось, напрыклад, стэпы Казахстана, Манголіі, і вось усё такое не кітайскае, не сярэднеазіяцкае, але ж усё тое, што з'яўляецца ўсходняй за Еўропу. Таму вось паняцце Сібір у маім відэа будзе сёння трошкі вар'іравацца. Пачнем мы з вамі сёння з антычнасці, будзе трошкі ўступ, сярэднявечча потым пойдзем, але ж галоўная тэма нашага стрыма відэа сённяшняга гэта будзе расійская каланізацыя Сібіры і як Сібір жыла ўжо ў складзе расійскай імперыі, потым Савецкага звязу, і як яна прыйшла да нашых дзён, якой спадчынай і як увогуле сфарміраваўся гэты рэгіён зараз. І вось, Сібір. Насамрэч, тэрыторыя велічэзная, две траціны самай вялікай краіны свету на дадзены момант Расіі, там дзесьці пятая частка Еўразіі па плошчы, здаецца, велізарная тэрыторыя. Але ж у нашым, у сазнанні шмат людзей Сібір гэта што? Гэта, нейкая тундра, дзе нічога цікавага няма, могуць бегаць нейкія людзішкі там у холадзе, у шубках і пасвіць там аленяў і лавіць рыбку, але ж нічога цікавага тут няма. Калі табе трэба нешта цікавае, ідзі там, мой дружа, Еўропу ці паўднёвей, у Сібір гэта ўвогуле не цікавае месца, там нічога не было, няма і не будзе. Nothing ever happens. І вось такі вельмі дысананс вялікі. Чаму Сібір такая тэрыторыя велічэзная, але ж на ёй нічога няма? І вось тэрыторыя гіганцкая, але ж гістарычна, быццам бы такая неважная, незначительная. І нават Сібір мы можам карыстацца гэтым словам як метафорай, каб азначаць вялікія тэрыторыі, на якіх нічога ўвогуле не адбываецца. Але ж гэтае адчуванне і гэтае ўяўленне, гэта такая вялікая ілюзія, гэта нерэальнасць. Бо гэты досвед, вось такі, гэтае ўяўленне ў Сібіры складзенае з-за каланізацыі і з-за таго, што на тэрыторыі Сібіры
Не было звычных нам вялікіх імперый, вялікіх палацаў, цэнтралізаваных дзяржаў, вялікіх архітэктурных помнікаў. Вось калі мы там успомнім пра Кітай, у іх там былі свае дынастыі, там цэнтр свету. Калі мы там вспомнім пра Еўропу, гэта як бы феадалізм, рыцарства, арабскі свет, там навука, культура, іслам, але ж Сібір, нічога такога на розум не прыходзіць. І з гэтага магчыма вывесці, быццам бы там нічога не было. Але ж там было шмат цікавага, але ж у іншай форме, чым у астатніх тэрыторыях. Бо цікавае можа існаваць і існавала гістарычна не толькі ў дзяржавах, але ж і ў супольнасцях, дзе дзяржаў не было. І вось, гэта каланіяльны міф. Тое, што там, дзе не было дзяржавы, не было культуры, не было нічога цікавага, а дзяржавы прыйшлі і зрабілі гэтую тэрыторыю нечага вартае. Але ж не, насамрэч, Сібір да гэтага, да прыходу Расіі, да ўключэння яе ў расійскую імперыю, яна, напрыклад, была вельмі шчыльна інтэграваная ў еўразійскую гандлёвую сістэму. Вось бачыце на мапе, тут гандлёвыя шляхі там ішлі там ажно амаль што з паўднёвага ледавітага акіяну па галоўным рэкам, і вось яны далучаліся да паўночнага шаўковага шляху, і потым суадносна там сібірскія тавары вельмі там шанаваліся там у ўсходняй Еўропе, у Персіі, у Кітаі, там і нават яны даходзілі да Індыі. І таксама абмен ішоў у два бакі. Сібір там пастаўляла свае тавары як бы сродкам гандлю. Там вядома, што не сібірякі, самі вось прыходзілі на лодачках, там высаджваліся потым у стэпах, прыскаквалі на конях там у Іран, і вось сібірак стаіць і прадае там скуркі собалей на іранскім рынку там у Тэгеране. Не, абсалютна не, зноў жа, гэта быў такі абмен, што вось племя тут дало скуркі племя тут, як бы яно тут, і вось там праз 50 абменаў скуркі Сібіры апынуліся ў Анатоліі, сучаснай Турцыі. Таму Сібір яна была вельмі інтэграваная. То есть у адрозненне той жа Амерык, якія увогуле не сутыкаліся з еўрапейскім светам і да якіх сапраўды трэба было даплыць, дайсці, а потым яшчэ замацаваць нейкую сувязь, бо між Амерыкай і Еўропай сапраўды была, Еўразіяй была такая нейкая прастора, якую было патрэбна пераадолець. Сібір не мала такой прасторы велічэзных памераў. Сібір яна заўсёды была ўключаная. І таму і абмен ішоў у два бакі. Сібір пастаўляла тавары, і тавары там з Кітаю, з Ірану, з усходняй Еўропы былі ў Сібір. Таксама разам з гандлем, мы ж ведаем, што разам з гандлем, па-першае, што ідзе рэлігія, таму іслам, хрысціянства, кітайскія вераванні, яны таксама былі ў Сібіра, і разам з рэлігіяй таксама і з гандлем прыходзіць культура і культурныя аб'екты, што таксама асядалі ў Сібіры. Таму Сібір гэта міф, што вось як бы Расія прыйшла і далучыла Сібір да ўсяго свету, да гэтага быў гэта нейкі ўвогуле таёжны ізаляваны кут, які ўвогуле сам сабой жыў на працягу сотень тысяч гадоў. Абсалютна не. Сібір да гэтага была часткай свету. Не была яго задворкамі, але ж была яго часткай, якая актыўна кантактавала з часткамі іншымі. Яна ведала дзяржавы, якія былі побач з імі. Яна нават мала нейкую ўнутраную палітычную структуру. Былі канфедэрацыі, саюзы плямён і войны між імі ўнутры Сібіры, асабліва ва ўсходняй Сібіры. І вось, у Сібіры таксама варта адзначыць, што жылі розныя народы са сваімі культурамі, мовамі, сістэмамі ўладамі, палітыкай, гісторыяй. І гісторыя Сібіры, яна пачынаецца задоўга да прыбыцця Расіі. Вось гэта тое, што я магу абазначыць. Бо калі мы там, напрыклад, апіраемся на падручнікі мінулага стагоддзя, то там увогуле гэта не пішацца. Бо як бы заўсёды, напрыклад, была прапагандычная мэта гэтым тэрыторыям паказаць, што вось вы так-то як бы калі ласка не сепаратызуецеся, вы вось заўсёды былі нашай часткай, да нас, вось да прыходу расейцаў тут нічога не было. Не, гэта міт, які там выконваў пэўныя прапагандысцкія мэты. Але ж гістарычная праўда гэта тое, што Сібір да гэтага была ўключаная. І вось гэты стрым, відэа будзе аб гісторыі Сібіры і асабліва на яе каланізацыі. І вось што мы будзем называць каланізацыяй. Гэтая каланізацыя
Гэта не такая не зафарбоўка мапах, як там у камп'ютарных гульняў там ад парадоксаў там ці цывілізацыя стратэгічных, не. Гэта не вось бравыя казакі прыўнеслі цывілізацыю гэтай землі і як бы далучылі варавару да свету, не. І гэта не засваенне пустых земляў, на якіх увогуле ніхто не жыў, яны проста ляжалі і чакалі, каб прыйшла нейкая прасветленая дзяржава, якую так апынулася быць, што гэта была Расія, і каб яна прыбрала іх да сябе. Таксама абсалютна не. Ну, у кожным міце доля міту, і таму нават я калі зараз гавару не, то была частка гэтага. Сапраўды там палепшыліся сувязі са светам, але ж некаторыя абрубіліся. Таму былі нейкія пазітыўныя эфекты, але ж гэта абсалютна не адмяняе негатыўных эфектаў каланізацыі. Бо гэта таксама каланізацыя гэта было, што, па-першае, гвалтоўнае ўключэнне тэрыторый, як бы без згоды тых, хто тут жыў, і таксама выходзячы з гэтага гвалтоўнае змяненне натуральнага ладу жыцця людзей, якія жылі на гэтай тэрыторыі, і экстракцыя з іх рэсурсаў. Спачатку натуральных, каб вось ты загадаў мясцоваму жыхару прынесці тебе скурку собаля, а потым вось ты ўжо прыйшоў як бы са сваёй карпорацыі там і пачаў качаць рэсурсы з гэтых земляў. Таксама каланізацыя гэта што? Гэта на грошы з гэтых рэсурсаў ці таксама на натуральнай экстракцыі ты вывозіш гэтыя багацці, якія былі на гэтай зямлі, туды, дзе ўжо ёсць дзяржава. І вось менавіта на вялікія грошы, якія насамрэч такія маюць сібірскія карані, вось было адбудавана шмат там прыгожых рэчаў у еўрапейскай частцы расійскай імперыі, як бы там Петербург, Москва, там іншыя як бы такія багатыя гарады. Вось бачыце, як жа тут прыгожа. Як бы варта памятаць, што адкуль з'явіліся рэсурсы на пабудаванне гэтага прыгожага, велічнага імперскага. Вось менавіта дзякуючы гэтым жа метадам і сродкам імперыі, экстракцыі рэсурсаў і вываза іх. І таксама падпарадкаванне мясцовых грамадстваў. І ўжо толькі потым, пасля ўсяго гэтага, засялення каланізатарамі, ну і людзьмі, якія тут жылі. Ну, як бы яны сябе не называлі каланізатары, я тут маю зрабіць ремарачку. Людзі, якія сюды прыходзілі, асабліва там у пазнейшыя перыяды, яны як бы не малі за сабой ідэалагічнай мэты выцесніць тут абсалютна мясцовае насельніцтва, якое тут жыве, зрабіць гэтай тэрыторыі рускімі. Ну, не, яны проста сюды ішлі ў пошуках лепшага жыцця, і, ну, частка знаходзіла, частка не знаходзіла, але ж яны тут асядалі, і вось, напрыклад, зараз вось час за часам толькі 5% насельніцтва ад Сібіры складаюць мясцовыя плямёны. Вось гэта тое, што было каланізацыяй. То есть не проста тое, што могуць там напісаць у падручніках, пісалі ў падручніках, што вось это было добра, прыкольна і ўвогуле мясцовыя не супраціўляліся. Не, быў гвалт, быў супраціў як гвалтоўны, так і не гвалтоўны, было шмат крыві, слёзаў і пакутаў. І гэта ўсё была каланізацыя. Варта аб гэтым памятаць, бо гэта часта абыходзіцца у матэрыялах публічных. І вось, таксама, каб нам зразумець гэта, мы маем гэта параўнаць з іншымі каланізацыямі, якія якраз такі больш ужо вядомы ў нашай памяці. Напрыклад, Сібір – гэта асабовы тып каланізацыі, які быў не падобны на іншыя, але ж у той жа час маў агульныя рысы. Напрыклад, Сібір – гэта не афрыканская каланізацыя, бо афрыканская каланізацыя ўжо праходзіла ў 19 стагоддзі, там з лекамі ад малярыі, ўжо там з арганізаванымі карпусамі і так далей, там з берлінскімі канферэнцыямі, але ж ёсць пагоня за рэсурсамі і жаданне іх экстракцыі, увогуле там вывесці пабольш адсюль у сябе ў сталіцу, адбудаваць там нешта прыгожае. І суадносна падпарадкаванне плямёну, каб яны ўжо потым за цябе здабывалі гэтыя рэсурсы. Акрамя гэтага, Сібір – гэта не амерыканская каланізацыя, але ж вельмі падобная на яе насамрэч. Ёсць франтыр і прадвіжэнне да акіяну, нават ціхага. І нават калі казаць словы, што уявіце сябе маладую імперыю, якая движется там па дзікім землям да ціхага акіяну, і пасля прадвіжэння такога дзяржаўнага войскамі за імі ідуць перасяленцы, якія тут ужо засноўваюць свае грамадствы, і потым ужо іх патомкі будуць маць сваю ідэнтычнасць. Вось на гэтых словах слухачы і людзі з заходняй Еўропы, асабліва з Амерыкі, яны адразу ў сябе ў галаве ўяўляюць карціну
тых жа як бы пакарэннем З'яднанымі Штатамі вось захада Амерыкі, але ж з нашых рэгіёнаў вось на розум наадварот можа прыйсці сібірская каланізацыя. І там Ціхі акіян, францір, каланізацыя, падпарадкаванне плямёнаў. Таму ёсць насамрэч вельмі шмат падабенстваў, і яшчэ потым буду на працягу стрыма звяртацца да амерыканскай каланізацыі і паралелей з ёй. І вось расійская каланізацыя, яна стаіць дзесьці між гэтымі дзвюмя мадэлямі, і пры гэтым яна застаецца унікальнай. Бо тут былі формы супраціву і гвалту, а таксама форму кіравання землямі і нават нейкага прымірэння, якіх не было ні ў Амерыцы, ні ў Афрыцы. І таксама лёс, які склаўся ў гэтай тэрыторыі, адрозніваецца ад афрыканскага і амерыканскага. І вось, зноў жа, з якой кропкі гледжання мы на гэта глядзім? Не з кропкі гледжання такога дзяржавы, каланізатараў, імперыі і там бравых казакоў, якія сюды прынеслі гэтым варварам увогуле цывілізацыю. Не, мы глядзім з кропкі гледжання мясцовых народаў, якіх каланізавалі, з якіх бралі дань, каго падпарадкоўвалі і ламалі жыццё ім і іх патомкам. Вось, мы глядзім з кропкі гледжання не тых, хто прыйшоў і дапамог мясцовым племёнам, а тых, да каго прыхадзілі і дапамагалі. Вось, мы будзем глядзець на тое, што ўвогуле гэтай каланізацыі значыла для тых, да каго прыйшлі і як з гэтага склаўся лёс. Таму вось, на гэтым стрыме мы будзем гаварыць такой аб рэальнай гісторыі Сібіры, не аб вельмі зручнай час ад часу, такой не аб вельмі прыгожай, не аб галатнай, але ж аб той, якая яна была, дзе з гвалтам, з данню, з тэрорам, супрацівам і з вельмі доўгай памяццю аб гэтым. І вось менавіта аб гэтай нязручнай, складанай гісторыі Сібіры будзе наш сённяшняе відэа. Тады пераходзім да тэмы стрыму. Сібір. Так ось, каб зразумець падзеі, якія будуць адбывацца потым, каб зразумець, як увогуле Сібір устраивалася ў еўрапейскую палітыку, як менавіта так шла тут расійская каланізацыя вось так, а не вось нейкім іншым чым увогуле, каб зразумець, чаму падзеі тут адбываліся менавіта так, як яны адбываліся, нам трэба зараз трошкі зразумець аб тым, як увогуле пабудаваная Сібір, то есть аб яе геаграфіі, але ж геаграфія не такой проста, каб як это таблічкі в Excel. Вось тут як бы высота такая, тут высота такая, тут рэчка такая, тут рэчка такая. Я не хочу вам зараз даць просто набор назваў, імёнаў, але ж я хочу просто, каб вы зразумелі логіку сібірскай прасторы. Бо, зноў жа, і каб трошкі змяніць такое ўяўленне аб Сібіры, аб такой, як аб маналітнай, вялікай, аграмезнай, але пры гэтым аднатыпнай. Не, як бы тэрыторыя вялікая, унутры ўсё аднолькавае, гэта не так, бо Сібір, яна такая мазаіка з розных геаграфічных зонаў і зонаў кліматычных. І як бы нам патрэбна невялічкі мапа ў галаве, каб, па-першае, гэтае ўяўленне змяніць на больш праўдзівае, па-другое, каб зноў жа разумець далейшыя падзеі. Дык вось, Сібір гэта набор розных зонаў, і рэльеф у ёй як бы ўвогуле на любы смак. Тут як бы ёсць і рэкі, і горныя храбты, і нізіны, і балоты, і тундра, і тайга, там увогуле і запаляр'е ёсць, і ледавіты акіян, увогуле там і трошкі стэпаў, нават калі мы там ранняе гістарычнае разуменне Сібіры бярэм. І увогуле як бы ўсё добра, як бы тут як бы як такое цёпленькае лета на захадзе Сібіра, так увогуле нейкая мерзлата і як бы палярны дзень і палярная ноч на вось на нейк, не ведаю, паўвыспе Ямал. Дык вось, рэльеф увогуле на любы смак, і таму я зараз пра яго трошкі распавяду. Першая гэта такая, як бы слана ядзяць па кавалачкам, Сібір таксама разбіраюць па кавалачкам. Дык вось, часткі Сібіра. Па-першае, у нас ёсць такая, бачыце, заходняя Сібір на мапе, яна вось вызначаецца тут вось такі хрыбет Урал, там Еўропа, Каўказ, Крым, Украіна, Беларусь, Расія, Балтыя. Дык вось тут Урал, і за Уралом пачынаецца Сібір, і вось тут цячэ такая рэчка як Енісей, і вось за ёй, вось бачыце, такое прыпадняцце гору, і вось між гэтымі гарамі, Уралам і
вось гэтым падняццем горным у нас ёсць такая тэрыторыя, як я яе называю, і яна так і называецца заходняя Сібір. Вось бачыце, яна такая нізменная, тут мала халмоў, тут у асноўным плато і ўвогуле невысокая. Яна балоцістая і па рэльефу яна такая вельмі блізкая да ўсходняй Еўропы, то есть такія вялікія рэкі, няма ніякіх вось падняццяў на гарызонце, вось такіх ваганнях у высотах, таму дзякуючы гэтаму яна такая вельмі падобная як бы па вось напрыклад свайму рэльефу на Беларусь. Нават клімат трошкі падобны, але вось занадта халадзейшы, бо як бы яна, вы бачыце, тут яна вось ужо больш дадзеная ў кантынент, таму вось тут больш выражаная, напрыклад, зіма, яна такая больш халодная, суадносна так гаспадарка тут трошкі іншая, але калі ж браць вось як бы фатаграфію, рэльеф, то як бы мне вось вельмі нагадвае Беларусь. Таму так, гэта была заходняя Сібір. І судносна і так пакараць лёгка, і як бы ўсё ж такі лепш спаўляцца тут па рэчкам, але ж і магчыма вось пабегаць па нізінкам. Нават на поўначы вось як бы ёсць балоты. Так вось, і далей мы вось ідзем, я гэта называю цэнтральнай Сібір'ю. Вось тут бачыце вось такое горнае ўзняцце. І тут яшчэ ёсць такая рака, як Лена. І вось між гэтым Енісеем і Ленай тут расклалася тэрыторыя, якую называюць цэнтральнай Сібір, бо як бы тут вось заходняя, цэнтральная, усходняя. Насамрэч, яна ў гістарычных, ну як бы ў геаграфічных крыніцах называецца усходняй Сібір'ю, але ж я як бы і дальні ўсход таксама далучаю да Сібіры, каб мы гэты рэгіён разглядалі цалкам. Таму так, калі буду гаварыць цэнтральная Сібір, а вы як бы гугліце, нічога не выходзіць, то як бы ведаеце, што гэта называецца вось усходняй Сібір'ю, а тое, што я буду называць усходняй Сібір'ю далей, вось як бы за Ленай, там дзе вось Колыма цячэ, вось там ажно да Камчаткі, гэта будзе называцца ўжо дальнім усходам. Дык вось, цэнтральная Сібір, бачыце, яна ўж такая больш прыподнятая, больш гарыстая, больш халмістая, тут як бы вось бачыце ёсць. Яна як бы не Каўказ, не Альпы, там не Гімалая, не Тыбет, таму так ёсць тут як бы і даліны вялікія, там зялёныя, і як бы плато і горы. Яна такая халмістая, такая вось пераходная зона, бо у нас на ўсходзе Сібіры, вось якраз на дальнім усходзе тут увогуле пачынаецца нейкі там горны хардкор, таму што яна такая вельмі горная, такая труднапраходная, яна моцная ізаляваная, напрыклад, ад астатняй Сібіры. І таму вось у нас высотнасць павышаецца з захада да ўсхода. Так вось тут як бы нізменнасць, балоты, тут як бы на захадзе, на ўсходзе там нейкія ўвогуле хардкор горы, так тут і цэнтры такая пераходная зона. Так вось, і ўсё гэта, я навошта гэта распавядаю, бо гэта напрамую паўплывае на характар і на працячэнне каланізацыі ў будучым і суадносна супраціў, таму што як бы ведаеце, што горы пакараць значна цяжэй, чым даліны усякія і нізменнасці. А тым больш там цяжэй падтрымліваць стабільную лагістыку і інфраструктуру і туды там, напрыклад, перабросваць войскі ў выпадзе чаго. І таму, улічваючы тое, што ўсходняя Сібір такая найбольш аддаленая ад той жа Еўропы і Расіі, чым астатняй часткі Сібіры, і больш за гэта яна такая узнятая, гарыстая, труднапрахадзімая, вось гэта таму стварае такое комба, якая дае бонус да супраціву гістарычнага і такі дэбаф, дэбонус, такі пагаршэнне статыстык у плане, калі яе пакараць. Бо зноў жа ты як бы перабросіў сюды войскі, а потым сюды ж трэба сябе як бы абозы з ежай, і ўвогуле гэта ну цяжка, ведаеце, хадзіць па гарам, і тым больш тут утрымліваць нейкія гарнізоны, калі ты сам не горац. Як бы, а людзі, якія будуць пакараць гэтай землі, горцамі з'яўляцца не будуць. Таму вось мы гэта будзем трымаць у галаве, і потым гэта якраз будзе лагічна ўспісвацца ў далейшыя падзеі на нашым стрыме відэа. Дык вось, як вы бачыце, тут таксама такая больш такая стылізаваная мапка, калі тут вось такія раўніны, даліны, тут ужо вось пачынаюцца холмікі, а тут увогуле ўсходняя Сібір, бачыце, вельмі узнятая. Вось таксама як колькасць горных масіў, то есть табе трэба перайсці гэты горны масіў, вось гэты яшчэ, і вось і гэты, і вось ужо тут ты дойдзеш да Ціхага акіяну. Таму вось усходняя Сібір, ну, вельмі гарыстая. Не плато. Дык вось. Але ж, добра,
пераходзім да іншага, што таксама вельмі моцна звязана з геаграфіяй. Чаму ў Сібіры не ўзніклі дзяржавы? Вось як бы я на пачатку гаварыў відэа, што ў Сібіры не ўзніклі дзяржавы, але ж гэта не робіць яе нецікавай. Дык вось, а чаму тут не было дзяржаваў? Чаму вось як бы бачым, што ўсё вакол Сібіры, як бы вось Кітай ёсць дзяржава, стэпы ёсць дзяржавы, усходняя Еўропа, Каўказ ёсць дзяржавы. Дык вось, чаму ў Сібіры няма дзяржавы? Ну, як бы, па-першае, Сібір ляжыць на паўночных шыротах, і клімат тут ён такі вельмі халодны, рэзка кантынентальны. Гэта што? Гэта ўвогуле не мяккія, суадносна налады прыроды, яны выкручаны на максімум, ось гэта амплітуда. Гэта што, напрыклад, значыць, як бы ў Казахстане ён такі кантынентальны, суадносна аддалены ад рэгіёну, таму яго там вельмі спякотнае лета і вельмі халодная зіма. Але ж Сібір, яна знаходзіцца на паўночных шыротах, як бы лета там натуральна паменшана. І суадносна, калі мы выкручваем гэты налады на максімум, гэту амплітуду, то лета яно трошкі толькі можа павялічваць сваю радыкальнасць, а зіма яна ўвогуле становіцца нейкай абсалютна лютай, і таму яна ўвогуле давіць абсалютна гэтае лета сваёй масіўнасцю і уплывам. Дык вось, таму у Сібіры натуральна вельмі холадна, нават для вядзення, суадносна для вядзення гаспадаркі. Вось, як вы бачыце, тут увогуле ёсць тэрыторыі, якія магчыма як бы па клімаце параўнаць з Антарктыдай. Дык вось, акрамя гэтага, глебы яны такія вельмі жорсткія, яны прамёрзшыя, таму што ў нас ёсць такая вельмі зіма, суадносна всякія культуры, ну добра, ты там мох, ура, віншую, ты вырасціў, улетку тут нешта. Як бы прыйшла зіма, усе твои, тое, што праросло ў нас у цябе, яно абсалютна ўсё пагінула, і табе трэба ўсё наново засяваць, каб яно ўсё зноў пагінула, і ты будзеш такім сізыфам, які кожны год будзе засяваць усё новы і новы, у цябе нічога не будзе заставацца. Таму так, гэта і ёсць уплыў зімы, таму як бы абсалютна ніякай рэчы, ніякай гаворкі аб цеплалюбівых культурах, ну, нейкае жыта, нейкія там вось такія культуры, жыта, яблыні, магчыма было ў Сібіры вырошчваць, як бы вось тут мапа ўрадлівасці, зялёная там, дзе магчыма нешта вырошчваць, там белая там, дзе немагчыма нешта вырошчваць. І таму як бы жыта і яблыкі будуць вырошчваць у Сібіры, па-першае, у паўднёвай Сібіры, як вы бачыце, калі вось мы ідзем трошкі на поўнач, а ўвогуле нічога не расце, вось асабліва там у цэнтральнай Сібіры і ўсходняй там увогуле нічога. Але ж гэта ўсё будуць вырошчваць у 20 стагоддзі, пры там, калі твой спадар Нікіта Хрушчоў будзе падымаць целіну сібірскую і таксама казахскую. Але гэты ўсе глебы, яны, па-першае, будуць успахвацца не вось такімі неспробнымі нейкімі цяпкамі, які ты натуральна можаш вылепіць у дзікай прыродзе, а індустрыяльнымі трактарамі, якія ўвогуле прайшлі вельмі доўгае развіццё з тых месцаў, дзе глебы былі нармалёвыя. І акрамя трактараў тут будуць яшчэ удабрэнні для глебы, што таксама да гэтага тут не існавала, без гэтых удабрэнняў нічога б не расло. І таксама з сучаснымі тактыкамі засявання, то есть я не ведаю, там чатырохпольныя, там пяціпольныя тактыкі засеву, як бы заўсёды ты мяняеш культуры, зноў жа, каб да гэта дадумацца, тебе трэба вельмі шмат самому гэта ўсё павырошчваць. То есть каб дадумацца, што трэба ўсё ж такі там, напрыклад, мяняць палі, мяняць культуры, трэба, па-першае, каб у цябе на гэтай тэрыторыі магло расці шмат культур, а не там адна грэчка, жыта і капуста, што як бы расце ў Сібіры, это я вобразна гавару, але ж у Сібіры расце менш культур прыдатных для ежы чалавекаў, чым, напрыклад, культываваных, якія магчыма вырошчваць, чым у той жа, напрыклад, усходняй Еўропе, хаця між імі невялічкая дыстанцыя, зноў жа, клімат. Дык вось, па-першае, трэба табе маць гэтыя культуры, па-другое, ты павінен доўгія гады сам вырошчваць, каб ты зразумеў, каб вырошчваць на гэтай тэрыторыі адное жыта, яно ў мяне праз 5 гадоў увогуле нічога мне не будзе не родзіць. А можа, я замест жыта буду яго мяняць там пагодна з той жа грэчкай, можа, у мяне з гэтага нешта выйдзе. Выходзіце, а потым яшчэ эвалюцыю думкі далей, але ж каб яна ішла, трэба, каб у цябе быў нейкая база, якая ўключае ў сябе тое, што ў цябе можа тут расці нешта без усялякіх гэтых прыбамбасаў. Без прыбамбасу на гэтых тэрыторыях нічога расці не магло.
вам патрэбны будзе трактар, удабрэнні і тактыкі, каб тут нешта вырашыць. Да гэтага тут амаль што было немагчыма нешта вырошчваць. Дык вось, вырошчваць тут ураджай вельмі складана, вельмі нестабільна, бачыце, просто часам на вялікіх тэрыторыях немагчыма. І вось праблема, і што з гэтага вынікае? Усе нашы цывілізацыі на зямлі, яны з'явіліся менавіта земляробчыя. І суадносна дзяржавы яны маюць таксама быць земляробчымі. Вось як мы ведаем, што там індыйская цывілізацыя, там арабская і там потым ведычная, там кітайская цывілізацыя, месапатамская, там і егіпецкая, потым з якіх там перададуць свае веды на захад у Еўропу. Вось яны ўсе былі зароджаныя ў урадлівых глебах, і потым яны перадавалі свае веды такія ў глебы менш урадлівыя, але ж таксама нармалёвыя. Дык вось, у Сібіры не было такіх магчымасцей нешта ўвогуле нармалёвае вырошчваць, і каб тебе яно давала моцны выхлап, каб ты з гэтага потым нешта рабіў. Бо і суадносна няма нармалёвай земляробчай гаспадаркі, няма нармалёвай нармалёвай дзяржавы. Таму што каб тебе пабудаваць дзяржаву, табе трэба, па-першае, маць канцэнтраванае насельніцтва на адной тэрыторыі, пажадана ў гарадах, а гэтыя гарады патрэбныя будаваць у тых месцах, у якіх урадлівасць добрая, каб ты вялікую колькасць насельніцтва мог пракарміць у адным месцы. Суадносна табе трэба гэтыя гарады будаваць у урадлівых месцах, чаго у Сібіры не было. Так, ведаю, што ёсць выключэнні, былі ж такія качэўніцкія імперыі, там тюркі, манголы, там Чынгісханы ўсякія, вось гэтыя людзі, так, у іх былі свае дзяржавы, але ж зноў жа, каб іх пабудаваць, табе ўжо трэба не земляробчыя ўсякія штукі пра масы рабіць, але ж табе трэба, напрыклад, пасці конікаў недзе там, ці там каровак, ці авечак. Зноў жа, у вялікай колькасці там гэтым адгоннай жывёлагадоўляй. Зноў жа, у Сібіры гэтае не вельмі магчыма. Так, у Сібіры магчыма выпасваць аленяў, але ж, зноў жа, па межаванасці клімату у цябе не будзе такога ж вялікага, тлустага, смачнага стаду аленей, чым, напрыклад, было ж у качэўніка. То есть, качэўнік там пасвіў сваіх конікаў 10 год, і ён там ужо можа там атрымліваць гэтага там падтрымліваць на гэтым стадзе там сваё вялікае племя там з 500 чалавек. Ты ж, калі там 10 год сваіх аленяў павадзіў, ты там можаш не 500 чалавек утрымліваць, але ж там 10-100. Бо, зноў жа, урадлівасць глебы маленькая, і гэта яна не падразумявае пад сабой тое, каб ты утрымліваў за конт яе вялікую колькасць насельніцтва. Таму так, зноў жа, літаральна з-за таго, што холадна, складана вырошчваць штосьці, складана выпасваць нейкі такія вельмі выхлапныя жывёлак. З-за гэтага ўсяго тут не фарміруецца вялікай шчыльнасці насельніцтва, не фарміруецца такога качэўніцкага тыпу гаспадаркі, і з гэтага не ўзнікае дзяржаву. Таму вось, лагічна, з геаграфіі, чаму тут не ўзнікалі дзяржавы. І вось, гэта дзякуючы гэтаму. Няма земляробства, няма качэўніцтва, стэпнога тыпу. І вось, вельмі важна, бо гэта не звязана, з тым, што у Сібіры там жылі тупыя людзі, якія там генетычна там адсталі ад еўрапейцаў ці кітайцаў, ввогуле там культура ў них такая прымітыўная, таму яны проста не дадумаліся да стварэння дзяржавы. Не, проста не было магчымасці. Калі б яны б жылі там вось у стэпах, яны пабудавалі свае дзяржавы. І яны будавалі, так, бо, зноў жа, у нас, напрыклад, ёсць такія макракультурныя, макралінгвістычныя сем'і, якія жылі адначасова і ў Сібіры, там адна галіна была, і адначасова жылі ў стэпах. І вось у стэпах гэтая галіна пабудавала сваю там качэўніцкую імперію, а ў Сібіры яна не пабудавала. Зноў жа, здаецца, адны гены, але ж асяроддзе рознае. І гэтае асяроддзе, гэты быт фарміруе палітычныя здольнасці. І вось, менавіта дзякуючы гэтаму тут не было дзяржаву. І вось такі быў іншы тып гісторыі. Проста разумець, адкуль растуць сібірскія ногі. І вось, таксама, геаграфія. У Сібіры ёсць такіх некалькі
прыродных зонаў. Гэта зноў жа трэба варта разумець для наступных. То есть мы так вертыкальна праглядзелі Сібір, там заходняя, цэнтральная, ўсходняя, і таксама патрэбна праглядзець гарызантальна. Зноў жа, гэта вяртаючыся там да тэмы, вось чаму у нас, напрыклад, на поўдні штосьці расце, на поўначы не расце. Ну так, адказ відавочны, на поўначы халодна, на поўдні пацяплей, але ж ён трошкі паскладаней, пакомплексней. Гэта зноў жа трэба разумець, каб, напрыклад, ведаць, а чаму там расійская імперыя нармалёва так поўнач не кантралявала. Дык вось, у нас вось такі ёсць асноўныя прыродныя зоны Сібіры. Запаляр'е, тайга, вось это цёмна-блакітны колер, запаляр'е там і тундра. Гэта вось такі, бачыце, шэры колеры такі светла-блакітныя, і таксама ёсць стэпы на поўдні і горныя храбты. Вось зараз буду распавядаць. Запаляр'е, што гэта такое? Гэта тундры і вельмі такія суровыя умовы. Там жывуць людзі, якія, зноў жа, толькі у іх у дыеце што? Яны палююць на жывёл розных і у асноўным вельмі шмат чаго тут не пазбіраеш, яны таксама, але ж іх ратуе мора побач, якім яны, напрыклад, забіваюць і сябе носяць да ежы вельмі такіх крупных марскіх млекапітаючых, напрыклад, тых жа маржоў. І суадносна дыетаў людзей, якія тут жывуць, яна амаль што там на 99% складаецца з мяса, суадносна з тлушча. І суадносна на гэтых тэрыторыях не можна падтрымаць вельмі вялікую шчыльнасць насельніцтва, івогуле такую сярэднюю. Таму вось шчыльнасць насельніцтва на гэтых тэрыторыях самая маленькая ў Сібіры, бо зноў жа глеба, месца непрадугледжвання падтрымання вялікай колькасці насельніцтва. Калі мы пойдзем паўднёвей, вось з тундры, дзе пасвіцца алені, бо у тундры расце ратаўнік, мох, якім харчуюцца гэтыя алені, і таму нармалёва. Алені харчуюцца мохам, а мы, людзі, можам харчавацца аленямі, таму жыць тут можна. Ну і таксама рыбка плавае ў тых жа рэчках і ў акеане. Прыкольна. Але ж калі мы пойдзем трошкі на поўдзень, то у нас узнікае такая вялікая Сібір. Гэта тайга. Гэта такая асноўная зона жыцця. І тут што? Залежнасці ад геаграфічнага палажэння гэтай Сібіры, там усход, захад ці цэнтр ці захад, тут могуць быць розныя тыпы гаспадаркі. Напрыклад, на захадзе, дзе трошкі пацяплей, дзе клімат ён такі менш кантынентальны, больш цёплы, напрыклад, людзі практыкуюць такую рэч, як качэўніцтва. То есть што гэта значыць? Узімку холадна, узімку ўвогуле абсалютна нічога не вырошчваюць, і таму магчыма там хадзіць у лес і вырошчваць там сваіх аленяў. А калі ўлетку магчыма вырошчваць ужо не аленяў і там не бегаць за жывёлкамі ў лесе, каб іх з'есці, але ж, напрыклад, магчыма ўжо нават штосьці вырошчваць. І таму там, напрыклад, у заходняй Сібіры людзі вырошчвалі, напрыклад, тую ж грэчку, жыта і капустачку, каб гэта ўсё потым есці. І вось таму, а калі ў цябе ёсць поле, ты суадносна можаш там не качаваць там з аднога места на іншае там кожны тыдзень, але ж нармалёва ўжо на гэтае кароткае лета асеці, там збудаваць нават сябе дамочак, на гэты там пару месяцаў пасядзець нармалёва на месцы, адпачнуць там і пасапаць на градачцы, мара. Дык вось, таму яны паўкачэўнікі, то есть улетку яны вырошчваюць, шмат не вырошчваюць, бо зноў жа глеба і клімат не вельмі спрыяюць, таму на зімку вельмі шмат сабе не запасаюць, немагчыма, і таму на зімку яны пераходзяць зноў жа на качэўніцтва, але ўлетку яны вырошчваюць. Так вось, але ж, напрыклад, у цэнтральнай Сібіры там ужо качуюць цэлы год. І вось, напрыклад, ва ўсходняй Сібіры, дзе ўсё нават з аленямі можа быць худа, то там людзі могуць ужо цалкам звярнуцца такой не да вытворчай гаспадаркі, дзе ты там вырошчваеш сябе аленей ці там жыта, але яны вось такой да натуральнай там паліўнічнай збіральніцкай. Ты там вось кожны дзень ходзіш у лес, шукаеш сябе там нейкія ягадкі і палюеш там на дзікіх жывёлак у гэтым лесе. Вось таму вось неалітычны нават тут ёсць такі склад насельніцтва ў гэтых тэрыторыях. І зноў жа, гэтыя людзі, яны ўсе вельмі розныя. Быт фарміруе пазнанне людзей, таму чалавек з усходняй Сібіры ўвогуле не будзе лічыць чалавека з заходняй Сібіры, які там улетку можа там пасядзець на месцы і павырошчваць, а ў той час ты там кожны дзень там ходзіш, палюеш і ўвогуле не ведаеш, што гэта ваша такое вытворчая гаспадарка. І таму
Гэтыя людзі яны вельмі адрозніваюцца самі ад адзін ад аднаго сваім пазнаннем і суадносна культуры і побытам. І таму як бы проста запісваць іх усіх у сібірцы, то есть як бы у Сібіры жыве народ сібірцы. Не, гэта зноў жа каланіяльны міф, і гэта трэба разумець. Бо Сібір зноў жа гэта такая вельмі разнообразная мясцовасць. Пра гэта трошкі потым таксама. Вось зноў жа ёсць такія горныя храбты, бачыце, якія вось і аддзяляюць розныя зоны. Яны могуць як ствараць такія бар'еры, зноў жа як бы усходняя Сібір ізалюецца ад усяго астатняга свету, а можуць наадварот ствараць такія закуточкі, дзе яны, напрыклад, фармуюць нейкую прастору, якая звязаная між сабою. Добра. Дык вось, час ад часу хрыбты яны раздзяляюць рэгіёны, час ад часу ствараюць ізаляцыю, а час ад часу фармуюць праходы, якія якраз натуральна збліжаюць рэгіёны між сабою. І вось гэта ўсё, то есть як бы і вось гэта градацыя па высотнасці, там градацыя па клімату. Тут можна нешта вырушыць, тут не можна, як бы тут такія людзі, тут людзі як бы збіраюць увогуле кожны дзень нічога не вытворчваюць, тут як бы людзі цэлы год пасвіць аленяў, тут як бы людзі там вырошчваюць, усё гэта яно стварае мазаіку, як бы стварае мапу, якая такая розная, цікавая і абсалютна не падобная, не маналітная. І гэта як бы варта разумець, што Сібір гэта не пустое поле, але ж гэта вялікая прастора з вялікай колькасцю сектараў у ёй, якія адрозніваюцца між сабою. Дык вось, як акрамя ж гэтага, галоўная рэч, якая будзе ў Сібіру ў геаграфіі, гэта рэкі. Вось рэкі гэта для Сібіра ўсё. Гэта не былі бар'еры, якія як бы абмяжоўвалі між сабой. Вось такі прыйшоў на бераг і такой, ай, рэчка вялікая, шырокая, мяне знаеш, не наадварот, рэкі гэта магістралі, такія эстакады Сібіра, гэта такія з'яднальнікі цывілізацый. І вось ва ўсім свеце зноў жа цывілізацыі будаваліся вакол рэк па прычыне тое, што яны давалі ўрадлівай глебе. Але ж тут таксама, ну і зноў жа, нават у нас у Беларусі як бы там падзел ідзе па рэкам, то есть як бы вось як бы там же там это па Нёмане, там па Прыпяці, там па Сож'я, ось гэта ўсё таксама падзел па рэкам, бо як бы рэкі гэта там эстакады, як і тут, так у Беларусі, так і як бы на тым жа у той жа Месапатаміі. І вось Сібір не выключэнне з гэтага правіла, што людзі фармуюць свае супольнасці вакол рэкаў. Гэта наадварот прамое яго пацверджанне. Дык вось. Але ж асаблівасці сібірскіх рэкаў тое, што яны цякуць не з поўначы на поўдзень, а з поўдзеня на поўдзень. Таму яны халодныя, яны паўнаводныя, яны хуткія, яны такія насамрэч вельмі зручныя для сплаву, таму яны пацверджваюць свой статус як сібірскіх магістралей, як бы такія мкады сібірскія. Дык вось, яны не ствараюць цёплых земляробчых далін. Гэта такія шляхі руху, шляхі канекту, шляхі сувязі, але ж не цэнтры земляробства. І вось такі зараз буду распавядаць пра такія галоўныя рэчкі Сібіра. Вось такія галоўныя восі Сібіра. Пайду з захада на ўсход. Па-першае, Волга гэта такая, раней лічылася, што гэта ёсць нават мяжа між Сібір'ю і Азіі, між Сібір'ю і Азіяй, між Європай і Азіяй, але ж, ну вось потым, як бы натуральна здвінулася мяжа да Урала. Але ж так, гэта такі першы франтыр на шляху ў Сібір, такая першая мяжа, бо як бы зноў жа у нас каланізацыя будзе ісці там этап па этап, і як бы мяжа каланізацыі будзе ўсё здвігацца ўсходняй і ўсходняй. Таму гэтыя рэкі, яны якраз будуць фармаваць гэтыя франтыры і межы. То есть яны часова і як бы прыводзіць людзей разам у адзіную прастору з розных там племён. То есть ты там як бы мог сесть там на Енісей і там прыплыць адсюда ось сюды і там прынесці ось якраз з поўдня такога цёплага там свае тавары, вось прынесці там жыта на поўнач, а з поўначы наадварот там сябе ўзяць скурак, якія у тваім поўдні не бегуць гэтыя скуркі. І вось гэты такі кантакт. Але ж наадварот, напрыклад, для сібірскай імперыі для расійскай імперыі гэта наадварот будзе
перагароды, але ж і нават у той жа час будуць такія восі каланізацыі. Напрыклад, вось як бы экспедыцыі каланізацыі, яны будуць менавіта праходзіць па рэкам. Вось, напрыклад, казакі, якія будуць ісці вось на ўсход, яны будуць не пярэць праз лес, як бы размахваючы тапарамі, саблямі, там зрубае сосны, як бы ісці там наперад, як бы чарджам. Не, яны вось менавіта будуць садзіцца на лодачку, вось як бы плыць тут вось так. Ага, трошкі па обі, вось як бы тут пераселі на вах, пераселі на сым, і ввогуле мы да Енісея, і даплылі мы ажно да Байкала. Ад Байкала нават магчыма прыплыць у Ціхі акіян. Ну там вось. Але ж начасовасць, вось як бы рэкі, яны ствараюць такі бар'ер, таму што бачыце, калі каланізацыя ідзе гарызантальна, то рэкі цякуць вертыкальна, і таму як бы яны стаяць перпендыкулярна, суадносна фарміруюць натуральную мяжу, натуральны франтыр каланізацыі. Дык вось, што за гэта за рэкі? Волга, распавёў, Обь. Рамезны басейн такі, Іртыш, гэта такі ключавы прыток Обі, ён там пачынаецца ажно ў Кітаі. І ён як бы ахоплівае амаль што Обь, гэта такая галоўная рэчка ўсёй заходняй Сібіры. Вось такі першы сапраўдны сібірскі франтыр будзе ў каланізацыі. Далей, у цэнтральнай Сібіры у нас ёсць такая вялікая рэчка, як Енісей. Вось. Енісей гэта зноў жа вельмі такая моцная рачная сістэма, паўнаводная, яна як бы спачатку з Байкала выцякае Ангара, і потым якраз уцякае ў Енісей. Дык вось, гэта такая мяжа між заходняй Сібір'ю, ну такой, і ўсходняй Сібір'ю. Яна вось працякае вось у такой цэнтральнай Сібіры. І вось яна насамрэч дзеліць такую логіку, што калі вось на гэтай тэрыторыі, якая знаходзіцца заходняй за Енісей, магчыма нешта вырошчваць, вось такі жыць паўкачавым вобразам жыцця, то ўжо ўсходняй не, так ужо не атрымаецца. Таму яна дзеліць не толькі геаграфічныя рэгіёны, але ж рэгіёны такія культурна-побытавыя. І вось, напрыклад, Енісей зноў жа, гэтай рэкі ў каланізацыі будзе вельмі зручна і трэба кантраляваць, бо калі ты кантралюеш раку, ты зноў жа кантралюеш усе гэтыя аперацыі, што па ёй ідуць. І таму вось ты паставіў свой кантрольны пункт тут, і ты як бы кантролюеш усіх тых, хто ідзе вось цябе адсюль, і як бы з поўнач на поўдзень і з поўдня на поўнач. Ты як бы кантролюеш абмен тавараў, а з гэтага выходзіш, што ты там можаш там пошліну браць, або там сплаўляцца па гэтай рэчкі і там казаць, даніну, калі ласка, дайце, і табе дадуць, і ты назад гэта ў пункт скінеш. І таму, магчыма, там, дзе ёсць магчымасць, будзе і кантроль. Вось, такая была гісторыя з рэкамі. І вось, напрыклад, прыклад такога пункта лагістычнай пункта контроля на рацэ Енісей, гэта быў горад, не здагадаецеся, Енісейск. Дык вось, і ўсходняя Сібіра. У нас ёсць такая рэчка, як Лена, яна падзяляе якраз нашу такую трошкі заліваную, вельмі гарыстую ўсходнюю Сібір і вось астатнюю, як бы цэнтральную Сібір. І вось уже за Ленай пачынаецца вось такі апошні такі ўзровень каланізацыі, такі фінальны босс каланізацыі для расійскай імперыі, усходняя Сібір, дзе горы, ізаляцыя, максімальная складанасць каланізацыі будзе і суадносна падтрымання лагістыцы. І вось крайні ўсход, дзе у нас яшчэ будзе такі апошні франтыр Колыма. Гэта такі з'яўляецца суровы рэгіён, ну уже як бы калі мы звернемся на мапу вось кліматычна, то тут увогуле самыя халодныя месцы ў Сібіры, вось бачыце, памечана фіялетавым колерам, і вось суадносна гэты рэгіён, і тут працякае гэта рака, і яна з'яўляецца такім апошнім франтырам, і тут ужо з'яўляецца канец гэтай рачной экспансіі, бо далей так будуць рэчкі, але ж яны будуць ужо не такія буйныя, то есть як бы вось такія апошняя буйная рака. Далей ўжо ўсё. Далей рэк буйных няма. Дык вось, менавіта гэтыя рэкі сталі і адначасова і пунктам гандлю, бо як бы, зноў жа, калі мы звернемся да гэтага, вось раней, то мы убачым, што менавіта па рэкам ішла ўся гандаль, вось бачыце, і гэтыя рэкі былі пунктамі, цэнтрамі кантакту, гандлі, абмену культурнаму, і всякія інавацыі менавіта ішлі па рэкам, а не па
па рэкам. Але вось гэтыя рэкі адначасова як былі сродкам кантролю, але ж парадаксальна былі сродкам абмежавання гэтага кантролю. І менавіта вось гэтыя рэкі сталі карыдорамі каланізацыі і адначасова які межамі. Ну і вось гэтай геаграфічнай базы пераходзім далей пра тое, хто такі жыў у Сібіры і каго расейцы пакаралі і хто там да расейцаў з усёй Еўропы, Азіі кантактаваў. Бо, зноў жа, паўтару, Сібір ніколі не была пустой, заўсёды тут жылі людзі, нават падчас ледніковых перыядаў, і галоўнае, гэтыя людзі, яны ніколі не былі нейкага аднога этнасу ці культуры, яны не валодалі там адзінай мовай сібірскай, абсалютна не. Гэта заўсёды была такая вялікая, зноў жа, мазаіка з розных макралінгвістычных сямей. І вось тут я б хацеў яшчэ раз супыніцца, таму што гэта цікава. Бо, напрыклад, у нас у Еўропе такая дамінуючая адна макралінгвістычная сям'я. Гэта індаеўрапейская сям'я. Як мы ведаем, што як бы беларуская, там, украінская, там, і кельцкая, італьянская, это ўсё індаеўрапейская моўная сям'я. І яна пануе як бы на тэрыторыі ўсёй Еўропы. Нездарма, бо да гэтага як бы у дзесьці там другім тысячагоддзі да нашай эры вось у гэты рэгіён прыйшлі індаеўрапейцы на сваіх крутых калясвіцах і увогуле просто катком пракаціліся па ўсёй Еўропе, каго асімілявалі, а каго не асімілявалі, таго за і генацыдзілі. Таму вось у нас такая генетычная і такая культурна-моўная разнастайнасць, яна ў Еўропе адносна скудная, менавіта дзякуючы гэтаму. І таксама да індаеўрапейцаў, дзесьці 8 тысяч гадоў да нашай эры, прыходзілі ў гэты рэгіён неалітычныя фермеры. Да гэтага ў Еўропе жылі ахотнікі, палявальнікі, збіральнікі, як, напрыклад, на ўсім свеце, як бы і вось як і ў Сібіры жылі. Проста палявалі і збіралі. І вось гэтыя неалітычныя фермеры зноў жа сваёй падаўляючай дэмаграфічнай колькасцю, бо як бы ты земляробствам заробіш сабе больш людзей, чым як бы не земляробства. І таму яны зноў жа занялі вялікую тэрыторыю Еўропы, каго не асімілявалі, таго загенацыдзілі. Таму вось, тады ў гісторыі Еўропы было такіх ажно дзве хвалі, якія вось скошвалі як бы такую разнастайнасць. Таму так, Еўропа магла быць нашмат больш разнастайней у гэтым плане, але ж такая гісторыя. Таксама гэта для Еўропы не унікальна, напрыклад, там у Індыю прыйшлі індаеўрапейцы, там і вось гэтых местных дравідаў у арабскай цывілізацыі. Так, лічыцца, што арабскай цывілізацыі былі менавіта дравіды, гэта зараз тыя людзі, што жывуць на поўдні Індыі. Гэта вельмі ўжо фармальна не прынята, але ж як бы ў агульнасці акадэмічным гэта прынята. Так вось, менавіта індаеўрапейцы прыйшлі, там як бы арабцаў на поўдзень выдвінулі і як бы заснавалі ўжо сваю цывілізацыю. Ці, напрыклад, у Афрыцы вось такая была сям'я, як банту, і вось гэты банту з заходняй Афрыцы ўвогуле там дайшлі ажно да самага поўдня Афрыкі. Таму вось мы калі бачым на мапы макралінгвістычнай і макракультурнай Афрыкі, то у нас як бы там 2/3 Афрыкі адна сям'я. Як бы тыя ж індаеўрапейцы, але ж такой з афрыканскай спецыфікай. Там або, напрыклад, семіты. Як бы увогуле, такіх прыкладаў па свеце вельмі шмат. Калі была вялікая тэрыторыя з вялікай разнастайнасцю, але прыходзіць адна група з лепшымі тэхналогіямі, гэта звычайны тып гаспадаркі, якая ўсіх асімілюе як бы сваёй дэмаграфічнай пераважнасцю. Але ж у Сібіры гэтага не здарылася. Толькі вось усю Сібір удалося пакарыць Расеі, і дык вось, але ж ужо ў другого тысячагоддзя нашай эры, але ж яна зноў жа не асімілявала, не генацыдзіла. Асімілявала, але ж не генацыдзіла. Дык вось, чаму вось у Сібіры не было сваіх індаеўрапейцаў або там сваіх банту? Дык вось, таму, што Сібір, па-першае, яна, велічэзная, як бы і зараз, як бы там, колькі там поездам трэба ехаць ад Омска да Владзівастока, але ж гэта як бы, але ж уяўляеце, колькі там увогуле прасторы вось ад Чукоткі там да Уралу, і тым больш, калі табе там трэба перадолець усе гэтыя горныя масівы, рэкі фарсіраваць, там увогуле без ніякіх сродкаў лагістыкі, табе трэба самому ўсю гэтую прастору ісці і пажадана ўсю гэтую прастору засяляць, каб гэтых людзей, які тут жывуць, генацыдзіць. Асіміляваць. Генацыдзіць таксама можна, але ж да гэтага не прабягалі ў гэтых тэрыторыях. Бо, зноў жа, рэсурсаў мала, як бы, каб весці вялікія войны, трэба, каб рэсурсаў было нармалёва. Ёсць выключэнне з гэтага правіла,
яны ў Сібіры былі, пра гэта пазней, але ж звычайна гэта вось так трымаецца. Таму так, звычайна людзі тут аднога не білі. І таму, па-першае, вельмі вялікая тэрыторыя, вельмі такая складаная прахадзімасць, і таму проста фізічна немагчыма было, каб адна такая вална адной проста групы з такімі з тэхналогіямі больш нескладнымі, чым месныя, проста з адной кропкі прыйшла і ўсе гэта велічэзныя тэрыторыі засяліла. Не, такога, фізічна проста не было, бо вельмі складана, немагчыма. Але ж было шмат такіх кропачных міграцый, таму вось, напрыклад, сюды тюркі прыйшлі там дзесьці на перамежжы першай паловы першай тысячагоддзя нашай эры і другой паловы, то есть дзесьці там 500, 600, 700 гады нашай эры. Яны вось сюды прыйшлі таксама, і венкі сюды прыйшлі дзесьці ўжо ў другім тысячагоддзі нашай эры, то есть гэта ў 1000-х гадах. Да гэтага яны вось тут тусілі, тунгусы, яны тусілі вось у басейне Амура, што зараз такі правы рукаў Кітая, Манчжурыя, і вось яны прыйшлі і вось тут таксама засялілі такую вялікую тэрыторыю, але ж не ўсю Сібір. І вось, напрыклад, былі вялікія міграцыі вось вуграў. Але ж гэта былі кропачныя, не было ні адзінага народа, які гэта ўсё змог захапіць і асіміляваць. Толькі ўжо Расія сюды прыйдзе з тэхналогіямі новага часу і дойдзе да Тыхага акіяну, але ж колькі гэта займе? 300 гадоў. Шмат. Таму вось, Сібір з-за ўсіх гэтых фактараў гэта некалькі макралінгвістычных міроў, светаў адразу. Вось Сібір, з гэтага вынікае, што гэта адзін з самых увогуле этнічна і моўна такіх разнастайных рэгіёнаў Еўразіі. Дык вось, Сібір гэта такі быў у той жа час такі скрыжаванне народу. Тут як бы праз Сібір праходзілі розныя міграцыі, рассяленне. Вось за гэтага ты ў Сібір прыходзіш, гэта ў Сібір прыходзіць у цябе. Таму што калі вось ты прыходзіш на новыя тэрыторыі, Сібір яна такая спецыфічная. Ва ўсёй астатняй Еўразіі як бы Сібіра іншай няма. Толькі вось там як бы паўночныя тэрыторыі Скандынавіі, і то як бы гэта не з паўночнай Скандынавіі людзі прыйдуць у Сібір, а наадварот, Сібір у паўночнай Скандынавіі. Таму так, калі ты сюды прыходзіш з іншага места, там іншы клімат, і табе ён тут вельмі моцна адрозніваецца, табе да яго трэба адаптавацца. І таму гэта выцякае ў розныя такія культурныя асаблівасці, бо як бы менавіта быт фарміруе гэтую культуру. І вось, культуры розныя макралінгвістычныя сістэмы, а што яны за такія? Вось тут як бы ёсць мапа, як бы бачыце, проста. І зараз буду распавядаць больш як бы падрабязна пра кожную з іх. Зноў жа, вось бачыце, якая тут увогуле разнастайнасць розных. Гэта не макралінгвістычныя сім'і, а проста народы. Дык вось, па-першае, тюркі у Сібіры вельмі шмат тюркаў. Дык вось, а калі браць увогуле разам Сібір і стэпам, то увогуле як бы тюркі адних самых пануючых народаў у Сібіры. У Сібіры жылі, вось зараз жывуць тюркскія народы. Вось самыя такія, думаю, прыклад, аб якім мы ўсе слыхалі, гэта такі народ Саха, якуты. Саха. Яны прыйшлі вось сюды ў раннім сярэднявеччы ў рамках вялікага рассялення тюркаў, бо як бы тюркі яны не жылі заўсёды, яны не такія старадаўнія, як індаеўрапейцы. Не ведаю, можа вам казахскія вучоныя могуць распавесці нешта іншае, але ж вось так лічыцца ў светнай навуцы. Дык вось, тюркі яны пачынаюць сваё рассяленне вось якраз прыкладна з перамежжаў паловы тысячагоддзя, дзесьці прыкладна ў 400, 500, 600 гады нашай эры. Да гэтага яны жывілі вось такім рэгіёне, як Семірэчча. Гэта такі, вось бачыце, заходні Казахстан, паўднёвей ад ракі, якой ракі, возера Балхаш. Вось тут жылі тюркі. Бачыце, такі авальчыку, але потым вось нешта ім так прыпёкла, нешта ім так закруцілася, што яны ўвогуле пачалі там на ўсход, там ажно там да Манчжурыі даперлі, там потым іх манголы асімілявалі там, і на захад, там ажно да Чорнага мора прыйшлі, вось хазары, гэта ж былі тыя самыя тюркі, і вось там і на поўдзень яны пайшлі, і на поўнач. Дык вось, частка тюркаў, яна, напрыклад, пайшла на поўдзень, это ўжо была другая міграцыя тюркаў, ёсць у 10-11 стагоддзях нашай эры, вось такі былі тюркі-агузы, якія за ціску іншых тюркаў-полаўцаў, які там час ад часу кашмарылі Русь, яны вось пайшлі вось з рэгіёна Аральскага мора, дзе яны жылі, на поўдзень. Вось якраз прыйшлі на поўдзень, патусілі ў Іране,
пайшлі потым на захад, пабілі моцна ўсходні рымскую імперыю, супраць них як бы Еўропа арганізавала крыжовы паход, нежно не адзін. Але ж у выніку цюркі ім добра, напрыклад, спадабалася ў Азербайджане, у Туркменістане, а потым з гэтых цюркаў вырасце такі каралеўства Рум, а з яго вырасцюць шмат белікаў, адзін з якіх, ну, белікі гэта такая маленькае княства цюркскае, якія былі на тэрыторыі Анатоліі. Вось адзін з гэтых белікаў гэта будзе белік такого чалавека, як Асманы. І вось яго патомкі, нашчадкі створаць такую рэч, як Османская імперія. І вось яе спадчыннікам зараз з'яўляецца Турцыя, дзе вось якраз жывуць гэтыя цюркі, продкі Агузу, якія вось 1000 гадоў таму пайшлі на поўдзень у Ірана, потым на захад. Дык вось, таму вось гэта такія былі цюркі імперскія. Ведаеце, ёсць расы ў Скарыме, як бы там ёсць як бы лясныя эльфы, цёмныя эльфы, там данмеры, восьмеры, вось так далей. Так вось ёсць розныя тыпы цюркаў. Па-першых, такія ёсць цюркі качавыя, гэта вось былі тыя самыя капчакі, полаўцы, зараз што іх нашчадкі, напрыклад, ёсць казахі, і вось цюркі на Алтаі, што таксама, ну, у Сібіры. Вось такія хакасы, вось ад іх назва рэгіёна Хакасія. Вось гэта былі такія цюркі качавыя, такія капчакі. Былі вось цюркі, і таксама раней тут былі, вось зараз не паказана, але ж вельмі, напрыклад, у раннім сярэднявеччы на тэрыторыі басейна ракі Енісей, вось цэнтральнай Сібіра, вось тут вось на вялікай тэрыторыі вакол яго жылі такія людзі, як енісейскія кыргызы. І тут менавіта была іх такая радзіма. І ўжо потым яны вось тут нармалёва жылі, нават у Сібіры вось боўталіся, вось такія яны былі цюркамі Сібіра. Яны вось захоўвалі свой степны лад жыцця, але ж потым, калі сюды прыйшлі манголы, яны як бы сказалі: вось пацаны, збіраем парткі, ідзем на поўдзень, і вось ужаліся вось у такую краіну зараз, што называецца Кыргызія. Але ж яны вось сюды прыйшлі з тэрыторыі менавіта Сібіры, што якраз і звязвае гісторыю Сібіры з гісторыяй астатняга свету і паказвае, што яна не была нейкай ізаляванай і цалкам адрэзанай. У Сібір прыходзілі, Сібіры заходзілі. Таксама вось былі цюркі імперскія, і вось былі цюркі стэпныя, і вось, напрыклад, былі ж цюркі таксама лесныя. Ёсць жа там у Скайрыме лесныя эльфы, так, мае быць. Дык вось, у світках. Дык вось, ёсць цюркі лесныя, таму што акрамя гэтага цюркі ішлі на ўсход, там вось на ўсе чатыры бакі, адзін з гэтых бакоў гэта быў поўнач. А на поўначы цюркаў, ну, прарадзіме цюркаў было Сібіра з лясамі, з тайгой, і вось туды у гэтыя лясы і тайгі прыйшлі цюркі, і яны змяніліся. Яны пакінулі конікаў і авечак у стэпах, але ж яны вось прызвычаліся да ладу жыцця ў Сібіры. Як бы тут трэба пасці аленяў, тут як бы трэба больш займацца паляваннем і збіральніцтвам, і ўвогуле трэба вось рабіць так, як, напрыклад, робяць мясцовыя людзі, а не як, напрыклад, твой рабіў там сябра казах з іншага племені, ну, капчак. Таму вось цюркі вось тут вельмі моцна змяняюцца і як бы па свайму ладу жыцця пачынаюць пахадзіць на іншых людзей, якія жывуць тут. Што лагічна. Трэба, каб як бы на пэўнай тэрыторыі трэба весці пэўны лад жыцця, каб не паміраць, каб сабе эфектыўна здабываць ежу. Дык вось, у нас ёсць зараз лесныя цюркі са сваімі традыцыямі. І вось якраз цікавая вельмі традыцыя, якую яны прынеслі сябе са стэпаў, якая гэта з'яўляецца такое гарлавое пенне. І вось, напрыклад, калі вы зараз едзеце на Алтай, то вы як бы можаце там лёгка, ну, даецца лёгка, ну, калі пашукаць, то вы знойдзеце майстра тюркскага, традыцыйнага, алтайскага гарлавога пення. Вось, я ставлю спасылку ў апісанні гэтага відэа на вось якраз відэа з тюркскім гарлавым пеннем. Калі вам цікава, то можете паглядзець, як бы гэта прыкольна і прыгожа. Дык вось. І яны гэтую традыцыю гарлавого пення прынеслі там ажно са стэпа вось у лясы Сібіры. Ну і таксама ў горы Алтай. Ой, таксама, акрамя тюркаў, у Сібіры жывуць такі народ, як тунгусы. Вось гэты народ тунгусаў, іх прарадзіма, гэта басейн ракі Амур. Як казаў я раней, вось гэта такі правы рукаў Кітая. Вось такі, калі мы глядзім на мапу, то вось як бы тут ёсць Манголія,
злева рэгіён такі Сіньцзянь-уйгурскі аўтаномны раён, там і суадносна справа ад Рэспублікі Манголія ёсць Маньчжурыя. Гэта такі менавіта той рэгіён Кітая, за які бадаліся там расійская імперыя і Японія ў 20 стагоддзі. Гэта менавіта там той рэгіён Кітая, які потым Японія аджала і куды там потым увозіў танкі жукаў. Вось менавіта гэта было ўсё ў Маньчжурыі. І вось гэтая Маньчжурыя, басейн ракі Амур, гэта такая прарадзіма тунгусаў. Яны вось тут жылі, і потым яны пачалі міграваць дзесьці вось ужо пазней за тюркаў, вось значна пазней, там як бы за індаеўрапейцаў, і таму гэта такі прыклад з гісторыі такой адносна нядаўнай міграцыі. Яны там і вось пачалі актыўна міграваць на поўнач. І вось зараз іх нашчадкамі з'яўляюцца такія людзі, як івены, івенкі. І таксама былі такія людзі, як джурджэні або маньчжуры. Так, гэта менавіта тыя самыя маньчжуры, якія потым захапілі вось калі івенкі пайшлі на поўнач і сталі там івенкамі, тунгусы пайшлі на поўнач, сталі там івенкамі, то вось частка людзей засталася тут, і спачатку яны захапілі Кітай адзін раз і стварылі там такую імперыю, як Дзінь. Вось у мяне тут была мапа. Вось імперыя Дзінь, бачыце? Вось гэта менавіта імперыя, якая была створана тунгусамі. А таксама яны потым паспрабавалі другі раз праз 600 гадоў, і яны стварылі імперыю Цінь, такую сапраўды апошнюю імперыю кітайскую. Ці кітайскую гэта таксама пытальна, але ж яны яе стварылі. Дык вось, акрамя гэтага, зноў жа, маньчжуры таксама тунгусы, і гэта ўсё нам дае зразумець, што гісторыя Сібіры, яна, зноў жа, таксама звязаная з усесветнай гісторыяй. І вось таксама праз такія кантакты культурныя, літаральна фізічныя, захопніцкія, яна кантактавала з тым жа Кітаем. Гэта таксама потым будзе ўплываць, бо як бы Кітай, якім кіруюць тунгусы, ён будзе цікавіцца сваёй парадзімай і суадносна Сібір'ю ў будучай гісторыі. Гэта яшчэ згуляе сваю ролю. Я пра гэта буду распавядаць. І вось, таксама у нас ёсць такія вугры і уральскі свет. Вось мы ведаем, што ёсць такая ў Еўропе моўная сям'я, як вугры, вугорская. І вось менавіта мы, як бы, магчыма называць венгерцаў таксама вуграмі, бо яны да гэтай моўнай сям'і адносяцца. Вось, мы ведаем, што як бы ёсць эстонцы, фіны і такі паўночны карэнны народ Скандынавіі самі, які там вельмі непрыкольна прыцяснялі шведы і нарвежцы, і таксама карэлы, вепсы і венгерцы. Вось гэта таксама ўсё вугры. Але ж трэба разумець, што іх прарадзіма гэта не паўночная Скандынавія, але ж Сібір. Вось яны пачалі рассяленне вось ад такога, ад усходняга склона Урала, гэта якраз і сібірская такая частка Урала. І вось яны пачалі на расселенне на поўнач, вось сюды пайшлі, і вось такі у нас зараз людзі ёсць як самаеды, а потым праз поўнач яны вось пашлі уздоўж берага арктычнага акіяну на вось трошкі заходняй. Вось яны прыйшлі на тэрыторыю Фінляндіі і паўночнай Скандынавіі, там яны аселі, то есть менавіта адсюль Сібіра. І таксама частка людзей сюды прыйшла не толькі вось вось тугі ў паўночнай Скандынавіі, але ж бачыце, тут між імі ёсць такая вялікая пустота, не вугорская. Дык вось, раней яна таксама была вугорскай, раней тут таксама жылі вугры. Пра гэта трошкі пазней. І таксама частка з іх пайшла на захад, на ўсход і стала хантамі і мансямі. А частка з гэтых ханты і мансі, яны пайшлі на поўдзень у позняй антычнасці. Вось яны прыйшлі ў стэпы. І вось у стэпах яны сталі качэўнікамі. І калі вось там пачаліся ваганні ў всякіх стэпах, калі там бегалі туды-сюды гунны, якіх там, зноў жа, тюркі, якіх там пабілі кітайцы, яны пайшлі на ўсход. Калі ўвогуле ў стэпах пачалося нешта варушыцца, яны таксама з гэтымі стэпамі разам варушыліся. Вось спачатку яны былі ў стэпах паўночнага Казахстана, яны потым ішлі ўсё заходні, перайшлі вось Урал, перайшлі ў еўрапейскую частку, заходні, вось прыйшлі ў Украіну, і потым ужо у 9 стагоддзі нашай эры яны перасяліліся вось у такі панонскі басейн, тэрыторыю між гарамі Альпамі і між Трансільваніяй. І вось паўднёвей за славацкія горы. І вось яны сталі венгерцамі.
вуграмі. Вось так вось як... Ну і потым гэтыя вугры так нармалёва кашмарылі Еўропу. Венгерцы там, напрыклад, сваімі рэйдамі там ажно дабягалі да Парыжу. Дык вось, гэта была... Таму вось гэтыя вугорцы таксама у сваім родзе экспансіяністы і каланізатары. Але ж так... Вось, таму гэта, зноў жа, непасрэдна звязвае сібірскую гісторыю з гісторыяй еўрапейскай. То есть у нас ужо было сувязь і з кітайскай гісторыяй, і з гісторыяй стэпаў праз цюркаў, і вось гісторыя Еўропы праз вуграў. То есть гэта зноў жа паказвае, што яшчэ задоўга да Ермака, да казакоў, да Расіі у Сібіры быў дзвіж, і гэты дзвіж быў за межамі Сібіры. Вось, таксама. Вось, бачыце, якія прыгарнучыкі ў нацыянальным адзенні. Так, яшчэ, напрыклад, вельмі, калі вось казаць пра цюркаў, то іх быў такі прыкольны гарлавое пенне, то вось, напрыклад, у вуграў такі вельмі добры, напрыклад, уклад у культуру нашу усходнеславянскую, бо раней, яшчэ у раннім сярэднявеччы усходнія славяне і вугры жылі побач, і між імі ішоў такі вельмі шчыльны культурны абмен. І, напрыклад, у нас вельмі шмат частак у культуры, якраз там, напрыклад, ад міфалагічных тропаў да ўжо такіх больш, ну, напрыклад, нават элементаў у танцах, яны з'яўляюцца, ну, такі займаннем ад вуграў. І вось цікава гэта даследаваць. Іх культурны ўнёсак у культуру нашу, нават беларускую. Таму вось, нават мы беларусы, звязаны з сібірскім светам. І вось. Таксама, акрамя гэтага, яшчэ жылі ў Сібіры, акрамя вось стэпных цюркаў, яшчэ вось такі жыў народ, які быў звязаны са стэпамі, манголы. Дык вось, Манголію, сучасную рэспубліку Манголію, час ад часу ўключалі ў прасторы Сібіры, але ж, ну, так павялося, што вось зараз Манголію не ўключаюць, як рэгіён стэпу, але ж, напрыклад, уключаюць такую тэрыторыю, як Бурятыя, у склад Сібіры. Ну, гэта зараз безумоўна, таму што Бурятыя, вось як бы, гэтая паўночная паўднёвыя Прыбайкалі, там жывуць такія людзі, як бураты. Зараз іх засталося няшмат, але ж раней яны вось нармалёва, вось бачыце на мапке, аранжавым колерам пафарбавана, гэта тэрыторыя рассялення гэтых буратаў. Вось як бы судносна карычневым, гэта тэрыторыя рассялення манголаў. Што? Дык вось, і вось, цікавыя тэорыя, што, ну, зноў жа, гэта, ну, мы ведаем, чым знаміты манголы, Монгольская імперыя, Чынгісхан, Юань, Залатая Арда, так далей. Таму, як бы, зноў, Сібір, як неяк звязаны і таксама з гэтай часткай стэпной гісторыі сусветнай. І вось таксама цікава, што ёсць такая тэорыя, што, насамрэч, манголы, яны не прыйшлі ў Сібір са стэпу, а наадварот, вось, са Сібіры, вось, гэтага Прыбайкаля, выйшлі ў стэпы. Таму што мы бачым, што да гэтага на поўначы, у стэпах на поўначы ад Кітая да гэтага жылі тюркі, якія сюды прыйшлі там можна ў антычнасці. Вось такі быў народ, як сюнну. Гэтых сюнну пабілі кітайцы вельмі больна, што яны вельмі моцна пакрыўдзіліся, сказалі, мы так не гуляем, і ўшлі, і ўвогуле там, типу, унеслі ў чорны спіс кітайцаў, замуцілі і забанілі, і дайшлі на захад, і дайшлі да Еўропы ў стане гуннаў. Дык вось, але ж яны пакінулі свае качэўгі, пакінулі вельмі такія прыкольныя нармалёвыя тэрыторыі. Але ж, як бы, свята месца пуста не бывае. І таксама, як бы, добрае месца з урадлівай глебай, ну, якую, ну, глеба то урадлівая, гэта штэпы, але ж не той, каб е для гаспадаркі. Карацей, добрае месца з добрай для гэтага адгоднага жывёлагадоўлі, карацей, для качэўніцкага лада жыцця таксама пуста не бывае. І вось у гэтай месцы прыйшлі манголы, але ж адкуль яны сюды прыйшлі? То есть манголы на тэрыторыі сучаснай Манголіі жылі не заўсёды. І вось ёсць тэорыя, што яны якраз такі сюды прыйшлі з Прыбайкалля, куды цюркі асабова не суваліся. Ну яны вось якраз, цюркі вось сюды ішлі, але ж у Прыбайкалле яны асабова не ішлі. Таму вось, ёсць такая тэорыя, што гіпотэза, што менавіта манголы яны прыйшлі з Сібіры. Таму гэта вось таксама магчыма звязаць, што вось менавіта Сібір нам дала манголаў. Вось. І гэта і сувязвае Сібір з гісторыяй качавых імперый у Еўразіі. Таксама, акрамя гэтага, вось, глядзіце, таксама у манголаў ёсць, па-першае, традыцыя вельмі добрая шаманізму, таксама не толькі манголаў, але ж і тунгусаў, і ў вуграў. Вось такі, я вас зараз распавядаю, што ёсць такія манголы, вугры, тунгусы, але ж гэта
акрамя назваў, калі вось нешта такое, што можна пачапаць, гэта вось шаманская традыцыя. Вось гістарычна так склалася, што ў Сібіры нават зараз мясцовыя народы канчаткова ў хрысціянства з прыходам Расіі пахрысціць не удалося. Але ж засталіся мясцовыя вераванні, і там яны вельмі ўвогуле такой цікавай культурнай форме, якраз у форме шаманізма. І гэты шаманізм, ён як бы з'яўляецца вельмі цырыманіяльным. Там і суадносна ён такі з'яўляецца вялікай часткай культуры ў гэтых землях. Таму вось мы як бы ёсць як бы вельмі шмат розных тыпаў шаманізма на гэтых тэрыторыях. У шаманізме ёсць шаманы, якія, напрыклад, праводзяць вельмі такія прыгожыя ўпадзенні ў транс або танцы. Таму так, і калі вам цікава, то зноў жа я ў апісанні пакіну спасылку вось на такі танец шамана. Таму так, ну гэта зноў жа прадмет нематэрыяльнай культуры, ён як бы ўнесены ў ЮНЕСКО. Гэта, ну, сапраўды культурная спадчына тым, што можна ганарыцца. Дык вось, калі ў каго гэта гарлавое пенне, калі ў каго гэта культурны ўнёсак з міталогіі якраз у культуру ўсходняй Еўропы, а вось, напрыклад, у манголаў, ну не толькі манголаў, у тунгусаў, ну як бы у шмат якіх народаў Сібіры, гэта вось такі прыгожы, вельмі цікавы шаманісцкі элемент. Ну і нават зараз секулярызацыі ён некаторыя яго часткі згубілі такі свой выключна рэлігійны характар і зрабіліся больш такімі культурнымі па сваёй прыродзе. Дык вось, акрамя гэтага, яшчэ ў нас у Сібіры жывуць яшчэ на макралінгвістычныя сям'і, то есть як бы яны як бы зноў жа ніяк адзін на аднаго, ну, вельмі моцна не падобны. Так, ну, зноў жа так, былі моўныя творы, што як бы, напрыклад, ведаць, што там як бы тюркская, мангольская, гэта адна макрамоўная сям'я, і гэта там уральская моўная сям'я, не, алтайская, так. Але ж, ну, зараз ад іх навукоўцы адмовіліся, таму так, яны вельмі незалежныя адзін ад аднаго. То есть, як бы, як мангольская мова блізка да тюркскай, гэтак жа, як, напрыклад, індаеўрапейская мова блізкая да вугорскай. Ну, прыкладна, ніяк. Таму так, яны вельмі, зноў жа, разнастайныя і вельмі непадобныя адзін да аднаго. Дык вось, акрамя гэтага, у нас ёсць у Сібіры яшчэ шмат такіх палеазіяцкіх народаў, якія жылі тут да яшчэ, ну што і чаму яны палео, таму што яны да гэтага жылі, яны з'яўляюцца такім аўтахтонным насельніцтвам. То есть што гэта значыць, што мы не зафіксавалі іх момант міграцыі прыбыцця тут, і што ён застаўся ў такіх дагістарычных крыніцах. То есть калі мы можам выследзіць, што тут, эвенкі, вось тунгус сюды прыйшлі 1000 год таму, тюркі прыйшлі тут 1500 год таму, што там, вугры таксама пачалі сваю экспансію, дзесьці там у першым тысячагоддзі да нашай эры, то вось як бы калі мы глядзім на іх, то мы як бы чэшам нашу галаву і думаем, ну яны тут жылі, ну, вельмі-вельмі шмат, то есть там увогуле некалькі тысяч гадоў да нашай эры яны тут таксама былі. Вось што іх робіць аўтахтонным насельніцтвам і што іх робіць палеасібірскімі народамі. Дык вось, адна з гэтых падгрупаў, ну, чаму яны палеасібірскія, не таму, што яны падобны адзін да аднаго, ну, ж яны розныя, гэта розныя макралінгвістычныя сем'і, але ж таму, што яны сюды прыйшлі не сродкам міграцыі, іх міграцыя адбылася вельмі-вельмі здаўна. Яны тут ажно з ледніковага перыяда тусяць. Напрыклад, адзін з гэтых палеасібірскіх народаў гэта чукчы. Калі быць, ну, як бы мы чукчу ведаем, як бы героі савецкіх анекдотаў, чаму так выдалася, таксама потым распавяду. Ну, зноў жа, але ж у іх ёсць нашмат больш, чым проста гераізм у анекдотах. Вось яны з'яўляюцца часткай вялікай чукотска-камчатскіх народаў, таму што ў іх яны жывуць на тэрыторыі Чукоткі, не Камчаткі. Дык вось, на крайнім, у паўночна-ўсходняй Сібіры, увогуле на краі самай аддаленай кропкі, жывуць тут такія народы, як чукчы, карякі і вось італьмены. Гэтыя людзі, якія вось пайшлі ўвогуле далей усіх у самыя суровыя зоны Сібіры. У іх тут ёсць мінімум рэсурсаў, экстрэмальны клімат і вельмі высокая мабільнасць. Зноў жа, калі мы глядзеў на мапу кліматаў, то тут як бы гэта пазначана было фіялетавым колерам, то есть тут увогуле нейкая дзіч адбываецца з прыродай і з кліматам, невядома што. Але яны сюды прыйшлі і сюды жывуць. І вось гэтыя суровыя вельмі ўмовы сфармуюць іх вобраз жыцця і менталітэт.
І ён будзе вельмі спецыфічным, адрознівацца і ад усіх іншых народаў Сібіры. І гэта вельмі сыграе важную ролю ў гісторыі каланізацыі расійскай імперыі гэтых рэгіёнаў. Так. І акрамя ж гэтага яшчэ адзін з палеасібірскіх народаў, вось, бачыце, такім колерам пазначаны, гэта енісейская моўная сям'я. Вось раней яна занимала вось такую прастору, зараз яна ўжалася вось такой да маленькай. Зараз тут там ввогуле было шмат моваў у ёй, зараз засталась толькі мова кет. Гэта такая енісейская сям'я. Што яе такога цікавага, гэта тое, што яна самая блізкая з моваў і з культураў Сібіры да культур Паўночнай Амерыкі. Вось я бачыў такія выказванні, што чукчы яны як бы вельмі падобныя на народы Паўночнай Амерыцы. Ну, вельмі падобна гэта можа быць і так, але ж больш за ўсіх сувязю з Паўночнай Амерыкай маюць менавіта енісейцы. Чаму? Таму што як мы ведаем, як бы 10 тысяч гадоў таму, 12 тысяч гадоў таму, ну, новы дадзены нават паказвае, што і 18 тысяч гадоў таму, але ж як бы трэба яшчэ пачакаць 2 гады перад тым, як гэта ўжо з упэўнасцю гаварыць. Вось праз Берынгаў праліў падчас ледніковага перыяда па маршруту бурай водарасці якраз у Амерыку прыходзяць людзі і становяцца індейцамі. І потым могулі ўсё сяляюць, стануць всякімі гэтымі шматлікамі ацтэкамі, мапучэ, тупі, вось як бы тым, што мы называем тымі, каго мы называем зараз індейцамі. Але ж адкуль яны прыйшлі? Яны прыйшлі з Сібіры, вось менавіта з Камчаткі і з Чукоткі. Але мы правялі лінгвістычны аналіз, і насамрэч больш за ўсё падобнае на мовы Паўночнай Амерыкі гэта мова енісейская. І вось у нас ёсць такая зараз гіпатэтычная макрамоўная сям'я, як наадэнная енісейская, таму што ў нас у Паўночнай Амерыкі ёсць макрамоўная сям'я моўная на дэне. І што гэта значыць? То есть вось у нас як бы амаль што вось усе індзейцы заходняй Канады, усе амаль што вялікая частка індзейцаў у Алясцы, якая не жыве на берагах тут іншыя людзі, яны якраз такі звязаныя з тымі, хто тут раней жыў на берагах Чукоткі, але іх адсюль выдавілі чукчы. Таму так, акрамя гэтага былі яшчэ і другія кантакты. Дык вось, гэта індзейцы вось заходняй Канады, Аляскі, таксама такія індзейцы вы, мабыць, ведаеце, Навахо, яны вось з'яўляюцца такой у адной макралінгвістычнай сям'і. І як бы што іх, напрыклад, характарызуе, гэта вельмі такі характэрны склад словаў, у якім вельмі шмат суфіксаў, прэфіксаў, прыставак. Як бы калі вось мы можам сказаць, як бы ён зрабіў гэта для яе такім чынам, яны могуць у одно слово і як бы пры дапамозе прыставак і запісаць інфармацыю, што гэта зрабіў менавіта ён, як бы мужчынскі род трэцяга твару і як бы адзіночнага ліку, і што як бы каму ёй, то есть аб'ект гэта менавіта яна, як бы якім чынам, такім чынам. І вось як бы і гэта ўсё, вось я на гэта зараз патраціў 5 слоў, ну ці больш, я не лічыў, але яны гэта ўсё могуць пры дапамозе прыставак і суфіксаў запіхнуць у одно слово. Гэта ёсць не ва ўсіх, але ж, ну, напрыклад, у некаторых народаў Каўказа гэта ёсць. Але ж лексіка вельмі розная, таму яны ўвогуле ніяк не суадносяцца з народамі Каўказа. Дык вось, але ж мы вось правялі лінгвістычны аналіз народу Сібіры, і ведаеце што? Такая ж структура пабудавання словаў і іншы, напрыклад, вельмі вялікая колькасць словаў у лексікі, такая вакабуляр у нас вельмі падобныя на енісейскія мовы. І таксама культуры яны вельмі падобныя на адзін на аднаго. Ну, што я кажу, вельмі падобныя, гэта больш падобныя адзін на аднаго, чым на тых людзей, што жывуць побач, але іншыя. То есть як бы енісеец не зразумее індейцы Наваха, але ж гэта не робіць іх не з адной моўнай сям'і. Што гэта значыць, што ўвогуле вось это якраз такі 12 тысяч гадоў таму сюды прыйшлі людзі, і вось адна група з іх пайшла ў Паўночную Амерыку, а адна група з іх пайшла на ўсход, і, мабыць, яна займала вельмі вялікую тэрыторыю, але ж сродкам гэтых міграцый з адних тэрыторый іх выдавілі, і яны вось засталіся толькі на рацэ Енісей. І вось, ну, гэта, ну, проста уявіце сабе гэта маштаб сувязяў.
но не просто транскантынентальнай, як бы з аднаго кропкі кантынента ў іншы, а ўвогуле трансусветны. Калі у нас адна моўная сям'я, одна такая макрокультурная сям'я, яна і на адным кантыненце, і на іншым. Увогуле у некалькіх тысячах кіламетрах адзін ад аднаго адзін яго носьбіт і іншы. І гэта ўсё было зроблена да сродкаў сучаснай каланізацыі. То есть гэта не было зроблена як сучасная індаеўрапейская сям'я, яна можа быць як і на вогненнай зямлі, таму што там жыве чыліец, там патомак іспанскага канкістадора, так і ў Владзівастокі, таму што там жыве якраз рускі патомак рускага каланізатара. Не, гэта ўсё было зроблена такім натуральным чынам, проста як бы хардкорнай менавіта не каланізацыі, але менавіта засяленнем тэрыторый. Таму просто уявіце маштаб, просто вау. Зноў жа, і гэта сувязвае Сібір не толькі з астатняй Еўразіі, як гэтага шмат разоў гаварыў, але ж нават з іншым кантынентам. І вось зараз нават ідуць даследаванні і кажуць, што не толькі вось енісейцы маюць шчыльныя як бы кантакты і сувязі з індейцамі Амерыкі, але ж таксама і іншыя. І як бы тое, што чукчы падобныя на шматлікіх індейцаў Амерыкі, гэта не тое, каб супадзенне. Мы просто зараз не можам гэта як неяк абгрунтоўна даказаць. Але ж як бы адсутнасць доказательстваў не ёсць доказательства адсутнасці сувязяў. Дык вось. Просто мяне гэта вельмі ўражвае. Ой, вось. Ну і дзякуючы гэтаму, які ў нас вынік. Да каланізацыі Сібір яна была населеная, яна была вельмі разнастайнай, і яна была ўключана ў еўразійскія палітычныя працэсы, як і сродкам такім макралінгвістычным, так і сродкам палітычным. Зноў жа, як вы тут бачыце, тут як бы ёсць імянкі, вось тут якім сіненькім колерам пазначана тунгусская макрамоўная сям'я. Тут вось напісана Уралік, гэта вугорская моўная сям'я. Тут напісана Тюркік, гэта суадносна тюркская моўная сям'я. Тут як бы вось шкотска-камчатская. І гэта вось жоўтенькая, гэта менавіта кет. Кет енісейская. Кет гэта просто мова адзіная, якая засталася з гэтай енісейскай моўнай сям'і. Вось так раз. Дзякуючы каланізацыі у нас засталася толькі адна такая мова. Дык вось, да каланізацыі Сібір яна была вельмі заселеная, вельмі разнастайная, але яна не мала класічных дзяржаў, бо не было аграрнай базы, і ў ёй валодалі ў асноўным мабільныя формы жыцця. Зноў жа, качэўніцтва з аленямі, ці ўвогуле няма вытворчай гаспадарцы, і людзі цалкам харчуюцца на рыбе, на тым, што яны могуць здабыць з мора, крупных млекапітаючых, яны маглі вось паляваць ці на звяроў у лесе, ці яны маглі там, літаральна збіраць ягадкі, грыбочкі таксама ў гэтым лесе. Таму так, Сібір, яна была проста вельмі разнастайнай і абсалютна не адзінай. Што таксама потым згуляе ролю. І вось пераходзім да тэмы стрыма. Гісторыя Сібіры. Па-першае, трэба вось сказаць, што гісторыя Сібіры яна пачынаецца яшчэ задоўга да Ярмака і як бы маскоўскага царства. Як мы гэтага выяснялі і раней, як яна была звязана пра свае народнасці, але ж вось зараз буду разбіраць больш па рэгіёнам. Як Сібір вось не сама кантактавала з іншым рэгіёнам, а як іншыя рэгіёны кантактавалі з Сібір'ю, і суадносна яе рэакцыі. І вось, зноў жа, паўтаруся, што всякія культура, палітыка, всякія цікавыя рэчы, яны адбываюцца нават без наяўнасці дзяржавы ў рэгіёне. Сібір, яна не была нейкай пустэчай, яна не была нейкай там нічыёй зямлёй, на якой ніхто не жыў. Яна не была нават между просто нейкім прастранствам, такім між гэтым светам кітайскім, між гэтым светам стэпным і між гэтым светам еўрапейскім славянскім. Не, яна была звязуючай прасторай, не проста прамежкавай. Яна была не між гэтымі светамі, але ж яна была ўнутры гэтых светаў і ўзаемадзейнічала актыўна з усімі імі. Вось, яна такі нібы вузел, такі лагістычны, культурны кантакт між усімі імі, бо яна начасовы і актыўна і межыла, і актыўна кантактавала, па-першае, з вось, бачыце, з Кітаем,
Акрамя гэтага, вось тут жа стэпныя каганаты, всякія тюркі, манголы, індаеўрапейцы, калі там яшчэ вельмі рана было, вось усё гэта таксама кантактавала з Сібірю. Акрамя гэтага быў яшчэ ісламскі свет і Персія, з якімі таксама былі кантакты, і суадносна іслам, які таксама вельмі будзе моцна ўплываць на палітыку рэгіёна. Таксама яны будуць кантактаваць з вікінгамі. Так, ну, непасрэдна не сібірцы, але зноў жа тыя самыя фіна-вугры, якія адсюль прыйшлі. Ну, як бы, зноў жа, такі паўночныя, вельмі шыротыя Еўразіі, якія, ну, традыцыйна да Еўропы не далучаюць, але ж геаграфічна яны дэ-факта ў Еўропе. Але ж таксама пра гэта варта пагаварыць. І таксама вось яны актыўна взаемадзейнічалі са славянамі. Ну, суадносна з Еўропай. І вось, яны не ўзаемадзейнічалі як імперыя, або як тых, хто пакарае. Як бы яны не пакаралі вось іншых, не рабілі свае імперыі, не будавалі палацаў, і суадносна іх нават не захоплівалі імперыі. Калі мы будзем глядзець на ўсякія палітычныя мапкі, то мы не ўбачым таго, што яны былі ў складзе нейкіх дзяржаў. Не, яны ўзаемадзейнічалі, напрыклад, праз даніну качэўнікам, праз гандаль, вось бачыце, зноў жа, мапа быў заўсёды абмен тавараў, і суадносна разам з гэтым абменам таварам праз культурныя займанні ад іншых людзей, суадносна перадачы ім сваіх. І вось, па-першае, трэба пагаварыць вось такі ключавы рэсурс, які тлумачыць, навошта ўсе пёрліся ў Сібір, чаго там ім усім трэба было, і чаго Сібір менавіта каштавала, чаму вось як бы ты казаў чалавеку ў тыя часы Сібір, і яго нейрончыкі ў галаве актываваліся, і вось што у яго было ў галаве, калі ён чуў гэтае слова. Ну, а была менавіта пушніна. Вось. Пушніна гэта проста, ну, амаль што ўсё для Сібіры, і асабліва для тых, хто якраз прымае нейкія прадметы і рэсурсы з Сібіры. Бо чаму яна ўвогуле... Ну, што такое пушніна? Гэта, зноў жа, скуркі цёплыя звяркоў. Чаму яны вось увогуле ўзніклі ў Сібіры? Па-першае, бо ў Сібіры, як мы памятаем, яна знаходзіцца на паўночных шыротах, клімат тут увогуле не ахці нейкі, там ніякі, вельмі халодны, і суадносна, як бы заўсёды жыццё хоча жыць паўсюль. І суадносна тут нават ёсць млекакормячы, і асабліва млекакормячы іх шмат, і ім трэба ж адаптавацца, як неяк да гэтага холода, каб яны не змерзлі. І таму, каб захоўваць цеплыню ў целе, каб, ну, як неяк перадвігацца і быць функцыянальнымі нават падчас той жа сібірскай зімы, яны выпрацавалі для сябе, як бы, такую натуральную шубу, натуральнае адзенне. То есть, як бы, мы заматваемся там у 100 куртак, а яны, як бы, замест гэтага проста эвалюцыйна сябе вынайшлі такія вельмі цёплыя свае скурачкі з вельмі цёплым мехам, які вельмі добра абараняе вось унутранасці цела, ну і само цела суадносна ад холаду, які вакол, і вельмі добра захоўвае цеплыню ў целе, каб яна не выцякала адтуль. Вось увогуле гэта млекакормячы, у якіх лепшая скурка і поўсць у свеце дзеля гэтых мэтаў цеплазахавання. Больш за гэта, гэтыя скуркі, яны лёгкія, яны даўгавечныя, яны проста, ну, увогуле максімальна цёплыя. І вось, акрамя гэтага, у чым вартасць гэтых скурак? А справа ў тым, што калі мы гаворым часы вось увогуле да індустрыяльныя, да вынаходніцтва сінтэтыкі ў элементах адзення, увогуле, калі табе трэба было як неяк абараніцца ад холада, у цябе шмат варыянтаў не было. Ці ты там вносіш вось такія вось пухавікі, як бы там дзесьці некалькі дзесяткаў сантыметраў, ну, я зараз, это гіпербола, у таўшыню, каб не змерзнуць, і ты увогуле у іх ўсё роўна мерзнеш там, калі там паўгадзінкі пагуляеш па марозу, нават еўразійскаму, проста не абавязкова сібірскаму. Але ж холодна не толькі ў Сібіры, як мы памятаем, Еўразія такі, Еўразія не Афрыка, як бы воўк не цігр, Еўразія не Афрыка, як бы ў цеплыні не выступае. І таму холодна не толькі ў Сібіры, і ўсім патрэбна цёплае адзенне, і з гэтым праблемы, бо яно як бы звычайна незручна. І вось скуркі
пры стварэнні гэтага цёплага адзення гэта проста варыянт, у якога няма абсалютна ніякай такой канкурэнцыі, бо скуркі яны зноў жа па якасці сваёй даўгавечнасці, якасці, цеплазахавальнасці яны ўвогуле самы найлепшы кандыдат. Ты вось зрабіў такую невялічку сябе шубачку з гэтага там меха, вось напрыклад собаля там ці вось такой вось собаля, або там з скурачкі лісічкі вось прыгожанькай, і вось таксама яшчэ або з пісца таксама вельмі шанаваліся скуркі вавёрачак і выдрачак. Вось ты зрабіў сабе гэтую сабе шубку, яна не вельмі такая цяжкая, там табе не трэба на сябе валачы там некалькі кілаграмаў, проста надзеў і табе цёпла, нармалёва, не мерзнеш, бо яны як бы эвалюцыйна былі спраграмаваны для того, каб захоўваць цеплыню. І проста гэта супер варыянт. Альтэрнатывы яны па-перша не такія якасныя, з-за таго што яны такія ўсё ж такі штучныя, яны так ўсё ж такі развальваюцца і не так добра спраўляюцца свае задачы. Ты ўсё роўна мерзнеш, і зверх гэтага яшчэ яны вялікія па аб'ёме і суадносна па вазе. А гэтыя самыя лёгкія, самыя цёплыя, самыя крутыя. Увогуле мінусаў няма. Ёсць адзін. Гэта яе такая дарагавізна, зноў жа, яна вельмі нятанная, таму гэтыя скуркі, чаму яны не танныя? Па-першае, ты падзі гэтага пісца славі, ды яшчэ яго так трэба, з яго трэба так скурку зняць, па-першае, для гэтага трэба перад гэтым неяк зрабіць яго нерухомым, то есть яго там трэба не пратынаць, там неяк не рубаць, бо цэлыя скуркі, яны шануюцца нашмат больш, чым не цэлыя, бо яны, па-першае, прыгожыя, і з імі можна больш чаго зрабіць. І, па-першае, табе трэба гэта яго знайсці, злавіць, граматна гэта раздзелаць. Потым ты ж у Сібіры, а холодна, напрыклад, ва ўсходняй Еўропе. І вось табе трэба гэтую скурку. Вось чалавек тут хоча скурку. І яна да яго прыйдзе, зноў жа, гандлёвыя шляхі ёсць. Але проста колькасць перадач гэтай скуркі і суадносна колькасць павелічэння кошту, таму што заўсёды пры кожнай продажы ёсць нацэнка, ёсць маржа. І вось адно племя перадала іншаму племені, ужо там скурка далёка не сабекаштоўнасць каштуе, увогуле там на 10% вышэй. Таксама другое племя дало трэцяму племені яшчэ на 10% вышэй. І так не ведаю, разоў 50 абмяняліся, спачатку ў Сібіры, потым качэўнікам аддалі, потым качэўнікі яшчэ адным качэўнікам, потым яны ў Волжскую Булгарыю знеслі, і потым гандляр з Волжскай Булгарыі прывёз табе у Полацак гэтую скурку. І уяўляеце сябе, на колькі працэнтаў павялічыўся яе кошт, бо гэта арыфметычная прагрэсія, нават геаметрычная, калі мы бярэм у адсотках, на колькі разоў яна кожны раз павышаецца. У колькі разоў суадносна. І які на выхадзе у нас з'яўляецца дарагі тавар. Але ж больш за гэта ёсць людзі, якія гатовыя за гэта ўсё плаціць такія нерэальныя грошы. Таму што холадна і бедняку, і багатаму. І таму вельмі непрыемна, калі яму вельмі холадна, і ўсе хацяць сагрэцца. Нездарма паў гэта царствы за каня, таму што калі табе трэба задавальніць нейкую непрыемнасць, ты ўжо не будзеш там думаць, а колькі каштуе вось гэты кавалачак золата. Просто яго аддаш і кажаш, дай мне, калі ласка, гэтую скурку, я тут ужо змерсь увогуле. Калі ласка, дапамажыце. І ты аддаеш гэты кавалачак золата, і гэта становіцца нормай. І увогуле пушніна становіцца люксавым рэсурсам. І суадносна на гэта глядзяць другія людзі, іншыя людзі, і думаць, прикольна, а што, калі я буду сам ездзіць у гэту Волжскую Булгарыю, сам закупаць там скуркі гэтай, сам іх сюда вазіць. Суадносна, а потым думаеш, а ў Волжскай жа Булгарыі таксама там ідзе нацэнка, а адкуль яны везуць? А яны ажно адтуль вязуць. А можа я і туды пайду? То есть і людзі разумеюць, што магчыма знайсці нейкую першакрыніцу, і ўвогуле магчыма самому кантраляваць як неяк гэтую здабычу скурак і ўвогуле стаць магнатам і вось гэта пабудаваць сваю імперыю са скурак.
І таму як бы гэта просто зноў жа тавар люксавы, тавар абсалютна прэміяльны, суадносна цікавасці за ім могуць быць і абсалютна былі на верхнепалітычным узроўні. Нават князі думалі аб тым, просто супакоіліся, а ці як бы ім не знайсці гэтыя крыніцу скурак. Яны ішлі і знаходзілі. І вось таму менавіта всякія сібірскія плямёны, як толькі пачалі гандляваць скуркамі, тотчас жа з-за внешняга ўплыву пачалі імі не гандляваць, а аддаваць у якасці даніны. І вось, першыя вось такія чэмпіёны, хто ў гэтым быў, гэта былі стэпныя імперыі. Вось як бы тюркскія каганаты, потым як бы мангольская імперыя. Вось заўсёды гэта такі першы сумежны рэгіён з Еўразіі, з Сібір'ю, з якімі сібірскія племёны кантралявалі. Там бо як бы вось зноў жа усходняй Еўропы ў той жа час яны былі заняты фіна-вуграмі, яшчэ не ўсходнеславянамі. Там вось кантакт з такім са снежнім светам у першую чаргу был са стэпамі. Дык вось, і гэтыя стапныя каганаты, яны уключалі Сібір у палітыку без прамога заваёўніцтва. Вось па-першае, як гэта працавала? Падумаеш, а чаму б ты як бы гэтую просто Сібір не заваёеш? Чаму вось табе трэба марочыцца з гэтай даніны? Узяў як бы мапку, пафарбаваў, все круто, цудоўна. Як бы як у цывілізацыі там ці Age of Empires. Іюні ты адправіў гэтую Сібіру нармалёва, як бы заняў гэтую крыніцу скурак, а цябе вось у казну капае грошыкі вялікія, бо гэта манаполія на такі люксавыя тавары, гэта ўвогуле муа. Дык вось, а чаму ж не заваёвалі? Чаму вось як бы мы бачым заўсёды мапы гэтых каганатаў, яны вось дзесьці вось тут у паўднёвай Сібіры супыняюцца? А адказ просты, таму што моц стэпных каганатаў гэта кавалерыя. Як вы ведаеце, кавалерыя у тайзе і лесе не ходзіць абсалютна ніяк, таму што Сібір яна такая халмістая, ты вось пакуль з гэтага ўрага у гэтае ўрага, там жа яшчэ гэтыя рычушкі, увогуле калі ты вось добра неяк гэтую рачушку там з горам на палову перасек, там жа табе трэба яшчэ зноў праз гэты лес перціся і каня перці, ты увогуле як бы ніякіх абсалютна стужачак, як бы мясцовыя плямёны, у іх канёў няма, яны перадвігаюцца па рэкам. Але ж ты ж не можаш свайго каня па рэкам так-то перадаваць. Таму па ўсім гэтым прычынам тут ты не можаш аб'явіць гэтую тэрыторыю сваёй тэрыторыяй, бо ты тут не можаш трымаць гарнізон. Але ж, што ты можаш зрабіць? Ты можаш проста ўзяць, добра, злезці з коніка, і ў сваіх даспехах ты там нейкі Васілька Ганзурык. Ідзеш на поўнач у гэты тайгу. Табе не трэба там ісці далёка, там, прыклад, магчыма, да бліжэйшага племя дайсці і сказаць ім: вось, карацей, хлапцы, калі вы мне не дадзіце праз месяц 50 скурак, то я вас у наступны раз знайду і ўсіх зарэжу. Як бы, што там, дом увяду, жонку спалю. Таму вось, думайце. І ты прыходзіш праз гэты месяц, і табе сапраўды даюць гэтыя скуркі. А потым гаварыш ім: а калі вы мне не вымушыце плаціць яшчэ вось племя, якое знаходзіцца трошкі паўночней за вас, вы ж там кантактуеце па гэтым рэке, дык вось, калі ласка, паплывіце па іх паўночней, як бы раскажыце, што прыйшоў я, злой Васян Ганзурык, і сказаў, што калі яны мне не дадуць скурак, вось таксама 50 у месяц, на іх, калі ласка, даніну налажыце, а потым не перадайце, то я да іх таксама прыйду і ўсіх паб'ю. Калі да іх не дацянуся, вас паб'ю ўдвайне. І за іх 50 скурак, і за вашы 50 скурак. Як бы, і што ж ты зробіш? Ты як бы ўсё роўна, як бы падключаеш суседзяў, падключаеш сам якраз, уключаеш усе гэтыя гандлёвыя шляхі па рэкам, якія ты распрацаваў, вось якраз плаціць даніну гэтым стэпным каганатам. Вось, як бы, таму гэта быў такі сцэнар. Ввогуле, плаціце, калі ласка, нам пушнінай і скуркамі, і ўсё будзе добра. Мы вас не будзем не тычаць. Калі супыняецеся плаціць пушніну, вось тут пачнецца дрэнная размова. Але ж, калі ласка, плаціце падаткі, і ўсё будзе добра. І ввогуле, што мы маем? Фармальна, як бы, мы бачым, што на мапе пустая прастора, нічога няма, але ж, фактычна яна знаходзіцца часткай палітычнай прасторы, вось гэтай вялікай мангольскай стэпной прасторы, да гэтага таксама тюркскай. І вось для стэпных імперый Сібір была не мяжой,
а фронтам, на якім магчыма было здабываць рэсурсы. Это не проста быў нейкі мур, за які ты просто туды плюнуў і пайшоў далей па сваім справам. Не, гэта была сапраўды тэрыторыя, дзе магчыма было штосьці рабіць, з якой магчыма было ўзаемадзейнічаць, і стэпы вось так вось праз даніну пушнінай і ўзаемадзейнічалі. Таксама, акрамя гэтага, Сібір кантактавала яшчэ і з Персіяй і ісламскім светам. Ну, зараз распавяду пра Персу, бо як бы з ісламскім светам будзе ўвогуле іншая гісторыя. Па-першае, вось мы знайшлі ў Сібіры далёка на Урале ў фіна-вугра вось такую цікавую знаходку. Гэта такое блюдзечка срэбранае, і на ім як бы вось намалёваны два чалавечкі і вось такі цікавенькі алень. Чаму алень? Таму што алень у фіна-вуграў гэта такая святая жывёла, укко, якраз у іх у сваім фіна-вугорскім вялікім паганскім пантэоне. Ну, гэта разумела, таму што звычайна вакол жывёл, вакол якіх у цябе крутіцца жыццё ў рэгіёне, то вакол ты іх суадносна і міфалагізуеш у анімізме. Таму так, не ведаю, таму славянак это быў мядзведзь, таму што ён такі самы круты, калі ты там да мядзведзя пойдзеш, назад ты не выйдзеш. Таму як бы самому моцнаму пахану на раёне трэба прыносіць падаткі і паднашэнні. Ну або таму, хто цябе корміць. Таму вось таксама аленя ўзводзілі ў ранг святых жывёлін. Таму так суадносна у свяшчэнных практыках магчыма было іх наносіць. Але ж самае цікавае, акрамя гэтага, гэта акрамя тое, што намалёвана, тое, што гэтае блюдзечка срэбранае, оно было зроблена не ў Сібіры, не ў усходніх славянаў, нават не ў Кітаі, але ж у Персіі. То есть, уяўляеце сябе, вось з Персіі дайшло вось дасюда, да Урала. І вось пытала, а як яно там увогуле апынулася? Па-першае, чаму яно ўвогуле сышло з Персіі? Таму што у нас, як мы ведаем, у 7 стагоддзі да нашай эры такі пачынаюцца вялікія арабскія заваяванні. І таму вось, арабы, па-першае, аб'ядноўваюць сваю паўвыспу і потым як бы косяць імперыю сасанідаў, якая тут была. І цалкамі развальваюць, захопліваюць і прыносяць сваю рэлігію сюды іслам. І вось, узнікае такая праблема. У ісламе тэалагічна нельга рабіць выявы нейкіх жывёлаў або нейкіх істот з вачыма, ну, таксама, як бы, безумоўна, людзей, нельга рабіць выявы, бо калі ты гэта робіш, ты ўвасабляешся, як бы, Богу-творцу, і што, як бы, гэта не круто, калі ты, як бы, вось такімі дзеямі прэтэндуеш на яго званне, бо, як бы, Бог можа быць толькі адзін. Ты, як бы, калі ласка, ніхто не можа ўвогуле не прэтэндаваць, не падмазвацца да яго і тым больш ніяк не імітаваць. А, як бы, рабіць такія дзеянні, гэта сапраўды проста натуральная імітацыя. Гэта не круто. Дык вось, але ж яны прыйшлі на тэрыторыю імперыі, якая была вельмі развітая, якую ўвогуле развіццё культурнай думкі праходзіла ўжо больш за тысячагоддзя на той момант, і суадносна ў яе была вялікая такая культурная спадчына, якая была драўней за культурную спадчыну вось якраз матэрыяльную арабаў. Ну, як бы, я не кажу, што проста такая персійская культура была лепш арабскай, як бы арабы ўвогуле там нейкія дзікары сюды прыбеглі, а тут былі такія адукаваныя персы. Не, ну просто матэрыяльнага развітога было больш, чым у сваёй Аравіі. І як бы арабы гэта разумелі, што добра, гэта не падыходзіць нашым тэалагічным канонам, суадносна нам з гэтымі ўсякімі, напрыклад, вось выявамі жывёлаў, выявамі людзей, так, не ведаю, там, на дыванах, там, на суадносна, на блюдзечках, на утвары, як бы, на шмат рэчах выяўлялі жывёлаў, людзей і іншых істот. І таму вось устала пытанне, што з гэтым усім рабіць? Таму што, ну, як бы, гэтым ужо карыстацца нельга, гэта трэба вось адсюль з Персіі кудысьці вынесці. І вось, а якраз пытанне, што з гэтым зрабіць? Ну, мы ж не будзем гэта ўсё зніштажаць, спальваць, як бы, вось, ну, не, ўвогуле, мы нейкі там кастры з кніжак не робім, таму і таксама гэта не будзем рабіць, таму што, ну, навошта гэта прыгожа, і таму, як бы, ўвогуле, зніштажаць каштоўныя тавары, гэта таксама неяк немаральна. Як бы, да гэта было патрачана шмат намаганняў, гэта мае вялікую каштоўнасць, і ты проста зводзіш яе до нуля, гэта не круто. Але ж можна гэта ўсё збагрыць, гэтым будуць карыстацца нейкія там няверныя, і ты гэта не проста збагрыш, ты гэта прадаш за вялікія грашыма, бо гэта, ну, сапраўды выявы не проста нейкія тавары, а менавіта тавары мастацтва,
якія асабліва шануюцца. І таму вось па гандлёвым шляхам з Персы пускаюцца пруды тавары, якія па тэарэтычным прычынам не могуць ўжывацца ўжо ў гэтай Персіі. Таму вось всякія і суадносна гэты утвар, гэты посуд, ён пачаў сваю міграцыю. І таму вось Персія, вось там частка пайшла ў Індыю, частка пайшла ў ўсходні Рым, а частка пайшла на поўнач, таму што вось сярэдняя Азія ў тыя часы была такім вялікім гандлёвым рэгіёнам, таму што там менавіта працякаў гандлёвы шлях з Кітаю ў Еўропу, менавіта пра сярэднюю Азію. І таму вось пусцілі б на поўнач у гандлёвыя гарады дзяржавы туды, і там суадносна купілі гэты утвар. А потым яна ж таксама гэта стаў ужо ліквідны тавар, які магчыма далей прадаваць. І таму вось прадалі на поўнач качэўнікам, качэўнікі іншым качэўнікам. Вось так. А зноў жа абмен за абменам па гэтым гандлёвым шляхам яна дайшла ажно пад Урал фіна-вуграм, які ўжо і карысталіся гэтым людзічкам у сваіх мэтах рэлігійных. Таму вось проста зноў жа, як і персідскія шкуркі дахадзілі да ўсходняй Еўропы, стэпаў, Кітая і нават часткова арабскага свету, так і тавары з Персіі дахадзілі да Сібіры. То есть абмен быў не толькі ў адзін бок. Это не проста усе, хто хацеў, цягнуў Сібіры гэтыя скуркі. Таксама Сібір была гульцом, які таксама мог патрабляць нейкія тавары. Ну і проста уявіце сябе ўвогуле маштаб вандроўкі аднаго блюдзічка і як змянілася яго мэта. З звычайнага, але ж проста прыгожых посугаў, такі больш рэлігійна-містычны прадмет. Таму так. То есть Сібір, яна зноў жа ніяк не была ізаляваная. Акрамя гэтага, у нас яшчэ вось іслам у Сібіры. Бо у нас зноў жа таксама трэба звернуцца да вялікіх арабскіх заваяванняў. Вось добра, у нас пакарылі арабы Персію, але ж яны не супыніліся на гэтым, яны пайшлі яшчэ больш на поўнач. І тут яны сутыкнуліся з такім гульцом у рэгіёне, як Кітай, вось імперыя Тан. І вось гэта імперыя Тан таксама мала прэтэнзій на гэты рэгіён. Яна таксама якраз туды Кітай было такім не ізаляваным стане, не ў стане такім, навошта ўвогуле нам нейкае іншаземнае. То есть не ў гэтым стане, але ў такім стане ён быў экспансіянісцкім. Тады вось Кітай, ён хацеў падпарадкаваць Тыбет, ён там падпарадкаваў всякія качавыя плямёны на поўначы, ён там ўсё хацеў захапіць. Таму вось Кітай быў у сваёй экспансіянісцкай фазе і суадносна ён гэтую экспансію нават выліў на ўсход. Ён напрыклад на тэрыторыі сучаснага Сіндзяня, Тарымскага басейна стварыў свой пратэктарат і нават пайшоў яшчэ на ўсход. І таму, напрыклад, сучасны горад Ташкент, ён развіўся якраз з кітайскага форпосту, які яны тут заснавалі, у якім суадносна былі такое ваеннае кіраўніцтва новымі яшчэ неарганізаванымі тэрыторыямі. Дык вось, і таму адна вялікая імперыя кітайская мае прэтэнзіі на гэты рэгіён, і другая ўжо таксама маладая вялікая імперыя, як ісламскі халіфат, таксама мае прэтэнзіі на гэты рэгіён. Ну заўсёды гэта выліваецца ў вялікай смачнай крывавай бойцы, і гэтая бойца стала такой падзеяй, як бітва пры Таласе. Вось бачыце, на такой рацэ, як там Сырдар'я, так, вось на рацэ Сырдар'е, Амудар'я гэта Паднёв'е. На рацэ Сырдар'е сутыкнуліся якраз вялікая ісламская армія, вялікая кітайская армія. Ну, гэта таксама быў цікавы час, з кожнага боку была там па 30 000 чалавек, па кітайскім меркам увогуле невялікая бітва. У той жа час там дзесьці ў Еўропе там сярэдні князёк мае там дружыну з некалькі дзесяткаў чалавек, таму так, свет быў вельмі разнастайным у той момант, і Еўропа была не самым развітым у ім рэгіёнам. Вось як змяніліся часы. Дык вось, у выніку ў гэтым Таласе, карацей, цюркі кінулі кітайцаў, на бок якіх яны змагаліся, прылучыліся да арабаў і вельмі моцна пабілі кітайцаў. Кітай сказаў, мы яшчэ вернемся, мы вам патэлефануем, і ніколі не вернуўся больш у гэты рэгіён. Потым ён таксама згубіў яшчэ Тарымскі басейн і пасля гэтага не суваўся нават на ўсход. Дык вось, у гэты рэгіён прыйшоў іслам не толькі ў Персію, але ж
дзякуючы выгнанаму кітайскаму ўплыву у рэгіён сярэдняй Азіі, гэтых гандлёвых гарадоў дзяржавы, напрыклад, Самарканд, Бухара, туды прыйшоў іслам. І вось гэты іслам, зноў жа, ён там не затрымліваўся, бо гэтыя Бухарат і Самарканд, яны зноў жа вядуць гандлёвыя сувязі з поўначам, суадносна са стэпам і Сібір'ю. І вось тут зноў жа адбывалася звычайная прагматычная такая рэлігійная канвертацыя. Што гэта значыць? Па-першае, уявіце, вы звычайны тюркскі качэўнік, верыце ў Тэнгры і звычайны паганец, бед не ведаеце. Вы любіце займацца торговляй. Таму вы рэгулярна ідзеце ў гэтыя гарады сярэдняй Азіі гандлёвыя, каб там суадносна пагандляваць. І вось береце свае тавары, ідзеце туды, і вось вы заўважаеце. А калі ёсць мой братан, зноў жа, Васятка, Васілька, які, зноў жа, мы з аднаго племя, але ж ён цікавую рэч зрабіў, ён вось гэтую пабудову з вялікай башынкай, якую мясцовыя называюць мінарэтам, а пабудову называюць мячэццю, і ён вось туды пайшоў, пры прысутніцтве двух іншых мясцовых людзей нейкую цікавую фразу сказаў на вельмі незразумелай мове. І цяпер яму робяць вялікія зніжкі мясцовыя гандляры. Я таксама так хачу. Суадносна пытаю мясцовых, што гэта са справы, у выніку я таксама прыймаю іслам. Таму вось, з-за таго, што калі ты прыймаеш іслам, табе, па-першае, становіцца больш зручней гандляваць, па-другое, тебе адчыняюцца новыя магчымасці ў гандлю. Ты там можаш не толькі ў Самаркандцы, Бухаре тусавацца, але ж ты можаш пайсці яшчэ далей, і на цябе не будуць так вельмі ўжо косы глядзець. І таму так, прымаць іслам для гандляроў-качэўнікаў, якія сюды ходзяць, проста, літаральна выгадна. Таму яны прымаюць іслам, і акрамя гэтага іслам яшчэ ідзе далей на поўнач. Таму так, яны таксама могуць ісці далей у Сібіры там гандляваць, але ж такім натуральным абменам у Сібір іслам не ішоў. Але ж цікава іншае яго праяўленне, бо гэтыя тюркі, якія прынялі іслам, потым арганізавалі такую дзяржаву, як Волжская Булгарыя. Суадносна гэта яна знаходзілася на Волзе. І там яе заснавалі такія людзі, якія якраз сапраўды роднасныя сучасным балгарам. То есть да гэтага раней іх продкі тусаваліся вакол паўночнага ўзбярэжжа Чорнага мора, они пайшлі на поўдзень і заснавалі Балгарыю, а іншыя пайшлі на поўнач і заснавалі Булгарыю Волжскую. І дык вось, гэта так, гэта здаецца, дзе зараз так, паўночней трошкі за сучасную рэспубліку Башкортостан, калі не памыляюся. Дык вось, яны яе там заснавалі, эту Волжскую Булгарыю. І гэта Волжская Булгарыя стала сапраўды мусульманскім эміратам, з такім суніцкім ісламам, якая мала нармалёва гандлёвыя сувязі з усім мусульманскім светам, дзякуючы якраз сваёй ісламскасці. Так вось, і гэтая дзяржава, яна не проста гандлявала з мусульманскім светам, але ж яна сядзела на перакрыжаванні ўсіх гандлёвых шляхоў, якія тут увогуле ішлі. Бо дзякуючы яе месцазнаходжанню, яна сидзела і суадносна перакрывала гандлёвыя шляхі, якія ішлі з сярэдняй Азіі на ўсход праз якраз стэпы. То есть ты сядзіш на гэтай тропцы і кажаш, што а хто ідзе, калі ласка, падатак заплаці. Таму яны так проста сядзелі на гэтай трубе з грашыма і жыравалі. І вось яны былі такім пасрэднікам, зборнікам даніны, зноў жа, з пермякоў, з всякіх, зноў жа, башкортаў, і таму таксама яны трошкі туды са сваімі данінай і таксама трошкі распаўсюджвалі іслам. Але ж у выніку там апыняліся тавары і з арабскага свету, і пушніна Сібіры, і тавары хазарскія, і зноў жа тавары стэпнога паходжання, і тавары з Еўропы. І таму табе гэта проста як хадзіць у адзін вялікі гандлёвы цэнтр, дзе ўжо ўсё сабрана ў адным месцы. Табе не трэба там бегаць па лавачкам усякіх у горадзе, каб ўсё з табе купіць, набыць, а ты можаш проста ісці ў адно месца і ўсё там набыць. Суадносна тут таксама гэта было. Замест таго, каб ты гандляр з усходняй Еўропе, замест таго, каб табе перціся ў арабскі свет, каб там табе збаграць тваіх
ну, рабоў, добра, калі б там нейкі вікінг, вось ты малавіш, а ты можаш проста вось прыплыць у Волжскую Булгарыю, там сваіх рабоў аддаць і там жа зноў купіць тыя ж самыя тавары з арабскага свету, калі цябе цікавяць, або нават скурку. Таму вось адно месца, дзе сабраныя тавары з шматлікіх месцаў, таму табе не трэба там туды-сюды бегаць. Проста ў адно месца прыйшоў, твае тавары прымаюцца і іншыя тавары таксама купіў. Цудоўна, цудоўна. Таму так, суадносна з гэтым уплывам гандлёвым таксама быў уплыў культурны на тэрыторыі. Таму вось, нават быў маленькі адсотачак мусульман сярод мясцовых фіна-вугорскіх плямёнаў. І акрамя гэтага яшчэ гэтая дзяржава потым паўплывае на прыняццё іслама ў Залатой Арде, а потым Залатая Арда непасрэдна паўплывае на саму гісторыю Сібіра. Таму вось. Таксама гэта, ну, геаграфічна гэта не Сібір, але ж яна вось з'яўляецца вельмі-вельмі побач. Таму таксама аб яе трэба вось гэтай Волжскай Булгарыі я маў пагаварыць. Таксама, акрамя гэтага, у нас яшчэ былі паўночны кантакт. Гэта вікінгі. Вікінгі, яны таксама ўзаемадзейнічаюць з той жа Волжскай Булгарыі, там яны маглі набыць усякія скуркі Сібіра, але ж яны выбралі, акрамя гэтага, яшчэ і іншы шлях, каб ўзаемадзейнічаць з гэтым далёкім рэгіёнам. Таму што вось мы бачым у вікінгскіх сагах такую назву, як Б'ярмаланд. Дык вось, невядома, ці яно сувязана з назвай Пермі, але ж, мабыць, не. Дык вось, гэта што такое? Вікінгі напісалі, што вось мы, карацей, аплылі вось усе нашы браткі ішлі там на захад, там рапаваць гэтых англічан, дурняў, якія там свае манастыры ўвогуле, яны туды ўсё золата складаюць, а аховы не ставяць. Это што, кім увогуле трэба быць? Яны плылі там на поўдзень у арабскі свет, яны там, хто таксама занадта ўпорат, яны там увогуле плылі на далёкі захад і таксама адкрывалі новы Вінланд усякі, хто там ішоў на ўсход да таксама славянаў, дзе яны, ну, непасрэдна паўплывалі на стварэнне Кіеўскай Русі. Ну, а па версіям некаторых гісторыкаў яны яе і стварылі. Дык вось, акрамя гэтага яшчэ былі тыя людзі, якія плылі на поўнач. Яны вось казалі, што вось мы паплылі, карацей, на поўнач, вось, а вакол гэтых фьордаў вось плылі, а потым мы прыйшлі ў тое месца, якое, ну, аддзелена ад нашых мясцін морам. І вось мы яе назвалі Б'ярмаландам. Там ёсць людзі, якія размаўляюць на мовах, якія нейкія падобныя да мовы нашых паўночных суседзяў самі. Вось гэта такі, зноў жа, фіна-вугорскі народ, які насяляе поўнач Скандынавію. Але ж гэта не тая мова самі, тут жывуць не самі. Тут жывуць нейкія іншыя людзі, якія вельмі цікавыя, мы з імі, карацей, пагандлявалі, а потым мы пайшлі назад. Карацей, гэта было эпізадычна, тут не было нейкай там такой манументальнай экспансіі, усталявання дзяржаў, але ж проста кантакт з гэтай зямлёй, суадносна такім прадсібір'ем, быў. І проста гэта цікава ведаць, таму што сапраўды вікінгі, акрамя ўсіх сваіх іншых паходаў, ішлі таксама вось на поўнач. Ды акрамя гэтага яны праз поўнач, вось бачыце, ёсць такая тут трапінка, яны ішлі вось волакам па ўсякіх рэках, уздоўж, ну, нават суадносна Урала, трошкі недалёка ад яго да Волжскай Булгарыі. Таму так, вікінгі таксама з гэтым фіна-вугорскім светам, які бярэ свае пачаткі ад Сібіра, які жыве, ну, прыкладна, як зноў жа свае фіна-вугорскія браты ў Сібіры, яны таксама з гэтым взаемадзейнічалі. І нават гэта запісалі ў сваіх сагах. Але зноў жа, гэта не былі нейкія калоніі, не экспансія, але проста эпізадычна, ну, прыкольна, зганялі ў такую камандзіроўку, прыгожа, і ўсё. Дык вось, акрамя гэтага, яшчэ вось аб чым трэба менавіта варта пагаварыць, гэта аб славянах, вось усходнія славяны. Бо менавіта яны потым праз доўгія гады і пачнуць каланізацыю Сібіра. І вось менавіта яны, ані там стапнякі, кітайцы, ці там вікінгі або ісламскія булгары. Дык вось, чаму? Буду распавядаць. Дык вось, пачатку трэба адзначыць, што межы славянаў яны былі занадта заходней, чым зараз. Напрыклад, такі сучасны горад, як Масква, у першапачатковы арэал рассялення славянаў увогуле не ўваходзіў. Масква была тэрыторыяй, дзе жылі фіна-вугорскія плямёны, і якую заселі толькі славяне дзесьці ўжо ў стагоддзі 11-10.
Дык вось, усходняя мяжа славян праходзіла па такім гарадам, як Тверь, Калуга, потым яны пачнуць усё ісці ўсходній і ўсходній і ўсходній. Дык вось, усход ад славянаў жылі фіна-вугорскія плямёны. Таму там няма такой плямы, якую там мы бачылі на мапе сучаснага рассялення фіна-вугорскіх плямёнаў, бо яе засялілі славяне, раней жылі тут суадносна не славяне, а гэтыя фіна-вугры. Яны жылі суадносна за сваю тыпу гаспадаркі вельмі няшчыльна. У них была вельмі малая шчыльнасць насельніцтва, бо яны жылі такім паўкашавым вобразам жыцця. І ў іх не было дзяржаву. І гэта стварае вялікія цікавыя магчымасці для славянаў. Яны могуць, зноў жа, абкладаць данінай, заўсёды мы гэта любім, і гэтых фіна-вуграў. Яны могуць тут рабіць паўнавартаснае засяленне і пасля гэтага нават асіміляцыю, то есть ужо нават нейкую каланізацыю новых земляў. Таму што славянам вось гэтай землі гэта не нешта такое вельмі далёкае, вельмі незразумелае. Яны не стэпнікі, якія жывуць у стэпах. Яны не волжскія булгары, якія жывуць гандлем арыентаваны на поўдзень, на арабскі свет. Яны вось жывуць мінуты ў гэтых землях, і ім трэба кудысьці распаўсюджвацца. Зноў жа, на поўдні нейкія злыя качэўнікі, на захадзе дзяржавы, на якіх таксама моцна не расселішся, не асімілюеш. Ёсць дзесьці вось таксама на захадзе балты, але ж, балты злыя, да іх прыйдзеш, яны цябе паб'юць. Але ж на поўнач і на ўсход рассяляцца магчыма. На поўначы, калі там ужо гэта позна пачнецца ўжо з Новгарада, то на ўсход магчыма рассяляцца ўжо нават зараз. А як яны гэта зрабілі ў 6 стагоддзі таксама? Вось яны з-па Прыпяцця і такі ўзялі і засялілі вось усю тэрыторыю да Твяры. Неяк засялілі. І можам паўтарыць, так бы мовіць. І таму яны гэта ўсё паўтараюць. Таму што рэльеф і ўвогуле мясціны, дзе жывуць фіна-вугры ў Еўропе, ён не моцна там адрозніваецца ад рэльефу і мясціну, дзе жывуць у Еўропе самі славяне. Таму што ім як гэтая пушка, як тая пушка, дзе жыве фіна-вугар, яны аднолькавыя. Паўсюль можна вырошчваць маё жыта, паўсюль можна пабудаваць маю ізбу, паўсюль магчыма потым жыць. Таму а чаму б не зайсці за вось гэты лужок да майго суседа фіна-вугра і не пабудаваць мне там ізбу. Чаму? Можна. Таму так. А мой сын пойдзе яшчэ ўсходні, а яго сын яшчэ ўсходні. І таму вось. І таму славяне вось маленькім кавалачкам за маленькім кавалачкам пачалі рассяленне на ўсход. Таму што маглі, таму што былі умовы для гэтага. Дык вось, і акрамя гэтага, гэта вельмі моцна выльецца ў такім рэчы, як Русь Залеская. І Русь Залеская гэта будзе такі галоўны дзеяч увогуле ва ўсёй гэтай каланізацыі, славян, якая будзе праходзіць вось ад Цверы, Калугі да самага Урала. Дык вось, што гэта была ўвогуле за каланізацыя? Па-першае, усходнія славяне, яны засноўваюць гарады свае і апорныя пункты, якія суадносна вырастаюць у гэтыя гарады. Зноў жа, Масква была адным з такіх пунктаў, там таксама Галіч быў і іншыя гарады, якія вось тут зараз сходзяць, вось там Устюг вялікі, гэта ці маленькія паселішчы мясцовых людзей, якія былі тут заснаваны, або цалкам увогуле новыя гарады. То есть гэтыя месцы, дзе жывуць людзі, якія збіраюць падаткі і адсылаюць іх назад у цэнтр, калі патрабуюць эліты, але ж проста тут жывуць людзі. Яны засноўваюць гэтыя гарады не праз войны, там, не праз нейкія набегі, але ж менавіта проста збіраюцца гурбой і ідуць засноўваць новае месца і там суадносна будаваць сабе хаты. Дык вось, калі яны засноўваюць гэтыя гарады і ствараюць нейкія паселішчы, то да іх прыходзяць мясцовыя людзі і таксама кажуць, мы хацім жыць побач з вамі. І славяне не адмаўляюць, яны кажуць, добра, але калі ласка, вось мы уключым ваши эліты ў наш працэс кіравання на гэтых землях, але ж калі ласка, па-першае, прыміце рэлігію. Гэта праходзіла паступова, таму што мясцовыя яны зноў жа не былі ніякімі там хрысціянамі, мусульманамі, але ж амаль што ўсе яны былі выключна паганцамі, які вызнавалі свой фіна-вугрскі паганізм, якраз такі, у якім і быў гэты алень.
Дык вось, і калі ласка, вось прыміце, зноў жа, спачатку культуру не прымалі мову, гэта было такім не вельмі афіцыйным патрабаваннем, але ж потым як бы, ну, стала прасцей, просто ты жывеш у горадзе, дзе зноў жа ўсе гандляры, вся улада, усе людзі крутыя, якія прыязджаюць з цэнтра, яны ўсе размаўляюць па-ўсходнеславянску, і ты як бы фінавугар, і табе ну просто зручней прымаць гэтую мову, і суадносна як бы прыняў ты ўжо в афіцыйным толькі ладзе жыцця, а ўжо твой унук будзе ўжываць гэту усходнеславянскую мову на кожнадзённым, а ўнук твайго унук увогуле забудзе тую фіна-угорскую мову, на якой ты размаўляў. І ўвогуле таксама усходніх славян у іх найшмат больш туды прыходзіць, чым жыло тут мясцовых фіна-вуграў. Зноў жа, па такім прычынам, як зноў жа тыпы гаспадаркі у славян яны падразумевалі больш наяўнасці насельніцтва на адзінку тэрыторыі, чым тыя ж, чым іншыя тыпы гаспадаркі, якія практыкавалі мясцовае насельніцтва. Зноў жа, як бы на земляробстве у вас будзе больш насельніцтва, чым на паўкачавым ладзе жыцця. Таму вось, і калі у рэгіён прыходзіць больш людзей, чым у ім ужо ёсць, то суадносна гэты рэгіён культурна ўключаюць у сябе гэты новыя людзі. Таму так, паступова вёсачка за вёсачкай і славяне ідуць усё ўсходні і ўсходні. Вось, напрыклад, зараз выяўлена мапа 9 стагоддзя. Тут мапы якраз культур этнасаў, якія жылі на гэтых тэрыторыях. Тут, ну, выбачаюся так за тое, што тут назва ўсходніх славян там абзвалі ну, расейцамі, гэта некарэктна, але ж чаму я карыстаюся гэтай мапай, калі назва некарэктная, таму што яна, ну, створана з даволі аўтарытэтных крыніц, просто, ну так, трошкі тут ёсць неправільнасці, але ж як бы сама даволі мапа мае нармалёвую такую гістарычную падаплёку пад ёй, над ёй як бы працавалі акадэмікі. Дарэчы, таксама пытальня, чаму менавіта тут усходні славяна паказана нейкім адзіным маналітным, то есть не трэба гэта разумець так, што там славянін усходні ў Новгарадзе, славянін усходні там у Галічыне ці Полацку, ён быў як бы практыкаваў толькі адны абрады і ўвогуле размаўлялі яны ўсё на аднолькавай мове і былі як бы аднога этнасу абсалютна. Не, яны як бы вельмі моцна адрозніваліся, то есть былі моцна адрозненні, то есть між там крывічамі, галічынамі, там ільменскімі славянамі, там голяддзю. Вось таму гэты рэгіён ён быў не маналітны, а вельмі моцна драбнёны. Галоўнае, што бачыце, тут як бы на ўсходзе ад іх жывуць вельмі шмат людзей. Вось тут зараз прыкладна я паказваю Маскву. Гэта сярэдзіна 9 стагоддзя мапа, і потым ужо вось бачыце канец 12 стагоддзя, і тут бачыце, які прагрэс. Это менавіта асіміляцыя мясцовых народаў прайшла. Вось гэта менавіта гэтай палітычнай Русю Залеска. То есть гэта Суздальскае княства, Растоўскае княства, і Рязань, Мурам, гэта ўсе людзі, яны ідуць на ўсход. Новгарад жа бярэ іншую палітыку, і ён ідзе на поўнач. І таксама суадносна ён прыходзіць на поўнач да Карэлу. Вось тут жывуць карэльцы і вепсы, і таксама іх падпарадкоўвае. І вось пра Новгарад трэба пагаварыць. Таму што Новгарад увогуле гэта быў такі самы першы чалавек, першая такая ўвогуле дзяржава, якая болей за ўсё уцягнулася ва ўсю гэтую пакарэнне Сібір, ну, ўжо не Сібір, але ж гэтых такіх усходніх мясцін, якія былі падобны па свайму клімату і па свайму як бы рэгіёну, тыпу мясцовасці на Сібір. І зараз гэта ўсё было такой трэніровачнай пляцоўкай, што потым стане вялікай каланізацыяй ўжо самой Сібіра. Вось усе гэтыя славяне, у іх такі з Русі Залескай, з Новгарада, калі на ўсе гэтыя пасяленні каланізацыі праводзілі, яны, ну, набіраліся досведу ў такіх справах. І потым гэты досвед ён захаваецца ў памяці, у крыніцах, і ўжо з ім, а не з нуля пачне тую ж каланізацыю Сібіры Масква. Таму як бы для яе каланізацыя ўсходніх земляў, яна будзе адрознівацца, яна будзе не такой, як праходзіць тут, але ж яна бярэ вытокі менавіта з гэтай асіміляцыі ўключэння тэрыторый да Уралля ў склад усходніх славянаў. То есть, калі Масква пачне каланізацыю, у яе ўжо будзе досвед каланізацыі, прыкладна ў такіх жа мясцінах. Вось гэта менавіта стала такой трэніровачнай пляцоўкай. І потым каланізацыя Сібіру ўжо будзе такім сапраўдным, не трэніровачным, але ж дзеяннем. Дык вось, таксама Новгарад, ён, вось, бачыце, на мапах дайдзе вось амаль што да Барэнцава мора.
І вось пытанне, а чаму ён увогуле туды дайшоў, навошта ён у гэтай мясціны паперцы? Зноў жа, пушніна. І акрамя гэтага, у Новгорада былі яшчэ дадатковыя прычыны гэта ўсё рабіць, таму што Новгорад, у адрозненне ад шматлікіх іншых гарадоў Русі, але ж падобна на Полацк, ён быў рэспублікай, суадносна як і Полацк, як і Пскоў, але ж ён быў рэспублікай гандлёвай, і таму вось для яго было самай галоўнай рэччу менавіта сядзець на рэсурсах і збіраць рэсурсу. Калі ў іншых там княствах Русі больш ішлі рэсурсы дзяржавы на справы палітычныя, дынастычныя, вось всякае такое, то ў Новгорада яго было больш рацыянальным адправіць большасць рэсурсаў на знаходжанне і здабычу і суадносна транспартыроўку гэтых рэчаў, для гандлі, таму што менавіта гандлем жыў Новгорад. Ён быў уключаны ў гандзейскі звяз, і таму ён суадносна быў гандлёвай рэспублікай, сапраўднай. І менавіта дзякуючы гэтаму яго стала гэтым дзяржаўным інтарэсам, дзяржаўным фокусам знаходжання новых тэрыторый з пушніны і абарона новых крыніц гэтай пушніны. І таму вось ён як бы дзесяцігоддзе за дзесяцігоддзем пачынае сваю экспансію на ўсход. Яна была не такой экспансіяй, як вось, напрыклад, экспансія Русі Залескай. Як мы бачым, вось тут з рухам стагоддзяў моцна вось новгародскія землі вось паўночныя, якія ён уключаў у свой склад, яны не асіміляваліся, таму што яны ўключаліся ў Новгарад не для такой мэт, як уключаліся ў землі Русі Залескай. Яны ўключаліся не для мэты асіміляцыі, лишь для мэты, зноў жа, налагання даніны на мясцовых, каб яны прыносілі пушніну. Ну так, просто новгародскія экспедыцыі сюды прыхадзілі, намячалі трапінкі, ставілі пост для збору даніны і казалі: вы нам, калі ласка, збірайце даніну, мы сюды будзем час ад часу заходзіць і назад даніну ў Новгарад гэтую пушніну несці. Таму так, мы вас трогаць не будзем, асіміляваць не будзем, бо зноў жа там клімат вельмі адрозніваўся, гэта ўжо не тайга, гэта такая тундра і пераходная зона, таму славянам там жыць было не вельмі прыкольна. Таму так, яны і туды не імкнуліся, і гэта ўвогуле не трэба было, таму што, так, напрыклад, гэта асіміляцыя, якая ішла на ўсход у Русі Залескай, яна таксама мае палітычныя нейкія падаплёкі. Але ж у Новгорада падаплёкі менавіта экспансіі, яны былі выключна меркантыльныя. Таму так. І Новгорад ён такі прадаставіў альтэрнатыву і зноў жа зрабіў гэты пушніна Максінг. Ён вось ажно як бы тут знайшлі людзей, якія могуць здабываць пушніну, паставілі тут пост, а потым зрабілі экспедыцыю яшчэ далей і тут пост паставілі, і яшчэ далей, і яшчэ далей, і яшчэ ўвогуле далей. І таму вось яны дайшлі ажно вось да новай зямлі. Ну, саму новую зямлю яны не забіралі, лишь дайшлі да паўвыспу, якая на гэту новую зямлю і выходзіць. І таму так, у выніку гэта ўсе вялікія тэрыторыі, зноў жа, гэта не папасрэднае кантраляванне Новгарадам гэтых тэрыторый, але ж гэта проста тут стаялі пункты збора даніны, якія гэту даніну сабіралі і аддавалі назад у Новгарад. То есть гэта не такі прамы кантроль, як зараз, напрыклад, там у тэрыторыю Беларусі ўваходзіць там Віцебск, Полацк, Палісе і так далей. То есть тут не вялася адміністрацыя, тут не жылі славяне з Новгараду, тут не было ніякага там суда, жыцця, проста сюды час ад часу заходзілі новгарадскія людзі, збіралі пушніну і адразу ж сыходзілі назад. Больш аб іх прысутнасці тут яна ніяк не праяўлялася. Таму так. І таму увогуле славяне да пачатку каланізацыі Масквы малі ажно дзве такіх ужо папрактыкаваных практыкі экспансіі на ўсход. Адна з мэты зборы даніны, другая з мэты асіміляцыі. І таму Масква гэта не будзе такім першапраходцам, які ўвогуле падумае там першы сярод усіх у гісторыі гэтага рэгіёна, а што будзе, калі мы пойдзем на ўсход. Да яе гэта рабілі ўжо некалькі стагоддзяў і рабілі паспяхова, калі судзіць менавіта па меркам гэтага працэсу. То есть землі асімілявалі, пушніну сабралі, гэта і ёсць поспех. Таму так. І вось з гэтым я прапаную перайсці далей. То есть зараз мы бачылі, як ввогуле Сібір кантактавала з вікінгамі, з ісламам, з Кітаем, з Персіяй. І вось славяне, гэта стане вялікім самым галоўным гульцом гэтай гісторыі, менавіта гэтай практыка каланізацыі, асіміляцыі і ўключэння тэрыторыі ў склад дзяржавы і засялення іх, потым непасрэдна менавіта даць просто прыклад Маскве, каб яна пайшла яшчэ далей. То есть гэта
потым паходы Ермака всякія і далейшая экспансія на ўсход, яна мае карані менавіта тут, у Русі Залескай і ў нагородскіх экспедыцыях на ўсход. Ну і таму так, менавіта зараз вымерлыя этнасы, фіна-вугорскія, якія тут раней былі, яны не зніклі ўжо ў 16 стагоддзі, а зніклі яшчэ да гэтага, у сярэднявеччы. Таму так, зараз мары засталіся, але ж, напрыклад, такіх людзей, як Мешчара, ввогуле няма. Таксама тут былі чуць, вось што тут зараз паказана вепсы, але ж яны там дзеліліся на вепсаў і на чуць. Вось таксама зараз гэтай чудзі няма, бо яе асімілявалі ажно ў сярэднявеччы, не Масква. І вось з усім гэтым багажом прапаную перайсці далей. Узвышэнне Масквы і ввогуле як яна стала такой дзяржавай, якая была вольная, ісці далей на ўсход і праводзіць самастойную знешнюю палітыку. Ну, як бы я кратенько пробяжуся, бо я думаю, што большасць людзей, якія будуць глядзець гэта відэо, ўжо гэта ведаюць, але ж проста зноў напамінаць, нагадаць хачу гэта, і таксама акрамя гэтага, акрамя ўзвышэння Масквы, я тут закрану яшчэ іншыя дэталі, якія будуць потым уплываць на ўсю гісторыю каланізацыі. Дык вось, пачынаецца наша гісторыя з таго, каб увогуле змяніўся ўвесь гэты ландшафт Русі, таму што да гэтага на мапе княства Русі не было такога княства, як Масква. І на яе тэрыторыях было Владзімірска-Суздальская зямля, а маскоўскага княства не было. І ўвогуле увесь баланс моцу ён быў занадта іншы, чым будзе баланс моцу, у якім будзе расці Масква. Чаму? А вось менавіта таму. Пачынаем мы у канцы 12 стагоддзя, у пачатку 13 стагоддзя у вялікіх стэпах. Скончваецца, зноў жа, увільгатненне стэпу і скончваецца сярэднявечны кліматычны оптымум. Што гэта значыць? У Еўропе супаня ў Шатландыі расці вінаград, заўсёды як бы ва ўсім паўночным паўшар'і ў гэты момант у ранняй сярэднявечнай і было трошкі цяплей, чым з'яўляецца зараз, чым было дагэтуль. Што гэта значыць? Ну, гэта, напрыклад, дало магчымасцям тым жа вікінгам там ісці ў паўночную Амерыку і там тусаваць і ў Ірландыю. І гэта дало магчымасці шатландцам вырошчваць вінаград і рабіць сваё віно шатландскае, і таксама давала качэўнікам нейкія перавагі ў сваім ладзе жыцця, бо з гэтым кліматычным оптымумам прыйшло яшчэ ўвільгатненне стэпу. Што гэта значыць? У стэпах лепш расце траўка. Ну, звычайна, гэта расліннасці ніяк іншай не дапамагае, таму што вось як бы мы зараз жывем нават у сельскім рэматры, большасць у індустрыяльным, як бы, ну, трошкі вільготней, трошкі меней вільготней, што з таго. Але ж для стэпаў гэта крытычна, бо ў стэпах не растуць там шмат раслін, але ж расце менавіта трава, і яна вельмі адчувальная да гэтага ўзроўня вільготнасці, і калі ён узвышаецца, то травы становіцца вельмі больш. Ну і як бы і больш, і што? А тое, што качэўнікі, яны жывуць аднагодным выпасам скату, жывёлагадоўлі. І, то есть, ну, ты вось бярэш сваё стада, свой статак, прыводзіш яе на адну тэрыторыю, яны выдаць усю траву на адной тэрыторыі, і ты вядзеш яе іншую. І калі вось твой увесь статак, там, овцы, бараны, конікі, кароўкі, яны ўсе ядуць траўку. Калі больш ежы, то значыць больш папуляцыі. І вось у твайго статка раптоўна становіцца вельмі шмат ежы, і ён як бы не саромліваецца, не супаняе сябе, не стрымлівае, таму ён як бы ядзе шмат ежы, становіцца больш статку, а калі больш статку, то больш у цябе ўжо ежа. І вось ты, качэўнік, можаш падтрымліваць большую колькасць насельніцтва. Таму вось паступенна за ранняе сярэднявечча колькасць качэўнікаў ўсё павялічваецца ў гэтых тэрыторыях. Яны ўжо звыклі да таго, каб на гэтых увільгатнёных стэпах больш утрымліваць вялікую колькасць насельніцтва. Але што гэта значыць? Калі кранік прыкручваюць, калі кліматычны оптымум скончваецца, то скончваецца увільгатненне стэпаў, і траўка супыняецца быць такой ужо вільгатнённай. Што гэта значыць? Скату, вось такому вялікому скату, які ты адкарміў, на якім ты таксама корміся, нечага есці, ён зменшаецца, і ў цябе менш ежы, але ўжо адкормленае насельніцтва. І пачынаецца голад, і таму табе трэба нешта рабіць, і таму пачынаюцца ўсякія вялікія міграцыі, увальненне стэпаў, і суадносна гэта вядзе да змянення ў палітычным ландшафце. І таму і гэта косвенна паўплывала, што ў пачатку 13-го года такі чалавек, як Чынгіс-хан, кансалідуе мангольскія плямёны і стварае вось такую вялікую мангольскую імперыю.
І вось у складзе мангольскай імперыі, як вы бачыце, быў такія васалы, як расійскія княствы. Якія расійскія, рускія, выбачайце. Дык вось таксама перагуляем гульні з гэтымі мапамі, дзе Русь клічуць Расіяй. І вось таксама не ведзіцеся на гэта. Дык вось, і таму мангольская імперыя потым распадаецца, бо качавыя імперыі шмат не жывуць, асабліва такія велічэзныя. І адзін з гэтых часткаў мангольскай імперыі называецца Улус Джучы, бо ён перайшоў сына Чынгісхана, якога звалі Джучы, соносно Улус значыць надзел, а мангольскі гэта быў як бы надзел гэтага спадчынніка вялікага хана. І вось таму Джучы атрымаў вось такі вялікі надзел. З-за таго, што ён быў такім трошкі непаслухмяным хлопцам, яму далі вось такую землю на ўскрайняй імперыі, якія там увогуле не ясна, што тут увогуле да як, і таму там ёсць нейкія незразумелыя княствы ва ўладанні. То есть гэта не такі, напрыклад, самы прыкольны жырнікі кавалачы, як Кітай, або там персідскі ільханат. Вось такія гэта добрыя ўдзелы. А вось непаслухмяным дзецям не далі там нейкую неўрадлівую зямлю ў сярэдняй Азіі. Ну так, там ёсць пару гандлёвых гарадоў зноў жа вялікага шоўковага шляху, але ж шмат на гэтым не разжывецеся. І вось землі на ўскрайняй імперыі з нейкімі нелаяльнымі васаламі, якія вось памрэ вялікі хан, і яны пачнуць паўставаць. Таму так, ты праблемны дзіцё, атрымоўваеш праблемны рэгіён. Таму так, будьце паслухмянымі, атрымайце Кітай ва ўладанне. Дык вось, у нас з'яўляецца такая залатая арда, гэта і ёсць Улус Джучы. І вось, у выніку Кіеўская Русь знаходзіцца пад уладай Арды, і яна перафармоўвае палітычную рэальнасць, у якой гэта Кіеўская Русь існавала. Таму што дагэтуль тут заўсёды падтрымліваўся нейкі статус-кво. Спачатку стварылася вялікая Кіеўская Русь, потым яна ўсё драбілася за лесвічнай спадчыннай сістэмай, таму так, на гэтага быў адзін надзел падзеліўся на два, і як бы княства ў Русі быццам бы клеткі біялагічнаму ў нашым арганізме. Ну, увесь час дзеляцца, і становіцца ўсё драбней і драбней, таму што зямлі больш не становіцца. Дык вось, княства яны захоўваюцца, праходзяць манголы, і таксама гэтыя княствы не ўключаюць фармальна ў сваю тэрыторыю, яны як бы выдзяляюць, што вось мы качэўнікі, мы жывём у стэпах, а вы будзеце нашымі васаламі плаціць нам даніну. І мы моцна ў вашу палітыку не ўмешваемся, бо як бы нам паўстанне не патрэбнае. Але ж вы, калі ласка, плаціце нам даніну. І акрамя гэтага, з новым чалавекам, з новым дзяржавам, якая становіцца на чале ў гэтага сяго, Залатой Орды ўзнікаюць і новыя магчымасці для гэтых княстваў. Бо да гэтага баланс моцаў быў усталяваны, як бы былі княствы вялікага, моцнага разраду, вось той жа Новгарад, Владзіміра Суздальская земля, Смаленск, а былі княствы маленькага разраду, якія былі васаламі гэтых княстваў, памаленькімі, але незалежнымі, і якія, ну, ўвогуле не малі нейкіх шансаў зрабіцца вялікімі. То есть гэта была такая сацыяльнага ліфта для княстваў у тыя часы, як бы ў Кіеўскай Русі не было, але ж змена палітычнага ландшафту такую магчымасць дае, бо Залатая Арда, яна прапануе такія дзве магчымасці. Па-першае, яна робіць новую сістэму легітымізацыі ўлады, яна выдае ярлыкі, то есть каб табе сказаць сапраўды патрэбным, каб табе сапраўды стаць легітымным уладаром, табе трэба, акрамя того, каб памазацца ў царкве, атрымаць адабранне веча, табе трэба яшчэ схадзіць у сарай і сталіць Залатой Орды і атрымаць там ярлык на княжанне, каб табе таксама прызнаў хан, як уладаром гэтых тэрыторый. І вось, таксама ты вось ідзеш у Залатую Орду на княжэнне, і ты праз дыпламатыю зможаш дамовіцца з ханам, каб ён табе даў больш прывілегій, каб ён там табе, напрыклад, даў штосьці гандлёвыя такія паблажкі, там менш падатку можаш плаціць, калі там ты вогуле сябра, там браток з гэтым ханам, або там таксама можаш папрасіць яго замовіць цябе славечка перад іншымі княствамі, ты можаш папрасіць у яго там нават пратэкцыі. І як бы калі на табе твоё княства нападзе іншае княства, як бы хан можа там прыйсці, ну, можа не прыйсці, казаць, што ўвогуле вы тут робіце, не чапайце маё княства. Таму ў маленькіх княстваў у іх ёсць магчымасць падмазацца да хана праз дыплямяту і суадносна выйсці з гэтага статуса маленькага княства і зрабіцца ўжо моцным гульцом на геапалітычнай арэне Русі. І таксама, акрамя гэтага, трэба ж яшчэ збіраць даніну. Спачатку Залатая Арда збірала даніну сама, вось сваімі ручкамі. Але ж акрамя гэтага яна вось пераходзіць да такой мадэлі, што а можа мы паручым збіраць даніну усіх княствам нейкаму аднаму княству, бо гэта ўвогуле вельмі цяжка ўсё гэтым самім збіраць. Галоўная боль. І таму мы проста
выберам даверанае нам княства, якое ніколі нас не кіне, ніколі нам не здрадзіць і казаць, што калі ласка, вы збярыце даніну і потым нам адашліце ў сарай. Ну, як бы, аплата за гэта, ну, па-першае, у табе ёсць такая магчымасць гэта зрабіць, і ты ўжо маеш гэтым ганарыцца, па-другое, ну, добра, ты можаш атрымаць палітычны прэстыж. Палітычны прэстыж і суадносна ўлада з гэтым, яно можа каштаваць больш, чым за вось гэтыя багацці з падаткаў. І гэтым таксама магчыма карыстацца. Дык вось, і гэты тытул данніка, ён змяняемы. То есть, хто бліжэй падмазаўся да хана, хто лепш яго дыпламаты угаварыў, ну і таксама ёсць іншыя фактары, зноў жа там забойствы, эканамічная моц дзяржавы, моц палітычная, ваенная. Увогуле пачынаецца новая гульня. Хто стане бліжэй да хана і хто пачне збіраць падаткі. І вось той, хто збірае падаткі, ён такі біг-бос у рэгіёне. Таму што калі ты збіраеш падаткі, ты можаш не ўсе гэтыя падаткі адаслаць залатой Ордзе, а там узяць сябе невялічкі такі адсотачак і ўжо пакласці ў сваю казну на развіццё свайго рэгіёну. То есть проста статус узнік з нічога. Да гэтага ты проста жыў на даходах сваёй дзяржавы, а зараз у цябе ёсць магчымасць трымаць у руках усе грошы Русі і частку з іх браць і аддаваць ужо ў сваю казну. Ну, згадзіцеся, магчымасць неблагая, вельмі крутая. І таму за яе пачынаецца палітычная барацьба. І вось у гэтых маленькіх, яшчэ маладых княстваў з'яўляецца шанец, каб атрымаць гэты ярлык і права збіраць даніну. І вось пачынаецца палітычная гульня, і вось менавіта тут узнікае такое маленькае яшчэ княства маскоўскае, якое, бачыце, знаходзіцца ў васалітэце Залатой Орды. Дык вось, яна праз такую палітычную барацьбу, там усякія выніку пашыраецца і становіцца вось такой вось. Зноў жа, з-за таго, што ў яе там былі такія кіраўнікі, як, напрыклад, Іван Каліта, што ў перакладзе значыць, зноў жа, Іван Кашэль. Ну, бо ён менавіта збіраў падаткі і вельмі любіў золата. Суадносна, ён, як бы, калі ў цябе ёсць золата, ты можаш зрабіць шмат чаго. Напрыклад, зрабіць вельмі крутую армію, каб яна ўсіх вакол біла і ўключала тэрыторыі новыя ў склад твоей дзяржавы. Акрамя гэтага, Масква, яна не проста становіцца той, хто збірае даніну для Залатой Орды, менавіта яна такі пасля ўсіх, то есть не Рязань, спачатку была Тверь, не Новгарад, там, не Кіеў, не Суздаль, менавіта Масква, яна пачынае збіраць даніну, суадносна становіцца гэтым бігбосам у рэгіёне. І так вось, геаграфічна яна знаходзіцца між лесам і стэпам, яна актыўна супрацоўнічае з Ардой, у выніку яна становіцца вельмі такой вялікай моцнай, але ж адначасова з гэтым супрацоўніцтвам яна і прымае тактыкі ад гэтай Арды. Вось, бачыце, вось на каго гэта больш падобна? На еўрапейскіх рыцараў хрысціянскіх або на качэўніцкіх всякіх вайроў, там, кішэктэнаў ці, ну, проста кішэктэнаў. Ну, як бы тут, думаю, адказ відавочны. Бо Масква, яна робіць сваю армію на прыкладзе Арды, зноў жа, робіць упор на кавалерыю, на мабільныя атрады, на набегі. І акрамя гэтага, частка яшчэ палітычнай мадэлі ардынскай пераходзіць у палітычную мадэль маскоўскага кіравання. Таксама вось гэта экспансія становіцца вось такім новым палітычным вектарам Масквы. Ну, то есть менавіта не гандаль, не ўмацаванне статуса, але ж менавіта экспансіі. Таму так, спачатку Масква такая, а потым яна вось такая. Што гэта значыць? Яна ўключыла ў свой склад Новгарад і стала такім ужо вельмі моцнай. Таму яна ўвогуле падыходзіць да пазіцыі гегемона ў гэтым рэгіёне. І, добра, яна ўключыла Новгарад. Акрамя гэтага, акрамя таго, што яна стала ўвогуле самым вялікім парнем на раёне. Што гэта значыць? Гэта значыць тое, што яе падышлі вось гэтыя новгарадскія ўладанні і сістэма, якая там даходзіла ажно да Урала, на Баранцава мора. І гэта значыць, што ў Масквы вось у рукі звальваецца гэты досвед, які быў дагэталя, бо Масква яна менавіта і ёсць гэтай Владзіміра Суздальскай зямлі, яна вырасла ў гэтай палітыкі асіміляцыі новых земляў, ну і зноў жа яна
нарадзілася з, бо першапачаткова Масква не зямля славянаў. Масква была заснавана менавіта як фарпост у рамках гэтай вялікай палітыкі экспансіі ўсходніх славянаў на ўсход, на землі фіна-вуграў. І дык вось, акрамя гэтага, Масква яшчэ атрымоўвае всякія гандлёвыя форпасты Новграда і старыя сувязі Новграда з усходам і з поўначу. І гэта ёй як бы вельмі моцна дапамагае. Таму так, Масква канцэнтруе ў сваіх руках адначасова дзве мадэлі экспансіі, і новгародскую, і Русі Залескай. І як бы гэта ёй дае вялікія магчымасці. Менавіта дзякуючы гэтаму яна пачне ісці на ўсход. Бо яна атрымала досвед экспансіі, яна стала вялікім гегемонам у рэгіёне, які можа рабіць гэтыя рэчы. Дык вось, акрамя гэтага, Залатая Арда развальваецца. Трошкі зараз зазірнем на ўсход. Ввогуле так, Масква пачне сваю ввогуле экспансію да самого Урала. І ўключыў ўжо ўсе маленькія княствы, што былі тут. Менавіта яна пагнула ўсе маленькія княствы, і старая сістэма вось гэтага паліцэнтрызма, які быў на тэрыторыі Русі там ажно на працягу 3-4 стагоддзяў, гэта знікае. Увогуле ў гэтым рэгіёне ўсходняй Еўропы застаецца толькі такіх дзве дзяржавы гегемона: Вялікае княства Літоўскае і Маскоўскае, Вялікае княства Маскоўскае. Потым яно ўжо стане расійскім царствам, а потым і расійскай імперыяй. Дык вось, і у стварэнні гэтай вялікай цэнтралізаванай дзяржавы якраз узаемадзейнічаюць ардынскія прынцыпы кантролю і прынцыпы кіравання і экспансіі. Я зараз не гавару, што там Расія цалкам пабудаваная там на мангольскай сістэме кіравання, і ўвогуле там Масква спадчыннік манголаў. Ну, у Расіі захавалася шмат старых прынцыпаў кіравання землямі просто землямі, таму яе там менавіта лічыць степным дзяржавай, якая бярэ свае пачаткі там у вялікіх еўразійскіх стэпах, нельга. Але ж просто яна становіцца такім сімбіёзам між традыцыяй улады, экспансіі і адміністрацыяй зямлёй вось такім еўрапейскім, усходнееўрапейскім, і таксама гэтым степным тыпам адміністрацыі кіравання і захопам новых тэрыторый. Яна вось уключае ў сабе гэтыя два тыпы кіравання і бярэ ад іх ўсё эфектыўнае, каб добра выціскаць падаткі з новых земляў і захопліваць новыя землі, каб з іх таксама выціскаць падаткі. І менавіта тут Расія пачынае азірацца, а куды ж мы можам весці далейшую экспансію. Добра, усіх паглынулі, клас, дайшлі да Урала, малайцы. Ну, таксама з вялікай дапамогай ўжо новгародскіх фарпастоў і да гэтага Русі Залескай, бо як бы тут ужо нават былі і Вятка там, і шмат іншых княстваў, якія таксама спецыялізаваліся, акрамя Новгарада і Русі Залескай, на экспансіі на ўсход. Таму так, і Расія глядзіць, а куды мы будзем ісці далей? Ну, як бы не супыняцца, у нас ёсць як бы шмат магчымасцяў, і кудысьці трэба ісці. І дык вось, на ўсходзе, на захадзе у нас вельмі моцныя еўрапейскія дзяржавы. Той же Лівонскі ордэн і Вялікае княства Літоўскім. З імі трэба прям бадацца, біць, яны ўвогуле ўжо не зразумела, а хто каго мацней, ты або вось гэта Вялікае княства Літоўскае. Таму так, захад для такой экспансіі, каланізацыі, ён увогуле зачынены. З захадам трэба весці вялікія працазатратныя войны, якія не факт, што ўвогуле акупаюцца. Подзень таксама узнікае новая такая моц, як Асманская імперыя з крымскім каганатам, якая таксама вельмі лёгка не дазволіць сябе ўключыць у твой склад. Таму таксама, з імі таксама вельмі трэба вялікія войны несці. На поўначы вось ужо дашлі да Арктычнага акіяну, як бы тут увогуле ёсць калоніі шведаў, з імі таксама жадання бадацца няма. І таксама тут увогуле тэрыторыі не вельмі прыкольныя, у іх тут пушніны няшмат, таму нейкага рацыянальнага або цікавасці гэтым рэгіёну для экспансіі няма. Але поўдзень зачынены, захад зачынены, але што ёсць? Ёсць ўсход. Так, гэтыя вялікія стэпы, адкуль калісьці прыскакалі манголы, і галоўнае Сібіра, гэта ўсё адкрыта. І гэта не толькі адкрыта, але ёсць ужо досвед, як уключаць гэтыя тэрыторыі свой састаў. Як з іх выжымаць даніну па прынцыпу Новгарада, і як іх асіміляваць і ўключаць у свой склад адміністратыўна, як гэта рабіла Русь Залеская. І таму так, сышліся галоўныя фактары. Па-першае,
ты одна вялікая дзяржава, і табе тут увогуле не будзе ніхто замінаць у гэтай тэрыторыі. Па-другое, у цябе ёсць досвед гэта ўсё рабіць. Як гэта ўсё рабіць? І па-трэцяе, у цябе ёсць сродкі. Ты можаш сабе гэта дазволіць, і у цябе ёсць цікавасць, што цябе як бы ідэя дзяржаўнай экспансіі. І вось таксама акрамя гэтага мангольская імперыя яна яшчэ ўключыла ўсе гэтыя княствы не ва еўрапейскую палітычную сістэму, але ж ва вялікую еўразійскую палітычную сістэму і паказала Русі, што магчыма сябраваць не з Еўропай, але ж з усходам і з поўднем. Паказала тое, што Русь яна можа быць накіравана не толькі выключна на Еўропу, як гэта было дагэтуль. То есть як бы гэта ўсякія асіміляцыі на ўсход і баданні з качэўнікамі. Гэта былі такія забавы для князёў Русі. Але насамрэч жаніліся яны, веру малі, ўсё еўрапейскую. Там або ездзілі ва ўсходні Рым, Візантыю, Канстантынополь, або там аддавалі сваіх дачоў за французскіх каралёў там і таксама каралёў ангельскіх і нямецкіх, всякіх князёў. Але ж, калі манголы прыйшлі, наказалі, а вы можаце палітычна азірацца і рабіць всякія аперацыі не з захадам, але ж можна і на ўсход ісці. І Русь гэта запомніла. І Масква гэта запомніла. І таму так, ёсць веды, што можна ісці на захад. Ёсць сродкі, каб на ўсход, ёсць сродкі, каб ісці на ўсход, ёсць жаданне, каб ісці на ўсход. Акрамя гэтага, апошні такі вялікі канкурэнт, які мог супернічаць з Расіяй, з Масквой, ён знікае. Залатая Арда распадаецца. Бо так, акрамя гэтага, Залатая Арда, зноў жа, як мангольская імперыя, спачатку яна была вялікай і моцнай, потом яна ўжо пад канец 14 стагоддзя, у пачатак, дзесьці ў 15 стагоддзі, яна пачынае так трошкі аслабіваць, фрагментавацца, і ў выніку яна распадзецца. Так, акрамя... Менавіта чаму? Па-першае, дынастычныя войны звычайна у качэўніцкіх дзяржавах не вельмі добра працуюць законы, бо у качэўніцкіх дзяржавах прынцыпы спадчыннасці ўлады яны набліжаны больш да такіх прымітыўных плямённых спадчыннасцях улады. І як бы да гэтага прымітыўнага плямённага хто моцны, той самы круты. У іх няма такіх распрацаваных адміністратыўных інстытутаў, якія ёсць, напрыклад, такіх у аседлых дзяржаваў, у якіх ёсць менавіта бюракраты, якая можа забяспечыць бяспечны пераход улады ад бацькі да сына. Таму што, напрыклад, нават у гэтых жа землядзельчых рэгіёнах ёсць, акрамя проста слоя моцных людзей, тых жа васалаў, ёсць яшчэ слой бюракраты, і слой законаў, які, калі ты пераступіш, будзе не вельмі добра. Але ж у качэўніцкіх там больш вельмі моцна таксама грае гэты фактар, хто моцны, той ўсё кантралюе. То есть такі вельмі прымітыўна. То есть неважна, у цябе там царская кроў, не царская кроў, хто табе памазаў, я таксама. Я самы галоўны, я магу цябе забіць, я цябе заб'ю. І таму я маю кіраваць усім гэтым тэрыторыям. І таму тут князі ханы пры спадчыннасці ўлады, у іх найшмат больш шансаў гэтую ўладу паспяхова не перадаць, чым, напрыклад, перадача ўлады ў той жа Еўропе або ў арабскіх краінах, то есть краінах не качэўніцкіх, феадальных або кланавых. З-за гэтага ўсяго палітычны ландшафт тут вельмі нестабільны, і з цягам часу ён становіцца ўсё нестабільней і нестабільней. Акрамя гэтага, у 15 стагоддзі па гэтых тэрыторыях пракацілася такая вялікая эпідэмія, як чорная смерць, таму што гэтая вялікая мангольская імперыя, акрамя таго вялікага палітычнага прастранства, якая яна ўключыла ў сябе Маскву і землі Русі, яна таксама стварыла вельмі вялікае прастранства гандлёвае і культурнае, дзе, напрыклад, тавары з Кітая маглі там свабодна мяніцца з таварамі з Перса і ісці далей. То есть быў такі вялікі пакс манголіка, то есть мангольскі свет. Але ж калі ты можаш спакойна прайсці там з аднаго там з Кітаю ў Персію, і ты жанчыны там і нясеш персікі, і ніхто цябе персікі не адбярэ, як там піша Марко Поло, аб вогуле бяспечнасці і лёгкасці гандлю ва ўсіх гэтых рэгіёнах, гэта значыць, што людзі вельмі шмат перамяшчаюцца, вялікая лагістыка, вялікая глобалізацыя, і могуць вельмі лёгка распаўсюджвацца хваробы.
І таму, калі ў 15 стагоддзі ўзнікае вось у сярэдняй Азіі такая хвароба, як чорная смерць, чума, яна вельмі хутка моцна карыстаецца гэтымі гандлёвымі шляхамі і залятае як у Кітай, так і ў Індыю, так і ў арабскі свет, так і ў Еўропу, і таксама і ў Залатую Арду непасрэдна, бо у позніх стадыях Залатой Арды, як я памятаю, сярэдняя Азія ўваходзіла ў яе склад. Таму так, гэта моцна зноў жа падрывае палітычную стабільнасць. Як і ў Еўропе гэта падрывала, так у арабскім свеце гэта падрывала. Той же, напрыклад, спадчыннік Залатой Арды, Ільханат, які прыняў нават іслам і стаў ужо такой персідскай імперыяй, і ён менавіта парушыўся за гэтай чорнай смерці. І таксама, зноў жа, імперыя Мін змясціла імперыю Юань не ў апошнюю чаргу якраз за палітычнай стабільнасці, якая стварыла гэтая чорная смерць. Таму так, зноў жа, першы пунктик, вельмі складаны палітычны ландшафт, таму што імперыя качэўніцкая, і не створана дзеля таго, каб перажываць стагоддзі і тысячагоддзі. Па-другое, вельмі такі моцны удар па легітымнасці і стабільнасці ў дзяржаве чорнай смерці. Акрамя гэтага, была такая імперыя, як Тымурыды, якая ўзнікла ў 15 стагоддзі. Яна ўзнікла вось у гандлёвых гарадах сярэдняй Азіі, і быў такі чалавек, як Тамерлан. І гэты Тамерлан пайшоў на поўнач і пабіў вельмі моцна Залатую Арду. Там прыйшоў сарай, вельмі яго пабіў, спаліў, і нават ён мог дайсці, дарэчы, да Масквы. І таксама і пабіць, спаліць, і ён бы, мабыць, гэта зрабіў. Але ж ён гэта не зрабіў. Ёсць версія тое, што ён не хацеў, яму гэта было нецікава, увогуле яго былі вайскі выматаныя. Ёсць версія, што у Маскве прайшоў спецыяльны ход з іконай. Выбачайце, не памятаю менавіта якой іконай, і, здаецца, Багародзіца. Менавіта вось Багародзіца выратавала ад таго, каб войскі Тымура прыйшлі ў гэты рэгіён. Но ў выніку Тымур просто ў Маскву не прыйшоў, а Залатую Арду прыйшоў. Маскву не пабіў, Залатую Арду пабіў. Менавіта дзякуючы гэтаму Масква і смагла канчаткова вызваліцца ад Залатой Арды, а Залатая Арда яшчэ атрымала яшчэ адзін дадатковы фактар да сваёй нестабільнасці. То есть ужо. І акрамя ж гэтага, Залатая Арда, яна жыла на гэтых гандлёвых шляхах вялікай мангольскай імперыі. Яна менавіта сидзела на паўночным шоўкавым шляху, бо, як мы ведаем, ішлі тавары з Кітая ў Еўропу, там з часоў важного Александра Македонскага. І вось, калі мы паглядзім менавіта непасрэдны шлях тавараў, яны вось ішлі з Кітаю праз Тарымскі басейн, сучасны Сіньцзянь, далей яны ішлі ў гандлёвыя гарады сярэдняй Азіі, а потым у гандляроў было два варыянты, куды пайсці. Першы весці на поўдзень праз Персію, Іран сучасны, потым праз Анатолію, сучасную Турцыю, і ў выніку там ісці або ў арабскі свет, або ў Еўропу праз Канстантынополь, сучасны Стамбул. Або яшчэ другі выбар, варыянт ісці на поўнач, вось праз тэрыторыю сучаснага Казахстана. Таму што Залатая імперыя, вось гэтыя стэпы Казахстану, яны таксама былі часткай вялікага пакс Манголіка, і там таксама магчыма было лёгка праходзіць. І таму вось усталяваўся яшчэ такі паўночны шоўкавы шлях, і ў выніку гэтых гандляры выйшлі па тэрыторыі мангольскай Залатой Арды і выходзілі ў гандлёвыя гарады каля Азоўскага мора і каля Крыма, дзе там ужо дзе іх тавары спакойна забіралі, напрыклад, тыя ж генуэзскія, венецыянскія, ну і таксама усходнерымскія гандляры. У выніку 15 стагоддзі такія чувачкі з Партугаліі і Іспаніі робяць цікавыя даследаванні, і яны, напрыклад, аплываюць Афрыку. Вось такія людзі, як там Барталомея Діаш, Францішку ді Альмейда, яны робяць шмат ваяжоў і гавораць, што, ведаеце, еўрапейцы, зараз гэтыя мусульмане ўвогуле захапілі усходні Рым, Візантыю, зноў жа, 1453 год, 15 стагоддзі падае ўсходні Рым. І ён захопліваецца Асманскай імперыяй, Асманская імперыя сядзіць на гандлёвых шляхах і ўвогуле ставіць або вельмі ўвогуле нейкія касмічныя кошты, і ўвогуле нават забараняе гандлярам ісці далей у Еўропу, бо абыдуцца. Еўрапейцам гэта не падабаецца, яны шукаюць іншы шлях, бо кітайскі, індыйскі тавары хочацца, і таму так, партугальцы, яны скончваюць сваю рэканкісту, і ў іх з'яўляецца рэсурс там плыць далей і шукаць шлях. І ўвогуле яны знаходзяць шлях у Індыю, і таму неяка патрэбна ў гэтых сухапутных гандлёвых шляхах няма, бо добра, пакс Манголіка, але насамрэч сухапутныя шляхі, яны найшмат, па-першае, даражэй, па-другое,
небяспечны, чым шляхі марскія. Так, нават па моры ты можаш там плыць там у 2 разы больш па часе, але ж ты просто будзеш плыць, і на цябе там не будуць набегаць мясцовыя плямёны, ты там не можаш там у тваім начным шатры ў гэтай пустэлі, на тебе там не набягуць там мясцовыя зноў жа качэўнікі, не зарэжуць табе за тваіх тавараў, але ж ты просто на сваім караблі, і ты ў бяспецы. І на гэты карабль ты можаш пакласці столькі тавару, колькі ты там можаш перавесці толькі адным вялікім караванам вярблюдаў. І ўвогуле на караблі значна прасцей гандляваць і значна бяспечней. Таму Еўропа злязае з гандлёвых шляхоў сухапутных, судносна і паўночнага і паўднёвага гандлёвага вялікага шоўковага шляху і перасядае на марскія. Што гэта значыць для Залатой Орды? Вось гэта труба з грашыма, які называўся паўночны шоўковы шлях, яна завінчваецца, перакрываецца, ўсё. Просто да цябе гандляры не ідуць, падаткі не плацяць, і ввогуле грашыма грошы ад цябе ўцікаюць. І таму гэта яшчэ адзін увогуле удар па палітычнай структуры Залатой Орды, бо гэта няма грошыкаў, няма нічога. Таксама легітымнасці і палітычнай стабільнасці. І вось гэта ўсё змяшчэнне і сусветнай тарговлі, як бы знікнення з твайго рэгіёну. Знешнепалітычныя пагрозы, ўвогуле набегі са стороны Тамерлана, унутраная палітычная нестабільнасць, эпідэміі. Гэта ўсё просто дабівае канчаткова Залатую Орду, і яна распадаецца у канцы 15 стагоддзя. Таму што яе таксама дабівае яшчэ канчаткова Масква. І вось, яна распадаецца, і на гэтым не ўсё. Бо з яе трэба кудысьці бяжаць. Бо ёсць як бы шмат элітаў, шмат людзей, якім там не хочуць жыць на гэтых увогуле небяспечных месцах. І таму як бы зноў жа пара валіць, і куды мы можам валіць. Магчыма ісці на поўдзень, магчыма ісці на ўсход, магчыма ісці ў Масковію, але ж нежадана, але ж таксама магчыма ісці на поўнач. Таму што на поўначы да гэтага Залатая Орда актыўна супрацоўнічала і збірала даніну, і ўвогуле мала нейкую базу зноў жа ў Сібіры. Вось як вы бачыце. І проста людзі разумеюць, што так, у іх там ёсць ужо намётаныя мясціны, ёсць як бы яны гэтыя мясціны ведаюць, туды магчыма вось проста бяжаць ад палітычнай нестабільнасці і там жыць. І яны засновваюць такую дзяржаву, як сібірскі каганат. Вось гэта ўсё было менавіта падведзена дзеля таго, каб з'яўленне вось менавіта першага сапраўды сібірскай дзяржавы ў гісторыі менавіта. І вось сібірскі каганат, ён будзе нам вельмі потым палезны і цікавы, таму што па назве ён распаўсюджаны, ён знаходзіцца ў Сібір, вось як вы бачыце, за Уралам, у заходняй Сібіры. Вось яго будзе сталіцай Кышлак, таксама будзе Табіл, і ён будзе аблагаць даніну вось усе гэтыя плямёны, якія тут будуць жыць. Зноў жа, каб яны прывазілі ў яго пушніну. І акрамя гэтага, ён гэтую пушніну экспартуе, бо сібірскі каганат гэта не проста дзяржава качэўнікаў, але ж менавіта мусульманскія качэўнікі. Гэта такое, нават самая паўночная мусульманская дзяржава, ўвогуле, якая існавала ў гісторыі. Таму з-за таго, што ён мусульманін, то ён можа актыўна ўзаемадзейнічаць, напрыклад, з той жа сярэдняй Азіяй. І актыўна туды гэтую пушніну экспартаваць. Таму гэта дзяржава ўвогуле ніяк не ізаляваная, а актыўна ўключаная ў светныя гандлёвыя шляхі. І як бы калі ты можаш падсасацца да гэтых, падсмактацца да гандлёвых шляхоў, ты можаш суадносна знайсці рэсурсы, каб пускаць іх у гэты гандлёвы шлях і з яго атрымліваць грошыкі і золата. Таму так. І ўвогуле гэтае месца ўвогуле там не задворкі ісламскага свету, яны вельмі развітое, грошы нармалёва, суадносна як бы будуюцца прадметы культуры, і ўвогуле у сібірскім каганаце трошкі жыравалі. Таму гэта не было нейкім захалусцем, але ж паважанай сабе дзяржавай. Мусульманскім каганатам, між прочым, спадчыннікам Залатой Орды. І так, і як бы хачу таксама сказаць, што гэта быў менавіта спадчыннік Залатой Орды, а не нейкага мясцовай дзяржавы. Таму ім кіравалі быўшыя стэпнякі, якія сюды прыскакалі са стэпаў. Яе не заснавалі вось мясцовыя фіна-вугры, там або енісейцы, або тунгусы. Менавіта яе заснавалі тюркі, і не лясныя тюркі, але ж тюркі качавыя. Таму так, яны, не мясцовыя, так бы мовіць, імігранты. Дык вось,
Ну, гэта было не адзінай дзяржавы, якая узнікла пасля развалу РГ, але ж таксама былі тыя ж самыя знамітыя Казанскае ханства, Астраханскае ханства, Крымскае ханства, там Нагайская Орда і суадносна Сібірскае ханства, аб якім я зараз і гаварыў. І вось, мы тут звяртаемся да Масквы. У нас ёсць Масква, вялікая такая і магутная. І у нас ёсць, бачыце, каганат сібірскі. І таксама вось іншыя асколкі быўшай вялікай Залатой Орды. І вось, Масква, яе кіруе такі цар, як Іван IV Грозны, або там страшэнны, залежыць ад варыянта перакладу. Масква актыўна прадвігаецца на ўсход, бо як бы гэтай тэрыторыі, як вы бачыце, вось каля ракі Волгі, яны не былі заселены славянамі, і тут не былі славянскія дзяржавы, бо як бы тут ёсць Волга, а ці Волга там Волжская Булгарыя. І вось, у Волжскай Булгарыі была сталіца Казань, і яе Масква ўзяла ў 1552 годзе. І таму яна яшчэ падвінулася да Урала. Акрамя гэтага, была Астрахань, вось, паўднёвей, і яна, Масква, ўзяла Астрахань у 1556 годзе. І таму так, пасля ўзяцця Астрахані і Казані, Масква канчаткова адчыняе дарогу на ўсход. Вось, яна адчыняе гэтыя дзверы, якія даюць ёй канчатковую магчымасць ісці далей за Урал. Бо калі яны б не ўзялі гэтыя стэпныя тэрыторыі, проста ісці далей на ўсход, праз Сібір, ну, не вельмі так лагічна, бо каб нармалёваў ты стварыў палітычную прастору, дзе ўсё звязана, і каб твае калоніі ў Сібіры проста не набяжалі качэўнікі, не спалілі, трэба, каб гэтых качэўнікаў кантраляваць. Суадносна, ну, два кавалачкі, якія неабходна трымаць у адных руках. Бо як бы калі ты кантралюеш толькі выключна одну Сібір і няма стэпаў, гэтай Сібір, якую ты кантралюеш, яе ў любы момант у цябе могуць адхапіць, проста перарубіць твае гандлёвыя шляхі з поўдня, проста вось набежаць і адсякчы табе. Але ж калі ты таксама і поўдзень кантралюеш, то ты можаш нармалёва ісці ў Сібір і не хвалявацца. І таму вось, Астрахань пала, Казань пала, дзверы на ўсход адчынены. І вось тут пачынаецца наша гісторыя каланізацыі Сібіра. І пачынаецца яна, дарэчы, не з рэгулярных армій і нават не з дзяржаўнага ўтаржэння ў гэты рэгіён. Бо на момант, якраз сярэдзіна 16 стагоддзя кіруе Расіяй цар Іван IV Грозны. Расія занята не ўсходам, але ж захадам. Яна ўцягнута ў вялікую лівонскую вайну суадносна за рэгіён Лівонія. І таму у Расіі, у Масквы вельмі ўходзяць туды грошы і ўвогуле зараз не да ўсхода. Але ж яна вельмі паглядаецца і аблізваецца на гэты ўсход. І думае, як бы яго захапіць. Але ж Сібірскае ханства было не дурное, і яно разумее, што яно не роўня вялікаму маскоўскаму царству. Калі яно зараз сюды прыйдзе, то яны проста іх смятуць увогуле і нічога ад іх не аставяць, бо ў маскоўскае царства, напрыклад, ёсць стрэльбы, але ж у мясцовых качэўнікаў няма, бо яны качэўнікамі стрэльбамі не карысталіся вельмі добра. Таму так. Яна і гэта сібірскае ханства, напрыклад, зробіць такі прэвентыўны ход, яна пачынае плаціць даніну Маскве. І кажа, што вось я хан Едыгер, вось такі вось перагаджончык, я буду вам плаціць дань, але калі ласка, вы мяне не захоплівайце. Ну, гэта называецца крышаваць, літаральна. І таму так, Масква згаджаецца, але ж у гэтак жа момант Масква згаджаецца на тое, што яна не будзе захопліваць гэта сібірскае ханства, і суадносна яна не можа ісці далей на ўсход. Таму так, за гэтай згодай, каб Сібір плаціла дань Маскве, Масква таксама адмаўляецца ад сваіх прэтэнзій на Сібір. І таму Масква думае, а ввогуле, а як мы можам туды пайсці? І вось, Масква думала, подумала, потым з гэтым зоймемся і суадносна пайшла ваяваць з лівонцамі. Але ж, хана Едыгера змясціў такі чалавек, як хан Кучум. І дык вось гэты хан Кучум, ён казаў, што ўвогуле мы не хацім вам плаціць даніну. Вы, як бы маскоўцы, увогуле нейкія не крутыя. Мы ў нашым каганаце Сібіры хацім жыць самастойна і незалежна. Мы не будзем вам плаціць даніну нашымі скуркамі,
мы не будем увогуле прызнаваць вас як нашим сюзерэнам, мы не будем вашим васалам, і мы будем цалкам незалежныя. Ідзіце вы, калі ласка, адсюль. І як бы Москва, у яе рукі зваліўся шанец якраз гэты казус Беллі дзеля таго, каб захапіць гэту Сібір. І так ужо Москва аблізвалася на гэтай тэрыторыі. І так ужо былі ў Москвы думкі ісці далей на ўсход за Урал. І так ужо да гэтага Москва глядзела на мапу і разумела, што яна можа туды пайсці. Але ж да гэтага яна дыпламатычна не магла, бо як бы нападаць на свае тэрыторыі увогуле не крута. Але зараз тэрыторыя супыняецца быць сваёй, яна пачытае быць варожай і суадносна магчыма яе захапіць. Таму Москва карыстаецца гэтым шансам. Але яна не дасылае туды свае рэгулярныя войскі, бо зноў жа зараз працякае Лівонская вайна. Яна жырае шмат рэсурсаў дзяржавы, яна ўвогуле адцягвае на сябе ўсе рэсурсы ваенныя і фінансавыя, і таму Расія Москва не можа проста ўзяць і свае войскі адправіць увогуле гэтага хана Кучума там забіць Сібір да сябе з'яднаць. Але што яна можа зрабіць? Яна дэлегуе абавязкі па гэтай экспансіі такія сем'і, як Страгановым. Яна ім кажа, што ведаеце, Страганов, вы ўвогуле зараз тут вельмі круты клан, вельмі багаты, вельмі такая фінансавая сям'я дзяржавы. У вас ёсць палітычная амбіцыя. І вы таксама хацеце шмат профіту. І мы ведаем, як гэта вам усім даць. Ведаеце, есть такая дзяржава у нас на ўсходзе, як Сібірскае ханства. Вось вы можаце туды схадзіць і рабіць там што хочаце, і суадносна сябе збіраць пушніну, якая там здабываецца. Калі ласка толькі, плаціце нам падаткі, дасылайце нам пушніну і суадносна там нейкі адсотак з вашых экспедыцый. Чаму да гэтага Москва не магла гэтак зрабіць? Таму што ўвогуле гэта дыпламатычна з'яўляецца нападзеннем людзей твоей дзяржавы на іншую дзяржаву. І ўвогуле гэта нават нападзенне не дзяржаўнае, але ж частнае, асабовае. І гэта значыць, што ты сваіх людзей не кантралюеш дзеля таго, каб яны не лезлі на іншыя дзяржавы. Гэта ўвогуле дыпламатычна вельмі непрыгожа, бо гэта паказвае, што ты ўвогуле нейкі failed state, які не можа кантраляваць сваіх людзей дзеля таго, каб яны не парушалі законы міжнароднага права. Тады яны фармальна не было такой арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Але ж гэта было непрыгожа, суадносна нелегітымна. Калі ты так зробіш, проста на цябе будуць глядзець як на такога адбітага, тыпу, вы ведалі, гэты чалавек, вось гэтай дзяржавы, гэтай маскоўскай княства дазволіла сваім людзям асабовым ісці ўвогуле і біць іншыя дзяржавы. Нейкі пракажоны, не будзем з ім, сваіх дачок за яго аддаваць не будзем. Таму так, гэта прывадзіла да палітычнай ізаляцыі, таму такія падобныя шляхі нельга было рабіць раней. Але зараз з'явіўся казус Беллі, і можна проста дазволіць, каб твои людзі, ўвогуле ты можаш фармальна аб'явіць вайну, а ўсю такую гразную працу за цябе зробіць усе гэтай Страгановы. І так вось, Страгановым кажа, што вы можете збіраць любую экспедыцыю, рабіць там усё, што хочаце ў Сібіры, але, калі ласка, давайце нам профіт. Страгановы непрофітную аперацыю рабіць не будуць, бо яны не хацяць Страгановы, яны дзейнічаюць не з палітычных мэтаў, але ж з фінансавых. І таму у іх профіт стаіць на нумар 1. І таму так, ім даецца карт-бланш дзеля таго, каб яны ішлі далей на ўсход, за Урал, у Сібір і рабіць там, што хацелі. І вось тут пачынаецца такі сапраўдны першы перыяд экспансіі Расіі на ўсход. І што робяць Страгановы? Яны не набіраюць людзей з афіцыйнага войска, бо афіцыйнае войска ўсё занятое. Наколькі яно было афіцыйнае, гэта таксама пытанне, бо тады гэтыя войскі на там збіраліся па васалам, вось і ты, калі ласка, дай мне сябра, і ты, калі ласка, дай мне сябра, і ввогуле дзяржава, калі б яна дзяржава таго часу існавала б зараз, то мы б яе хутчэй назвалі ОПГ, чым нейкай самастойнай дзяржавы, бо тады былі зусім іншыя норавы, зусім іншыя дыпламаты і зусім іншыя прынцыпы палітычныя, чым яны былі зараз. Але ж таму
было нейкае войска, якое выступала пад нейкім сцягам, і яно належала менавіта вось аднаму чалавеку, які засядаў на троне і маў карону, якога там мазаў патрыярха або там папа рымскі. Вось я буду называць гэта дзяржаўным войскам, але майце, калі ласка, на ўвазе, што гэта не рэгулярная армія. Яна хутчэй паходзіць на такую частную, што б зараз назвалі. Дык вось, ёсць такая дзяржаўнае войска, што там было. Астрагановы яго не бяруць, але ж яны ідуць на шукае такіх людзей, як казакі, і наймаць гэтых казакоў. І вось, не гэтых казакоў, вось гэтых казакоў. Так, што гэта, чаму казакі, чаму не іншых? Таму што, хто такія ўвогуле былі казакі? Был такі тэрыторыя, як стэпы вось Украіны, Прыдоння, Прыволжья, вось гэтыя паўночнае ўзбярэжжа Каспійскага мора, якое было нядаўна захоплена, і паўночнае ўзбярэжжа, ну таксама часткова паўночна-ўсходняе ўзбярэжжа мора Чорнага, ну і Азоўскага суадносна. І вось гэтыя тэрыторыі, яны былі вельмі небяспечныя для жыцця, бо, як мы бачыце, яны вось былі зажатыя між такіх трох вялікіх дзяржаваў. Крымскага ханства, вось якраз аднім з гэтых кавалачкоў вялікай магутнай былой Залатой Орды, якога і вось гэтае ханства крышавала Асманская Орда, таму яе было вельмі цяжка выдавіць. Таксама яна была зажата з іншага боку Маскоўскім царствам, Маскоўскім царствам трошкі пазней, да гэтага Маскоўскім царствам, пасля будзе расійскае царства, і з іншага боку яна была зажатая вялікім княствам літоўскім. І вось на гэтай тэрыторыі сюды вельмі любілі хадзіць рабаваць качэўнікі, бо проста літаральна стагоддзя назад тут былі іх качэўі. І што яны тут рабілі, рабавалі? Тут глебы вельмі ўрадлівыя. Тут увогуле чарназём і ўрожвае штосьці вельмі крута. Таму сюды магчыма проста ісці і будаваць лепшае жыццё. Але ж па адной умове тое, што ты хочаш сябе абараняць. І ты павінен сябе абараняць, бо ты пабудуеш тут сябе хатку, зробіш сваё хазяйства, ты будзеш звычайным селянінам, як там і ў Полацку, як у Тураве, там як у Маскве, як там і ў Польшы, і проста як ва ўсёй усходняй Еўропе. Але ж у адрозненне ад гэтай ўсёй усходняй Еўропе ты маеш сябе абараняць. І ты жывеш на палітычнай незалежнай зямлі. З-за таго, што гэты кавалачак стэпу зажат між трыма дзяржавамі, тут так і не зразумела, хто яго ўвогуле канчаткова кантралюе. І таму тут не дзейнічаюць законы ніякі з гэтых дзяржаваў. І таму гэта ўвогуле нейкі проста, рай для людзей. Напрыклад, якія прыследуюцца палітычна ў адных з гэтых дзяржаваў, але ж якія не хочуць ісці ў іншыя дзяржавы. Проста ты там не спадабаўся нейкаму там пану у Вялікім княстве літоўскім, а потым нейкаму баярану ў Расіі, або там нейкаму візіру ў Асманскай імперыі, і ты вось у Крымскім ханстве ты вось можаш бежаць сюды і будаваць сябе нармалёвае такое хазяйства з вялікім профітам. Але ж ты маеш сябе абараняць. Таму што сюды рэгулярна, вельмі проста рэгулярна набягаюць качэўнікі татары. І яны набягаюць сюда не проста дзеля того, каб парабаваць, а дзеля того, каб забраць цябе. Вось менавіта цябе, гледача, яны хочуць забраць і адвесці на рынак палонных у Канстантынополі, каб потым сябе прадаць у рабы. Таму так, яны таксама хацелі усіх прадаць у рабы тых, хто тут жыў. А што, за іх ніхто не заступіцца. Яны жывуць на тэрыторыях, якія не належаць ніякой дзяржаве, і суадносна законы ніякіх дзяржаў на іх не распаўсюджваюцца. Яны самі бяжалі гэтых дзяржаў, і таму яны казалі: рабіце з намі што хаціце, вам за гэта нічога не будзе. Таму татары гэтым актыўна карысталіся. І яны сюды якраз бегалі, каб збіраць палонных, бо за людзей давалі вельмі шмат грошаў. Чаму б гэта не зрабіць такі бізнес гандлю людзьмі? І таму сюды вельмі моцна бегалі татары. І сюды вельмі шмат хадзіла людзей, таму што землі вельмі плодародныя. І гэтыя людзі, яны навучыліся жыць у гэтай прасторы. Яны навучыліся моцна там, суадносна сёння яны могуць зранку сапаць гратачку сваю вельмі ўрадлівую, а увечары браць, калі яны толькі забачылі вось гэтага конніка на гарызонце, яны адразу бяруць стрэльбу, яго цэляць і там увогуле або бяруць шаблю і потым з гэтым коннікам змагаюцца. Таму так, людзі, яны проста выжываюць тут ва ўмовах кожнадзённай небяспекі і кожнадзённай вайны. Яны разумеюць, што кожны дзень, у кожную хвіліну за табой могуць прыйсці
і забраць у полон. Праву на памылку у цябе няма. Кожны дзень ты маеш спаць са сваёй стрэльбай, са сваёй шабляй, каб кожную хвіліну у любы момант проста яе выкінуць і абараняць сваё жыццё. Таму так, гэтыя людзі з аднаго боку звычайныя сяляне, а з іншага боку гэта людзі, якія могуць у любы момант забіць чалавека. І мы таксама абароны. Таму так, тут ствараецца такая вельмі своеабразная культура казакоў. Вось гэтых казакоў вельмі добра браць у наёмнікі. Бо як бы гэтыя людзі, яны навучыліся жыць самастойна, і, напрыклад, не трэба высылаць ніякае снабжэнне. Бо гэтыя людзі, яны навучыліся жыць з зямлі, на якой жывуць. То есть, напрыклад, калі ў цябе ёсць дзяржаўная армія, то ты як бы яе маеш утрымліваць. Ну, зноў жа, наколькі яна была дзяржаўнай, пытанне. Я просто тут зраблю памылку, што яна дзяржаўная, каб потым яе адрозніваць ад арміі Страхановых. Дык вось, дзяржаўную армію ты маеш яе падтрымліваць, ты маеш яе там кожны дзень абозы дасылаць, бо як бы доўг салдата змагацца. Не сапаць капусту на сваёй градачцы. Як бы, каб эфектыўна ён ваяваў, трэба, каб ён час марнаваў не на вырошчванне ежы, а на трэніроўкі і на змаганні за твою дзяржаву. І таму разам з калонай салдат ты маеш адпраўляць яшчэ калону правіянта на мулах усякіх, што вельмі негатыўна сказваецца на тых жа коштах ваенных аперацый, таму што акрамя таго, што ты плаціш ім гэтым салдатам, ты яшчэ аплачваеш ежу, якую яны бяруць. І ўвогуле гэта ўсё вельмі моцна замаруджваецца і становіцца неэфектыўным. Але ж гэтыя казакі, ім не заўсёды трэба дасылаць гэты абоз. Яны як бы могуць там на пэўных умовах самі для сябе здабываць ежу. Яны проста кажуць, што ты, калі ласка, нам давай грошай, давай нам дазвол на тое, каб мы маглі здабываць для сябе рэсурсы на гэтых тэрыторыях, там, ну, як бы рабаваць, не рабаваць, але ж як бы заўсёды хочацца нейкага профіта, нейкай нажывы. І таму мы як бы цябе ўвогуле з ніякімі абозамі не пытаем. Таму гэтыя людзі вельмі мабільныя, вельмі ваяўнічыя, якіх не трэба ўтрымліваць. Ну, гэта ідэальная формула наёмніка. Чалавек, якому ты проста мог кінуць грашыма ў лицо, у твар і казаць: вось ідзі, калі ласка, туды, пабей гэтых, мне падатак прынясі, усё, што больш за гэтага знойдзеш, ты можаш сябе захаваць. Это вельмі круто, і менавіта іх і наймаюць Страхановы, і менавіта гэтыя казакі становяцца тымі людзьмі, якія пайдуць за Урал, тымі людзьмі, якія пачнуць экспансію Масквы, Расіі у Сібір. І акрамя гэтага, гэта зноў жа Страхановы ствараюць не дзяржаўную армію, якая потым пайдзе ўсе завоеваць, і такі ЧВК. І вось, ну зноў жа, ЧВК, дзяржаўная армія, не значыць, што яна таксама не асабовая. Таксама, наколькі дзяржаўная армія, пытальня. Бо гэта не 20-е, не 19-е стагоддзе. Няма муштры, няма такой вельмі усталяванай ваеннай традыцыі, але ж больш там вельмі разброты шатання, што б мы зараз назвалі. Але ж так, армія Страхановых, яна ўвогуле такая сама асабовая, яна не адчытваецца перад дзяржавай, але ж можа якраз проста ісці па дазволу гэтай дзяржавы на ўсход. І вось на чале гэтай арміі устае такі чалавек, як Ермак Тимофеевич. Гэты чалавек, ён насамрэч з цікавай сітуацыі апынуўся ў гэтай арміі, бо як бы ён быў крыміналістам, прыступнікаў, які там забіваў людзей і рабіў іншыя не вельмі прыкольныя рэчы. Таму ён увогуле быў пад шыбеніцай, але ж яму адзін дзень даходзіць такая прапанова, што калі ласка, Ермак, ты можаш стаць на шлях гэтых людзей і пайсці ў невядомыя землі, у якіх ніколі раней мы не былі ніхто вось са славянаў. Ты маеш вось пайсці ў сібірскае ханства, началі з гэтымі казакамі і пабіць там усіх, хто там есть, і прынесці нам вось куркі, падаткі, каб мы потым адплацілі Івану IV, які даў нам загад, і каб ты нам, Страхановым, таксама аддаў падатак. Або ты можаш зараз ісці пад шыбеніцу, як бы у цябе ёсць выбар. Так, у Сібіры небяспечна, але ж якая твоя альтэрнатыва? Таму як бы гонар ці смерць. Як бы Ермак выбірае, так бы мовіць, гонар. Зараз не літаральна гонар, але ж як бы частка такога выразу. І таму так, у нас фармуюцца такі ЧВК Ермак, які ідзе на ўсход. І таму так, в 1582 годзе прыкладна 10 000 або 1500 чалавек ідзе на ўсход. Гэта они з'яўляюцца дзяржаўнай арміяй,
гэта не армія, яна так ідзе пад сцягамі дзяржавы, ідзе пад сцягамі маскоўскае царства, але ж іх дзеянні цалкам фінансіруюцца не з дзяржаўнай казны, але ж з кішэняў страгановых, то есть з кішэні учаснікам. Таму яны фактычна, фармальна не з'яўляюцца дзяржаўнай арміяй, але ж яны вядуць знешнюю палітыку, што было вельмі нетыпічна для тых часоў, і нетыпічна зараз. Таму так. Першая фаза. 1583 годзе ідуць на ўсход. Яны пераходзяць Урал, выходзяць у Сібір. У іх ёсць вельмі вялікая перавага. У мясцовых людзей няма зноў жа Стрэльбаў, а ў іх ёсць. ёсць досыць степных баёў, бо гэта не гэта гэта учорашнія сяляне, але ж гэта учорашнія сяляне, якія кожны дзень жылі ва ўмовах блізкіх да, каб да сябе ў любой момант смог прыйсці татарын, сказаць і цябе забраць і прывезці ў Канстантынополь, каб цябе прадалі ў рабства. Таму так, гэтыя людзі, якія заўсёды жылі у вялікай напругі кожны дзень, якія могуць у любы момант дастаць стрэльбу і страляць у людзей. Гэта людзі ваяўнічыя, якія могуць змагацца і змагацца эфектыўна. У іх ёсць ваенны досвед з кажнадзённага жыцця. Яны могуць сябе забяспечваць. Ім не трэба дасылаць нейкія абозы з ежай. Яны самі сябе будуць забяспечваць на гэтых новых тэрыторыях. І таму так, супраць них Моцай Кучума. Вось гэта хана Кучума, які адмовіўся плаціць даніну маскоўскаму царству. І вось зараз ён за гэта, плаціць кошт. І таму так, у першай фазе Ермак, ён прорываецца, вось пераходзіць праз Сібір, і ён бярэ нават сталіцу Кашлык. Ён рабуе, дэманструе моц вось гэтым плямёнам, і таму нават выганяе адсюль хана Кучума. І таксама, акрамя гэтага, заснуе там пару пунктаў, бо зноў жа трэба усталяваць тут пункты збора пушніны, бо кошт аперацыі спецыяльнай, кошты аперацыі трэба вось неяк аплаціць гэтаму чувака. Акрамя, і ўсё, здаецца, крута, мы узялі сталіцу цудоўна, хан Кучум разбіт, ён сыходзіць. Вельмі крута. Але хан Кучум перагрупуецца і наносіць, імперыя наносіць, хан Кучум наносіць адказны удар. Ён бярэ Ермака пры адным бойкі вельмі незручнае становішча, і Ермака забівае. Так, і таму першая экспедыцыя, яна, здаецца, узяла Кашлык, здаецца, аснавала пару гарадзішчаў, але ж кіроўцах гэтай экспедыцыі забіваюць. Але ж, здаецца, акупілі, здаецца, скурак, які, каб забяспечыць пакрыццё аперацыі, здабылі. Але ж першая папытка гэтая, не трыумф, забілі Ермака, гэта была такой крававай авантюрай з вялікімі згубамі. Але Масква ўжо ўцянута ў гэтую вайну праз асабовых твараў, але ж яна ўцянута. Нельга адступаць, нельга Ермака забілі, ўсё, мы здаемся. Не, трэба даводзіць справу да канца. Страгановым трэба канчаткова купіць сваю аперацыю і здабыць вялікі профіт на гэтых скурках. Таму так, збіраюцца новыя атрады з казакоў, ўжо з людзей, якія вельмі эфектыўна могуць ваяваць у гэтых непрыемных становішчах. Бо калі б сюды дзяржава даслала сапраўдную дзяржаўную армію, то яе трэба было снабжаць. Гэта было б вельмі не крута, таму што ў гэтых тэрыторыях вельмі дрэнна, няма сеткі дарогу, вельмі ўвогуле нейкая жах з лагістыкай, таму моц аб дзяржаву хутчэй бы вельмі моцна пацёрла недахоп ежы і недахоп маралі, чым тыя ж моцы хана Кучума. Але ж у казакоў такой праблемы няма. Яны знаходзяць месца, дзе здабыць ежу, знаходзяць таксама сродкі, як у мясцовых таксама абабраць, і не толькі страгановым аддаць скуркі, але ж і самім узяць скуркі і потым на гэтыя скуркі сябе там набыць добрую хату. Але ж так, пачынаецца другая фаза. Падтрымка болей сістэмная, ўжо не 1500 чалавек, а трошкі больш. І трэба
справу до конца давесці. І дык вось засноўваюцца новыя гарады. Ну, вельмі часта на месцах старых у сібірскіх гарадоў. Напрыклад, на месцы такога сібірскага горада, як Чынгітура, засноўваецца такі горад, я думаю, вы чулі, Тюмень. Таксама засноўваецца горад як Тобольск. І гэтыя горады, яны становяцца такімі плацдармамі для сістэмнай экспансіі, якая будзе праходзіць потым. Кучум, ён яшчэ супраціўляецца. Ён як бы вядзе спачатку адкрытыя як бы перагруповныя адказныя ўдары, потым ён пераходзіць у партызаншыну, як бы зводзіць казацкія паязды з рэльсаў. Але ж, ну, відавочна, што ён не можа перамагчы. Не можа ён так, на яго баку там мясцовыя плямёны, там некалькі тысяч чалавек, але ж у іх няма стрэльбу, у іх няма тактык. Вось больш вялікая частка яго салдатаў, яны як бы толькі сёння ў руках трымаюць зброю. А казакі, яны людзі вельмі усведамлёныя ў гэтых справах. Гэтыя людзі, якіх ёсць досвед у гэтых справах. Таму ён змагаецца, але ж ён сыходзіць у стэпы. Ён якраз сыходзіць у Нагайскую арду. Гэта арда на поўначы Каспійскага мора. Вось, сюды вось. У тым жа часам Масква канчаткова далучае да сябе сібірскі каганат і судносна за ім паўночнай тэрыторыі даннікаў, які ён кантраляваў. Ну ўжо, калі тут вось цікава паказана зафарбоўка, як бы гэта не тое самае, як мы зараз пакажам зафарбоўку. Тут як бы няма адміністратыўных нейкіх акругоў, цэнтраў няма, вось цэнтралізаваны збора падатку, але ж просто адсюль вядуцца, ну як бы вось адсюль менавіта збіраецца шкуркі у гэты Тобольск і потым дасылаецца ў Маскву. Але ж хан Кучум сыходзіць. Масква далучае яго дзяржаву. Стаецца, вось ён пару гадоў таму быў ханам. Ён як бы бадаўся самой Масквой. Але ж ён прайграў. Таму так, Кучум яшчэ мае планы нанесці адказныя ўдары. Ён думае, ён як бы у казахскіх, у стэпах Нагайскай арды, ён яшчэ плануе вернуцца назад, працягнуць барацьбу супраць Масквы. Але ж час так і не дадыходзіць. Нават напрыканцы яго жыцця яму даходзіць ліст ад Масквы, дзе напісана, што калі ласка, хан Кучум, мы як бы так фармальна гэты канфлікт і не скончылі. Можаш, калі ласка, падысці да нас у Маскву, як бы бяспечнасць, як бы зуб даем, гарантуем. Ты, калі ласка, да нас толькі Маскву прыйдзі, і там ты вось ажно з нашым царом усё абмяркуеш. Але ж хан Кучум на гэта не вядзецца. Ён не верыць гэтаму. І ў выніку яго дзяржава падпарадкаваная Маскоўская імперыя, але ён сам не падпарадкаваны. І вось тут, сапраўды, з гэтага паходу Ермака і пачынаецца расійская каланізацыя Сібіры. Яна пачынаецца не з нуля. Да гэтага была уключэнне ў вялікую еўразійскую сістэму, да гэта былі калоніі Новгарада, да гэта была Русь Залеская. Але ж менавіта з гэтага пахода, які арганізаваны не дзяржаўнымі войскамі, не місіянерамі, не з перасяленцаў, але ж менавіта з-за частнай ініцыятывы, з ЧВК Ермак, вось гэты паход, які ажыццяўляўся людзьмі вось з памежжа, якраз са стэпаў, ён, які дзейнічалі дзеля дабычы, дзеля як бы асабовага профіту, бо як бы у іх так была авантура вельмі небяспечная, але ж вельмі прыбытная. Так, увогуле Астрагановы атрымалі нейкі астранамічны профіт, таму што яны атрымалі тэрыторыі, долучылі да Масквы, якія прыносілі нейкія касмічныя грашыма. Таму што скуркі на еўрапейскіх рынках яны вельмі былі дарагія. І Астрагановы, казакі ім прынеслі шмат скурак, таксама сябе шмат аставілі, бо ніхто ім не замідаў, напрыклад, мясцовых людзей абіраць, просто прыйсці, стрэльбу на мясцовага паказаць і сказаць мясцовым: калі ласка, калі вы мне зараз пушніну не аддадзіце, я вось яго застралю. І ім прыносілі, і гэта павялічвала профіт. І таму так, гэтая ўся каланізацыя, яна была авантюрай, гвалтам, пушнінай
потым з гэтага ўсяго ішоў працэнт у дзяржаўную казну і зафарбоўка мапы, а ўжо потым сюды прыйдзе дзяржаўнасць і адміністрацыя гэтых земляў. Так, і вось менавіта гэтая мадэль спачатку асабовая ініцыятыва ЧВК, потым ваенны прарыў падпарадкавання мясцовых, потым пабудова фарпосту нейкага, які з'яўляецца цэнтрам збора падаткаў, потым збіранне падаткаў, а ўжо потым анексія. То есть гэта больш нагадвае не еўрапейскую сістэматычную каланізацыю Афрыкі, яна праходзіла ў 19 стагоддзі. Гэта не франтыр амерыканскі, які таксама быў 19-20 стагоддзя. Але ж гэта насамрэч вельмі нагадвае тыя ж экспедыцыі Картэса і Пісара, якія праходзілі ў Амерыцы, дзе проста маленькая група людзей з далёкіх земляў, дзе з'яўляюцца людзі, якія жылі вайной ўсё сваё жыццё. Таксама вялікая частка з іх гэта людзі крымінальныя. Вось, і гэтыя ўсе людзі, яны з-за свайго тэхналагічнага перавагі падпарадкоўваюць велічэзную тэрыторыю з велічэзным насельніцтвам. Але ж з-за таго, што гэтая велічэзная насельніцтва яна не мае адзінай ідэнтычнасці, бо як бы на гэтых тэрыторыях жыве не адзіны народ сібірцы, але ж зноў жа кіруюць імі тюркамі, самі ж гэтыя тэрыторыі фіна-вугорскія, але ж як бы размаўляюць, але ж самі сябе фіна-вугорцамі яны не лічаць, яны вось лічаць, што мы вось адно племя, як бы мы іншае племя. Там, вось мы племя бардак, мы там племя ляпінаў там, і вось іншае ўсякае. То есть яны не асэнсоўваюць сябе як нейкая адзіная супольнасць людзей. Як бы ты для іх прышэдшы каланізатар такі ж сама чужды, чым вось як бы племя, якая жыве за іншай ракой. Так. І таму з-за таго, што гэтыя плямёны яны не могуць кансалідавацца, бо як бы у іх няма нейкіх прычынаў да гэта, як бы мы можам як бы са сваёй калоніі колі сказаць, да што вы, як бы трэба ўсім, як бы было ўсіх як бы мабілізаваць, устаць у адну як бы фалангу і як бы даць гэтым адпор расейцам, не дазволіць Ярмаку нешта рабіць. Але ж, ну, гэта можна гаварыць нам, самі ж у іх не было ніякіх прычын гэта рабіць. Яны не асэнсоўвалі, што потым прыйдзе далей, і яны гэтага не маглі ведаць. Таму так, у выніку у нас пачынаецца гэтая мадэль каланізацыі. Яна пачынаецца менавіта па абразцу іспанскай каланізацыі ў Амерыках. Ні з дзяржаўных фінансаваных экспедыцый, ні засяленняў, але ж менавіта з частных ініцыятыў, якія вельмі шмат разоў суправаджаліся гвалтам і прыніжэннем насельніцтва. Вось гэтая мадэль, яна будзе паўтарацца зноўку і зноўку. І акрамя гэтага, з ліквідацыяй сібірскага ханства Масква насамрэч прыбірае, бачыце, апошнюю дзяржаву, якая была ў гэтым рэгіёне. Усё, як бы больш ніхто не зможа супярэчыць Маскве на дзяржаўным узроўні. Абсалютна ніхто. Там, вось, калі мы да гэтага глядзім, што вось ва ўсёй Сібіры ёсць як бы вось дзяржава Сібір, ну, як бы ёсць у стэпах дзяржавы, але ж як бы ў Таўзе толькі Сібір. Але калі я далучыў Масква, ўсё больш няма ніякіх такіх непасрэдных дзяржавных канкурэнтаў. І акрамя гэтага, вось мы яшчэ бачым цікавую рэч. Вось у нас пачатак 17 стагоддзя, вось мы берам 10 гадоў. Оба. Яшчэ 10 гадоў. Яшчэ 10 гадоў. Оба. Яшчэ 10 гадоў. Што гэта такое ўвогуле? Як? Вось за 50 гадоў прайшлі тэрыторыю ў некалькі тысяч кіламетраў за паўстагоддзя і ўключылі яе ў склад дзяржавы. Гэта ўвогуле што за пакемон такі? Па-першае, трэба сказаць, што вось тут цікава, канешне, ідзе расфарбоўку мапы, дзе як бы і ўключаецца ўся Сібір і берагі паўночнага Арктычнага акіяну, як бы гэта паказваецца такім жа чынам, як, напрыклад, кантроль гэтых усіх тэрыторый, ну, напрыклад, вось з Савецкім звязам у 20 стагоддзі. Але ж гэта было далёка не так. Бо насамрэч непасрэдна кантраляваліся тэрыторыі толькі паўднёвай Сібіры ў той час. Толькі вось кантраляваліся непасрэдна тэрыторыі і адносна дзейнічаў закон, была дзяржава, прысутнічала. Ну, тое, што мы можам назваць тэрыторыяй дзяржавы, вось толькі ў паўднёвай Сібіры, такой тоненькай,
полосачкай, дзе была сетка дзяржаўных пунктаў. Улада таксама распаўсюджвалася на рэкі трошкі, але ж аб ніякіх вось лясных масівах, якія вось уключаліся ў прастранства Масквы, або там паўночных берагоў Арктычнага акіяну, паўночных берагоў, які выходзяць да Арктычнага акіяну, вось усяго гэтага не было. Таму так, трэба заўсёды гэта ўсё я бы штрыхавымі лініямі зафарбоў, бо як бы сюды на гэтай тэрыторыі не пасягала ніякая іншая дзяржава. Фармальна это б я б не ведаю, спытаў у расійскага цара, а ці гэта з'яўляецца Расіяй, ён бы сказаў, так, гэта з'яўляецца Расіяй, але ж непасрэдна Расія гэта не кантралявала. Таму гэта больш як бы паходзіць на кантроль тэрыторыі, якія, ну, напрыклад, у раннім сярэднявеччы, здаецца, яны належаць гэтаму чалавеку, але ж калі ты там зробіш нейкі нядобрую рэч, нейкае преступленне, цябе могуць і не наказаць. Таму так, у выніку таксама. Добра, чаму вось людзі ўсё ж такі як неяк дайшлі да Ціхага акіяну, як нейкі там фарпост усталявалі. І вось пытанне, а як? А вось, па-першае, трэба глядзець на мапу, зноў жа палітычна. Па-першае, тут не было ніякай той жа арганізаванай тэрыторыі вось гэтай дзяржавы, акрамя сібірскага ханства. Тут былі толькі плямёны. Па-другое, трэба разумець, якая колькасць гэтых плямёнаў. Для параўнання, колькасць людзей, якая жыла ў еўрапейскай частцы вось гэтай маскоўскай царства, расійскага царства, яно з'яўлялася 10 мільёнам чалавек. Колькасць людзей, якая жыла ва ўсёй Сібіры, раўнялася, ну, прыкладна 300 000 чалавек. І больш за тое, ну, як без зноў жа, 3% ад маскоўскага насельніцтва, калі параўноўваць. Калі браць больш за тое, гэта ўсе 300 000 чалавек, як мы да гэтага высветлілі, не нейкі адзіны сібірскі этнас, у якіх ёсць адзіны палітычны цэнтр, які мае адзіную сваю свядомасць і як бы які разумее, што калі вось захоплююць нашых браткоў на захадзе, трэба ім ісці дапамагаць. Не, гэта зноў жа, гэта дзясяткі этнасаў, гэта вельмі нізкая шчыльнасць насельніцтва, і гэта як бы адсутнасць нейкай, па-першае, нейкай такой арганізаванай вялікай палітычнасці, каб гэтых усіх людзей мабілізаваць, ну, немагчыма. Бо як бы яны ніколі не ведаюць, што такое мабілізацыя, што гэта значыць такім ставаць у фронтам. І па-другое, зноў жа, не было гэтага фронта, гэта не амерыканскі францір, гэта ўсё вялося па пунёвым паселішчам, якія, ну, проста зараз тут пафарбоўваюць памадкі традыцыйна. Таму, акрамя гэтага, дысбаланс каласальны проста. І таму, калі ты сюды паслаў атрад, тут там 1000 гэтых казакоў, яны якраз такі і могуць прайсці да Ціхага акіяна, бо як бы ім трэба ісці не па ўсім гэтым тэрыторыям зігзагам, не па ўсім ім трэба тут усталёўваць нейкія адміністратыйныя цэнтры, там, суды, спрабуюць уключаць гэта ўсё ў склад дзяржавы, але ж яны проста могуць дайсці да Ціхага акіяну і сказаць, гэта ўсё Сібір. Вось. Тое, што ў паўднёве за тую тропку, якую прайшлі, гэта ўсё Масква. Ну, як бы, хто з імі будзе спрачацца? Толькі гісторыкі. Таму што падаткі не збіраліся. Падаткі збіраліся толькі ў выглядзе пушніны і толькі маленькімі якраз астрагамі, якія тут выбудоўваліся. Таму так. Па-першае, ну добра. І па-другое, тэрыторыю не кантралявалі, а што зрабілі з той тэрыторыі, якую кантралявалі? Як яе ўвогуле ўключалі ў склад дзяржавы? І тут таксама гэта ці яно ўвогуле з'яўлялася ў складзе дзяржавы, і ці ўвогуле гэта была дзяржава або такі сыр'явы прыдатак. Бо гэтая тэрыторыя, яе захоплівалі не людзі ў карпусах, не ў імперскіх мундырах, не каланіяльная адміністрацыя, але ж яе захоплівалі людзі, ну вось, казакі, нерэгулярнымі рэйдамі. Проста гэта былі казачыя атрады, якія ішлі на ўсход, ну таму што яны могуць, таму што ім далі такой загад. Ісці, калі ласка, на ўсход, кожная вось пэўную колькасць кіламетраў стаў нейкі астрог, там аставляе людзей, хай яны збіраюць падатак, а потым па гэтых сеткаў астрагоў, якія ты выбудаваў, па гэтым сеткам фарпастоў, ты назад нам, калі ласка, падатак ссылай у Маскву. І вось яны ідуць, у асноўным, дарэчы, па рэкам, і яны вось выбудовваюць такія фарпосты збору даніны, гэтыя астрогі. Ну, фармальна, так, на мапе гэта паказваецца як тое, напрыклад, як Францыя кантралюе Парыж, так і Расія, Масква кантралюе Сібір.
Але ж фактычна гэта абсалютна не так, бо нават тыя ж фарпасты, якія яны сюды ўсталёўваюць, яны не з'яўляюцца нават цалкам дзяржаўнай тэрыторыяй. Бо Астрог, гэты фарпост, гэта не горад. Тут гэта такое умацаванне, гэта склад, у асноўным зброі і зборнай даніны, гэта пункт збора такой падатка, як ясака, падатак пушніну і кантроль ракі. Просто ніякай сеткі дарогаў, ніякай глыбіннай інтэграцыі, ніякай паўнацэннай там судебнай, адміністратыўнай, палітычнай сістэмы абсалютна не. Просто кантроль Масквы над гэтымі ўсімі тэрыторыямі абмяжоўваўся як кантроль Новгарадам усімі тэрыторыямі на поўначы ў 12 стагоддзі. Гэта проста права збіраць даніну з мясцовых людзей, но просто на тэрыторыі, на якія качэўнікі раней не забягалі. Просто з-за таго, што гэтыя астрогі стаяць зноў жа па вялікім рэкам, пра якія ўсе распавядаў дагэтуль, просто ты можаш сплавіцца па гэтай рэчкі з гэтага астрога на поўнач, сказаць: хвілак, дайце мне ясак, дайце мне даніну пушнінай, прывесці назад у гэты астрог, а потым гэту даніну з астрога выслаць у Маскву. Усё. Больш тут кантроля расейцаў няма. Але ж Масква кантролюе галоўныя рэкі, гэта таксама з'яўляецца вельмі вялізным кантролем. Бо той, хто кантролюе там, напрыклад, ВОП, Енісей або Лену, той кантролюе мех і гандль, якая ідзе па ўсім гэтым шляхам. Суадносна таксама з гэтага гандлю магчыма браць падаткі. Але ж гэта, зноў жа, улада толькі паверхневая. Але ў чым заключалася гэтая улада? А вось менавіта ясак. Адно з галоўных словаў у сібірскай гісторыі, а ў другім тысячагоддзі нашай эры. Вось, што такое ясак? Гэта натуральная даніна мехам. Ці падатак. Вось тут менавіта собаль з'яўляецца галоўным рэсурсам. І зноў жа, у 17 стагоддзі, як мы да гэтага, як у 12, як у сярэднявеччы, як і у позняй антычнасці, менавіта мех гэта такая нафта Сібіры. Казакі, мадэль збора гэтага ясака, яна вельмі простая. Казакі прыходзяць, яны дэманструюць сваім моц мясцовым рабяткам, бяруць у рукі стрэльбу, палююць неба і кажуць, што калі ты мне зараз не аддаш ясак, то наступны выстрел будзе ў ногу або адразу ў голову, як я захачу. Бо на гэтых тэрыторыях зноў жа няма закону, гэтая тэрыторыя не з'яўляецца па сутнасці тэрыторыяй дзяржавы, тэрыторыі Масквы, суадносна законы на гэтую тэрыторыю і тым больш на гэтых людзей, якія тут жывуць, яны не распаўсюджваюцца. Гэтыя людзі разглядаюцца выключна як насельніцтва, якое трэба рабаваць і збіраць пушніну. Нейкіх правоў там, ніякіх там увогуле благ ім даваць не трэба. Просто гэтыя людзі, гэта просто кладавая. Заходзіш, калі там табе трэба, сабраў даніну, яшчэ зайшоў, яшчэ забраў даніну. Просто да іх трэба рэгулярна хадзіць. В умовах, калі табе нічога за гэта не будзе, то ты можаш рабіць все, што загодна. І калі вось гэтае племя не плаціць цябе ясак, у цябе няма абсалютна ніякіх абмежаванняў, што ты можаш зрабіць, каб наказаць гэтае племя. Таму казакі яны робяць увогуле і каральныя экспедыцыі, і яны спальваюць стойбішчы, яны там бяруць закладнікаў, всякіх аманатаў, яны могуць закладнікаў браць і у карательных экспедыцыях, а могуць і закладнікаў браць для гарантыі, што ясак у наступны раз да цябе дойдзе, ты можаш з бонусам. Таксама яны забіваюць людзей там і ўвогуле робяць абсалютныя жахі для гэтых тэрыторый. Зноў жа, гэтыя казакі, тут трэба зрабіць рэмарачку. Вось я зараз буду гаварыць пра вельмі такія недобрыя рэчы, якія рабілі казакі ў гэтых тэрыторыях, і трэба іх абмежаваць, па-першых, казакоў 19 стагоддзя і 20-га, калі сюды сапраўды прыйдзе дзяржава і прыйдуць законы, якія ўжо не будуць рабіць тых жахаў, якія тут рабілі зараз, і іх трэба аддзяліць ад тых жа, напрыклад, казакоў, якія засталіся ў стэпах Украіны, якія потым будуць падымаць паўстанне з Багнанам Хмельніцкім. То есть, калі я зараз гавару, што гэтыя казакі, яны будуць рабіць амаральныя рэчы, я не буду гаварыць, што ўсе казакі яны робяць такія амаральныя рэчы. Ва ўсіх часах, ва ўсіх рэгіёнах казакі былі ўвогуле людзьмі, якія былі здольны за ўсё, што загодна, і ўсё, што загодна рабілі. Не,
Просто менавіта у гэтым рэгіёне, у такіх умовах, дзе не было закона, не было пакаранняў за твае шаласці, ты мог рабіць усё, што захочаш, ну і калі чалавеку даць волю, і калі твае негатыўныя дзеянні ўзнагароджваюцца тым, што табе прыносіць больш скурак і ў цябе больш профіта, ты будзеш рабіць гэтыя рана ці позна амаральныя дзеянні, каб табе прынасілі больш скурак. Бо хто цябе супыніць? Таму так. І акрамя ж гэтага, дарэчы, сюды Прыходзяць прамышленнікі, такі клас людзей. Гэтыя людзі вось проста сюды прыходзяць, не, гэта не прамышленнікі, гэта мясцовыя людзі. А прамышленнікі гэта хто? Гэта, напрыклад, сяляне, якія прыходзяць з той жа еўрапейскай часткі Расіі. Па гэтых сетках астрогаў яны сюды паходзяць, таму што была выбудана сетка астрогаў у паўднёвай Сібіры, з іх, дарэчы, потым вырастуць і гарады паўднёвай Сібіры, дзеля таго, каб па ім, каб пунктик за пунктикам сюды сабіралася пушніна. Бо чым больш кавалачку ступенечак у гэтым лесвічкі перадачы ясака назад у Маскву, тым больш верагодна, што ён прыйдзе, потому што менш прасторы між дзяржаўнымі пунктамі, тым менш часу табе патрэбна марнаваць на тых тэрыторыях, якія фактычна не з'яўляюцца тэрыторыямі дзяржавы, што нармалёва. Таму вось, акрамя гэтага, сюды ідуць па гэтай прамышленнікі, то есть гэтыя сяляне, яны слухаюць, што ўвогуле бачылі, там у Сібіры можна так ражыць, Ну сапраўды, калі ў цябе ёсць манаполія на скуркі, то гэта ўвогуле вельмі крута. так, і Просто ты можаш туды прыйсці, зноў жа, там, таксама зараз рэкламуюць нейкія схемкі, тыпу ўвогуле, там, $2000 у тыдзень, там, праца мечты, калі ласка, там, пішыце вось сюды, вось. Так ім таксама распавядалі пра Сібір, яны збіраліся, калі ў цябе там у асабістым жыцці не вельмі добра, то ты збіраешся і ідзеш на ўсход, бо што цябе яшчэ рабіць? Або там, калі ты вельмі амбіцыёзны, таксама звычайны селянін, прадаў хату, купіў шаблю, купіў стрэльбу, запасся ежы і пайшоў на ўсход. У астрогах начуеш, зноў жа, нейкую ежу бярэш, таму гэта не вельмі дзікая тэрыторыя, якую раней казакі асвойвалі. Яны ўжо выбудавалі астрогі, у табе ўжо ёсць трошкі такая лягчэйшая сістэма, каб ісці на ўсход. І вось гэтыя прамышленнікі сюды ходзяць, яны таксама ўжо самі пачынаюць збіраць скуркі. У кагосьці атрымоўваюцца, а ў кагосьці не атрымоўваецца. Хтосьці сам здабывае мех і потым на ім разжываецца, а хтосьці прагарэў і ўвогуле ён застаўся ні з чым. Назад не вернешся, у Еўропе нічога не засталася. Таму трэба жыць тут. І ты бачыш, што робіць казак, ён проста бярэ закладніка, кажа, некалі ласка праз тыдзень вось столькі скурак дайце, і потым яму мясцовыя даюць скурак. І ты паўтараеш за ім, прыходзіш да іншага племені, у іх там не ведаю, дзіцё жанчыну береш і кажаш, што калі ласка, калі вы вось мне не аддадзіце скуркі, то я іх заб'ю праз тыдзень. І цябе прыносяць, і ты разжываешся. І на гэта глядзяць іншыя прамышленнікі, якія думаеце, а што я буду 8 гадзін увогуле бегаць па гэтай тайзе, у гэтым холадзе, за гэтымі маленькімі сабалямі-вавёрачкамі і на гэта ўвогуле сваё жыццё марнаваць? Калі я магу гэтымі ж самымі рэчамі вымушыць працаваць мясцовых за нічога, за тое, што я буду дзяржаць іх жонку і дзяцей на мушцы. Думайце самі, што выбіралі людзі, што было лягчэй. Таму так, акрамя такога дзяржаўнага чмырэння мясцовых людзей, дзяржаўнага тэрора мясцовых людзей, яшчэ іх пачынаюць кашмарыць прамышленнікі, менавіта асабовыя твары, якія сюды прыходзяць і кажуць мясцовым людзям, калі ласка, дайце нам яшчэ паверх таго ясака, што вы плаціце, даніну, або інакш я вас заб'ю. І ўвогуле гэты збор ясака ніяк не кантраляваўся. Масква ўвогуле ніяк не думала аб тым, што ці утульна сябе адчуваюць мясцовыя людзі, калі там да іх прыходзяць казакі, ці нам патрэбна ўводзіць рэгуляцыю, што там на адзін чалавек там не можа збіраць больш каштоўнасці скурак, чым гэтая норма, таму што нам трэба супакоіцца аб тым, каб ён там не перапрацаваў, каб яго там было час дзеля таго, каб ён сам для сябе ежу здабываў. Не, па-першае, гуманізм рэч на той час вельмі дзіўная, па-другое, а ці ўвогуле тое Маскве надо. І весяляцца там людзі, і весяляцца. Увогуле, гэтай тэрыторыі там жывуць не нашы людзі, там жывуць людзі нейкія неразумелыя,
І таму яны як бы не хрысціяне, яны не славяне, таму рабіць з імі можна ўсё, што захочаш. Ніхто не будзе ўвогуле чурацца гэтага, ніхто не будзе ўзмушчацца, таму чаму не, хай робяць. Таму так, на гэтых тэрыторыях пачынаецца дзікі ўсход. Я вось так люблю гэта называць. Бо як бы на гэтых тэрыторыях няма закону, няма рэгуляцыі зверху. Ну ўжо закон з'яўляецца тады, калі сюды сапраўды прыходзіць дзяржава, калі сюды прыходзяць нейкія інстытуцыі, якія забараняюць людзям рабіць тое, якія абмяжоўваюць іх дзеянні, якія якраз такі і гавораць людзям, што нельга забіваць людзей, нават ці яны мясцовыя, немясцовыя, славяне або фінавугры, або тунгусы. Нельга гэта ўсё рабіць. Інстытуцыі прыходзяць, калі сюды пачынаюць прыходзіць перасяленцы. Сюды ж яны толькі будуць прыхадзіць у асноўным у 18 стагоддзі і пазней. Але зараз, у 17 стагоддзі, калі гэтыя тэрыторыі толькі-толькі ўключыліся ў склад маскоўскага царства, яны... Тут няма закону. Таму людзі гэтым карыстаюцца. Таму так, гэтыя тэрыторыі дзікія, гэта тэрыторыя вельмі тут нічога няма, ніякай інфраструктуры, тут як бы ніякай утульнасці няма, але ж і кушы тут вельмі вялікі. Калі ты сапраўды зробіш такую сістэму выжымання з мясцовых людзей гэтых скурак, сістэму эфектыўнага збору ісака, калі ты вось 10 плямёнам свае шаблі надаеш ім па галаве дзеля того, каб яны збіралі табе ісак, то сапраўды праз некалькі гадоў ты будзеш маць столькі скурак, як бы, што ты там можаш увогуле там у рублёўцы купіць там трохкомнатныя кватэры. Чаму не? Як бы таму людзям гэта прывабліва, і яны ідуць вось шукаць лепшае жыццё. Ці гэта падабаецца мясцовым? Мне гэта не падабаецца. І таму насамрэч мясцовы падымаюць бунты. Таму што на гвалт, як бы, на кожны дзень іх супрадзеянне, гаварыў Джейсон Стэтхэм. Фізік такі быў. І таму мясцовыя ў адказ на гвалт, на збор ісака таксама падымаюць паўстанне. Таму так, і мы разумеем, што ў іх ёсць стрэльбы, але іх мала, а нас шмат. Мы можам зараз кансалідавацца, як бы пад уздзеяннем знешняй пагрозы і іх адсюда ввогуле выпнуць. І таму, напрыклад, у 1634 году усталі такія народы Ханты і Мансія. Вось у раёне якраз паўночнага берага заходняй Сібіры, ну і цэнтральнай. Таксама падымаліся тунгусы. У 1628 годзе 1630, напрыклад, у раёне Енісея супраціўляліся кыргызы. Чаму адкуль кыргызы ў Енісеі, ну як бы зноў жа за вялікіх тюркскіх міграцый, насамрэч першапачатковых карчэўі кіргізаў і арэол іх абітання гэта не сучасная Кыргызія ў сярэдняй Азіі, але ж гэта менавіта Енісей. Гэта на тэрыторыі Енісея існаваў такі вялікі кыргызскі каганат, які там дасягнуў сваю магутнасць у 9 стагоддзі. Пасля яго там як бы яго вялікае ляо вельмі моцна пабіла, але ж кыргызы нікуды не сышлі з Енісея. Так сабе нармалёва жылі кашуніцкім жыццём, але ж чамусьці пасля іх прыйшлі нейкія незразумелыя людзі з захаду і пачалі з іх як бы трэсці нейкія скуркі. Як бы ім гэта вельмі не падабалася, таму енісейскія кыргызы актыўна супраціўляліся. Таксама ў 42 годзе у Краснаярске нападаюць на астрог, які там пабудаваны. Якуты таксама, саха, народ, зноў жа, тюркі лясныя. Яны падымаюцца таксама супраць збору ісака. І таму ў 30-40-е гады вось актыўна якуты паўстаюць супраць маскоўскай улады. Ну не супраць маскоўскай улады, але менавіта супраць тых людзей, якія супраць прамышлennікаў, увогуле супраць гэтай новай мадэлі, якая была накіравана на тое, каб з іх выжымаць гэтай скуркі і не даваць ім займацца сваім традыцыйным ладам жыцця. І, напрыклад, в 42 годзе яны асадзілі астрог у Якуціі. Таксама ўвогуле там таксама і раней яшчэ было ў 10 годзе нападалі там на астрог Тары. І ўвогуле амаль што кожны народ у Сібіры пасля там года ці два збору ісака яму гэтае жыццё ўвогуле не падабалася, ён падымаў паўстанне. Але ж нават калі яны спалілі гэты астрог, нават калі яны ўзялі, вестка аб гэтым даходзіла ў Маскву,
або да вось частнай групоўкі, якія ўсім гэтым займалася, яны як бы адраджалі ў гэты раён паслаць карательныя всякія атрады, якія са сваёй задачай справляліся досыць эфектыўна. Таму так, нават калі паўстанне было паспяховым першую чаргу, яно амаль што заўсёды падаўлялася, бо племена заўсёды яны былі не агульныя, яны не малі адзінай каардынацыі, яны былі вельмі малалічныя, бо зноў жа 300 000 супраць 10 мільёнаў. І акрамя гэтага быў яшчэ такі вялікі фактар, які зноў жа нас адсылае паралелямі на дзікі захад, бо у нас былі хваробы. Так, такі небачны фактар. Сібір, насамрэч, яна не была такой вельмі моцна ізаляванай ад усяго еўразійска-афрыканскага эпідэміялагічнага катла, як, напрыклад, была ж тая Паўночная Амерыка. Яна там не ізалявалася 12 год таму і развялася сама сабой. Не, зноў жа, як мы памятаем, былі гандлёвыя шляхі, суадносна нейкія балячкі, быў абмен нейкімі балячкамі між Азіяй, Еўропай і Сібірыю. Але ж ён не быў настолькі шчыльным, бо кантакты, па-першае, маленькая шчыльнасць насельніцтва, яна нават калі там адно племя падхоплівае балячку, а з Азіі астатняй, то яно вельмі моцна не распаўсюджваецца, бо няма вялікіх цэнтраў скапленняў людзей, суадносна усе вельмі шмат не балеюць. З-за гэтага, з-за таго, што плямёны за сваёй маленькай шчыльнасць насельніцтва не вельмі былі моцна прыстасаваны дзеля таго, каб усім целенакіравана перабліваць гэтымі балячкамі. Акрамя гэтага, не ўсе балячкі проста дахадзілі дасюль, бо не кожны чалавек з Еўропы не хацеў тавары з Сібіры, і не кожны там сібірац тавару з Партугаліі хацеў, таму ўсе балячкі ў Сібіры не было, і ўсіх балячак Сібіры з Еўропы не было, бо кантакт быў, гандаль быў, але ж ён быў не настолькі інтэнсіўны, як, напрыклад, той жа гандаль з Кітаем. Таму так, пасля прыхода маскавітаў сюды, напрыклад, такія спадары, як, бачыце, воспа, корь, халера, яны наносяць катастрафічна проста удар па насельніцтву. У некаторых рэгіёнаў, напрыклад, сярод тунгусаў, венкаў, якутаў, згубы ад гэтых хваробаў маглі дасягаць ад 50 до 70% увогуле. Гэта катастрафічна, 50-70% увогуле катастрафічна зніжае насельніцтва гэтых рэгіёнаў, падрывае суадносна баяздольнасць. Калі у цябе ўсе перахварэлі, то ты не можаш усім кансалідавацца. Вось у цябе раней было 10 сяброў, з якімі ты мог там узяць свае лукі, коп'і, там выгнаць гэтага казака на агла, які да вас там прыходзіць кожны тыдзень. Зараз з тваіх 10 браткоў засталіся толькі 2. І у яго стрэльба. Што зробіш то? І гэта таксама парушае сацыяльныя структуры да гэтага. Вось ты раней жыў у грамадстве, быў шчыльным, але ж зараз твои браты, бацькі памерлі, і гэта вельмі таксама моцна на цябе адпечатваецца псіхалагічна. Бо вы уявіце, што вы зараз 7 людзей з 10, каго вы ведаеце, проста 70% усіх вашых знаёмых людзей, якія вы бачылі на вуліцу, увогуле усіх 70% людзей, якія вы ведаеце, іх проста не стане, застаецца толькі 30. Проста уявіце, наколькі гэта будзе моцны удар псіхалагічны, эмацыйны на вас. Просто, што вы будзеце аб гэтым думаць, у вас узнікае пытанне, чаму вось гэтыя цікавыя людзі з захаду прыйшлі, чаму яны ад нас патрабуюць і чаму разам з імі памерлі мае ўсе сябры. А можа гэта так і трэба? Можа гэта пакаранне ад нябесных моцаў на нас? А што мы тады зрабілі? Увогуле, чаму? Ці прыходзіць нейкі калапс і канец нашай культуры? Ці гэта ўвогуле апошнія дні? Таму так, нейкія такія фаталістычныя думкі і ідэі ўзнікаюць у тых грамадствах, які яшчэ больш падрываюць баяздольнасць. Таму так, увогуле зламілі, акрамя стрэльбаў, яшчэ і хваробы, гэта ўсё насельніцтва. І так, суадносна всякіх навалачак з кор'ю, бялізны з кор'ю, думаю, падобныя гісторыі таксама тут былі. Таму так, няма адзінай рэлігіі, няма адзінай палітыкі, няма адзінага фронта супраціўлення. І гэта накладаючыся на тое, што нізкая шчыльнасць насельніцтва, нізкая агульная каардынацыя
нізкае насельніцтва ўвогуле, якое яшчэ больш пакасіла ўсе гэтыя 300 чалавек, ім яшчэ стала на 70% ніжэй, і ўвогуле гэта ўсё просто цалкам выключае усе здольнасці рэгіёна як неяк даць адпор. І то дзякуючы гэтаму казацкі атрад у 500 чалавек такі змог падпарадкаваць рэгіён з насельніцтвам некалькі тысяч і вымушыць іх плаціць дань. Таму вось дзікі ўсход. Але ж акрамя такога першай хвалі казакоў, якія сюды прыходзілі, рабілі жахі, амаральныя дзеянні, рабілі гвалт з мэтай выцягнення рэсурсу з мясцовых людзей. Прыходзіць яшчэ і іншая хваля, другая, засяленне гэтых тэрыторый. Бо як бы акрамя пасля некалькіх там дзесяцігоддзяў, калі ўжо гэтая тэрыторыя пабыла ў складзе дзяржавы, якая насамрэч і зрабіла маскоўскія царствы як бы маскоўскай імперыяй, расійскай імперыяй. Бо як бы што гэта за імперыя без калоній? Ну, так, насамрэч трэба адрозніваць, што значыць такое імперыя. Калі што, у нас вось на момант 26 года у свеце ёсць толькі адна дзяржава імперыя, яна называецца Японія, бо у галаве яе стаіць імператар. І калі мы гаварым кананістычна, то імперыя гэта чалавек, гэта дзяржава, на чале якой стаіць імператар, а не што іншае. Але таксама яшчэ ёсць і другі тэрмін імперыі, які як бы вельмі часта слышыце там у палітычных навінах ці проста ў палітыцы, ці нават у гісторыі. Гэта імперыя, гэта дзяржава, якая падтрымліваецца, па-першае, экспансіянісцкіх ідэй, а па-другое, таксама ідэя, што ў дзяржавы ёсць два тыпы падпарадкаваных земляў. Гэта, па-першае, ядро, гэта менавіта землі дзяржавы, па-другое, перыферыя, калоніі, то есть калоніі, метраполія, ядро і перыферыя. То есть як бы ёсць землі, адкуль выцягваюцца рэсурсы, ёсць землі, адкуль дзяржава забірае, і ёсць землі, на якіх дзяржава, наадварот, гэтыя забраныя рэсурсы перараспрадзяляе, перанакіроўвае. Таму так, вось, таксама гэты тып эканомікі, ён таксама характарызуе імперыю, бо яго як бы будуць практыкаваць і брытанская імперыя, і французская, і вось як бы, і як бы зараз, калі там пакапацца, то нават у сучасным свеце мы можам знайсці такія дзяржавы, якія называць імперыяй можна па такому прынцыпу. Дык вось, сюды прыходзіць, Сібір зрабіла Маскву імперыяй суадносна Расіяй. Ну, калі так вобразна гаварыць. І акрамя гэтага, на гэтай тэрыторыі таксама прыходзяць пасяленцы ўжо, як і ў Паўночную Амерыку. Бо як бы яны слышаць, што акрамя таго, што здесь можна мясцовых людзей кашмарыць, тутэйшых, то і таксама тут ёсць, асабліва ў паўднёвай Сібіры, нейкія землі, у якіх можна сапраўды жыць, будаваць хаты, як бы ты не крыміналіст, там, не казак, не нейкі там палітычна няўгодны чалавек, але ж ты проста сюды прыйшоў дзеля того, каб пачаць новае жыццё. Ну проста не падабалася тебе твоё старае жыццё, там дзесьці пад Твер'ю, або там пад Калугай. Ну ты проста сабраў рэчы і зноў жа па сетцы астрогаў, там з нейкай агульнасцю людзей, бо як бы разам ідці бяспечней, весялее, ідзеш на ўсход, шукаць лепшае жыццё ў гэтай новай зямлі Сібіры. І ты яго там знаходзіш. Ты вось селішся каля астрогу, і вось ужо астрогі гэта не проста пункты збору ісака, але ж тут таксама пачынаюць жыць людзі, і гэтыя людзі, яны не казакі, яны не нацелены дзеля того, каб збіраць рэсурсы і накіраваць іх масту, але нацелены на тое, каб тут жыць, і каб тут жылі людзі, якія будуць пасля іх. Акрамя гэтага, дарэчы, тут закладваецца такая вялікая традыцыя, якая будзе практыкавацца яшчэ наступныя 3 стагоддзі. Гэта традыцыя ссылкі Масквой няўгодных ёй палітычных людзей у Сібір. Бо як бы, зноў жа, чаму Сібір, чаму як бы нішто іншае? Па-першае, як бы, ну заўсёды ў дзяржаве ёсць нейкі пласт людзей, якой дзяржаве не вельмі такі моцна падабаецца, якіх патрэбна неяк нейтралізаваць. Як бы гэта можа быць палітычны канкурэнт, або там ты захапіў новыя тэрыторыі, там засталася, напрыклад, мясцовая шляхта, з якой трэба штосьці рабіць, якая табе не вельмі моцна любіць. І так вось, калі ты ўсіх там парастраляеш, усіх на шыбіцу павесіш, то гэта вельмі будзе не крута выглядаць, як і ва ўнутранай палітыцы, на цябе будуць вельмі вялікія пытанні як да ўладара, нешто можа ўвогуле вельмі недобра скончыцца для цябе, так і з пункту гледжання знешняй палітыкі, як бы калі на цябе проста будзе зноў жа глядзець дзяржавы, як там на нейкага ўвогуле
паехаўшага, бо як бы вы бачылі, там чалавек там як бы забіў там вялікі адсотак свайго насельніцтва, просто штука такое. Нельга забіваць сваіх грамадзян, нават калі яны табе не падабаюць. Ну як бы да гэтага прыйдуць толькі ў 20 стагоддзі, пакуль што не зараз, ініцыятыва не разблакаваная. І як бы таксама пакінуць іх проста жыць і як бы зачыніць вочы на гэта, ну таксама не вельмі прыкольна. А можна іх не забіваць, але ж зрабіць так, каб яны не мазолілі табе вочы, каб яны ўвогуле не ўплывалі і не заміналі табе рабіць справы. Можна іх проста ўзяць, сказаць пакую рэчы і выпнуць іх далёка проста ў тую землю, якую ўвогуле яны табе не будуць дакуджаць. І ты іх проста не будзеш нават выпінаць у іншай дзяржавы, бо як бы іншым дзяржавам можа будуць і не трэба твае дысідэнты, ты іх можаш не выпінаць у дзікія землі, але ж ты можаш выпінаць іх у землі, які з'яўляюцца, ну як бы дзесьці дэ юра твоей тэрыторыі, дэ-факто, там нічога няма, як бы там ім і самае месца проста. Там можна жыць, вось бачыш, там ужо ёсць перасяленцы, там ёсць нейкая база, вось ідзі, збірай рэчы, калі ласка, каб я табе ў еўрапейскай як бы часткі маскоўскай імперыі ўвогуле ніколі табе не бачыў. Всё, пакуль. Як бы, ну і людзі збіраюцца і сапраўды як бы едуць, асабліва там пасля нават падзелу Рэч Паспалітай, пасля там захопу там Смаленску, Полацку, быў там вялікі пласт людзей у захопленых тэрыторыях маскоўскай імперыі, які ёй не падавалося, якраз шмат каго з іх яны высялялі ў Сібір. І рабіць гэта будуць не толькі ў 17 стагоддзі, але ж і ў 18, і ў 19, асабліва развядуцца ў 20-х гадах, у 20 стагоддзі. Дык вось, таму калі раней гэтай тэрыторыі дзяржава не кантралявала, то зараз яна кантраляваць іх пачынае, бо сюды прыходзяць людзі, якія, ну, фактычна являюцца яе грамадзянамі. Бо як, ну, я зараз кажу грамадзяне, гэта такі вельмі громкая назва, гэта значыць, што людзі, якія могуць уплываць на палітыку дзяржавы. Не, яны былі проста сялянамі, але што я маю на ўвазе тут па словам грамадзяне, гэта людзі, у якіх ёсць нейкія правы ў твоёй дзяржаве, у якіх ёсць нават правы, ёсць нейкія законы, якія на іх распаўсюджаны. То есть, напрыклад, у іх яны не могуць проста забіваць, і іх таксама нельга проста забіваць. Яны маюць плаціць нейкі фіксаваны падатак, іх нельга кашмарыць. І таму табе трэба на гэтых новых тэрыторыях, дзе жывуць гэтыя людзі, дысідэнты або там проста перасяленцы, будаваць нейкую сістэму інстытуцый, якіх тут раней не было. І ты пачынаеш іх будаваць. Тут пачынаюцца там нейкія суды, распаўсюджваюцца нейкія законы на гэтай тэрыторыі. І вось калі раней тут была тэрыторыя, дзе ўвогуле не працавалі ніякія законы, сцяг быў, законаў не было, то зараз сітуацыя мяняецца. А строгі пачынаюць абрастаць вёсачкамі, у якіх жывуць людзі, якія жывуць па законам. І тэрыторыя пачынаецца сапраўды кантралявацца дзяржавай. Ну, як бы, і акрамя гэтага, дарэчы, гэта, вось, калі мы да гэтага рабілі паралелі з там афрыканскай каланізацыяй, там, з каланізацыяй Іспаніі Новага Свету, там, з каланізацыяй Амерыкі таксама Новага Свету, то зараз я, вот, як бы, гэта не сітуацыя высылкі няўгодных людзей кудысьці падалей, каб яны цябе не турбавалі, мы можам таксама знайсці паралель. Гэта Аўстралія, як туды менавіта ссылала Брытанія. Ну, Сібір, яна не цалкам пабудаваная на, як бы, сыльных, як тая ж Аўстралія, але ж так, вялікі, просто велічэзны адсотак Сібіры менавіта пабудаваны, і склад іх людзей таксама з, ну, сюды прышедшых, з тых людзей, якія менавіта былі сыльныя. Так. Дык вось, і Сібір менавіта становіцца месцам ссылкі, прасторы утылізацыі праблем насельніцтва, але ж у той жа час тут з'яўляецца нейкі франтыр. Калі да гэтага франтыру не было, калі да гэтага проста была задача прайсці як магчыма далей па ўсходняй, на поўнач увогуле нідзе не цікава, і сабраць як можна больш курак, суадносна як бы былі як бы такія фактычныя суперніцтвы, як бы хто больш эфектыўней будзе кашмарыць насельніцтва, каб яны давалі больш курак, то зараз сюды ідуць людзі, якія сапраўды маюць нейкія планы на засяленне новых тэрыторый. Таму вось з'яўляецца нейкі фронты. Но зноў жа, гэта не фронтавая, гэта не лінія, якая была ў З'яднаных Штатах. Бо ў З'яднаных Штатаў была зямля, якая цалкам уся была амаль што прыгодная для земляробства. Як мы памятаем, толькі паўднёвы маленькі кавалачак Сібіры прыгодна. Тайга ў Сібіры, ну там
не будуць жыць вельмі моцна. А ўвогуле паўночны бераг Сібіра насамрэч ён будзе настолькі недаступным да Расіі, што толькі пры савецкім звязі яго нармалёва нанесуць на мапу. Просто уяўляйце сабе, што ўсе гэтыя 300 гадоў, калі мы вось малюем на мапа, што гэта належала расійскай імперыі, ўсе гэтыя 300 гадоў ніводная экспедыцыя не была дасланая дзеля таго, каб проста зразумець, а дзе скончваецца суша, якую ты кантралюеш тут, а дзе пачынаецца акіян. Таму так, гэта шмат гаварыць аб тым, наколькі быў моцны кантроль над всёй Сібір'ю у складзе Масквы. Таму вось, пачынаецца экспансія акрамя ваеннай, акрамя экспансіі Ясака, пачынаецца яшчэ і засяленне гэтых тэрыторый. А разам з гэтым всім прыходзіць сюды і закон. Ну, так. Акрамя гэтага, разам з пасяленцамі прыходзіць сюды і царква праваслаўная. І менавіта яна цікавая, што да гэтага у склад Расіі не ўваходзіла шмат земляў, якія не былі да гэтага хрысціянскія. Тут роль царква прынцыпіяльна другая, чым у той жа еўрапейскай частцы Расіі. Бо тут проста вялікі добры такі склад насельніцтва, які не з'яўляецца хрысціянамі, які ўвогуле пра Хрыста першы раз чуе. А што мы ведаем? Без Хрыста жыцця няма, таму царква адразу ж пачынае місіянерскія мэты, всякія місіі у гэтым рэгіёне, але у яе не вельмі так моцна атрымліваецца, бо дзяржава, у яе няма такой было актыўнай палітыкі, такой абрашчайце праваслав'ю всех. Там калі не будзе праваслаўных, калі ўсе не будуць праваслаўнымі, то гэта будзе ўвогуле не круто. І калі ласка, усе вы становіцеся праваслаўнымі. Таму не, Маскве зноў жа яна не была вельмі абеспакоена аб гэтых усіх тэрыторыях. Усе гэтыя засяленні, усе гэтыя зборы прамышленнікамі, гэта ўсё было асабовай ініцыятывы. Дзяржава, я кантралявала гэтыя тэрыторыі, яна проста збірала з іх падаткі. Усё. Ну і проста раней і пазней толькі ў 19 стагоддзі яна яшчэ фармальна усе гэтыя інстытуты закона яшчэ прыйдзе на гэтую тэрыторыю. Ну так, інстытуты закона яшчэ раней былі ў канцы 17 стагоддзя, але ж потым, калі тут з'явяцца такія вялікія гарады, як зноў жа Хабараўск, Барнаул і Катарынбург, вось калі з'явяцца не проста вёсачкі, прям гарады, якія будуць стаяць на вялікіх такіх рэсурсах, пра гэта пазней, вось тут сюды сапраўды прыйдзе дзяржава і кажа, так, усё гэта трэба зарэгламентаваць і паставіць тут нармалёвую адміністрацыю, якая стаіць у еўрапейскай часткі Расіі. Але ж дагэтуль Масква ніяк не кантралявала так, фактычна. Было не цікава. Цікава было, как суадносна. Больш тэрыторый, больш грашыма, давайце крызакі, калі ласка. Усё гэта да нас захапіце. І ўсё. Таму так, царква яна не атрымлівала тут падтрымкі ад дзяржавы, як, напрыклад, там будзе ў іншых місіянерскіх дзейнасцях. Там, напрыклад, калі там і езуіты, іх будзе, напрыклад, там цэнтралізаваная падтрымка з Ватыкана, каб яны ўсе гэтыя місіі рабілі. Але ж зараз, тут праваслаўная цэрква, яна толькі на сваіх плячымах. Усе робяць місіі, якія яны тут хацяць. І таму яны не вельмі моцна эфектыўна абрашаюць мясцовае насельніцтва. І таму нават зараз на вялікай тэрыторыі, зараз у 21 стагоддзі, на 26 год, на вялікай тэрыторыі Расійскай Федэрацыі мясцовыя сібірскія племёны, яны ўсё яшчэ практыкуюць свой шаманізм або, напрыклад, будызм, які будуць, напрыклад, у бурятаў. І вось з бурятамі таксама там выйдзе цікавая гісторыя пра то, як сюды прыйшлі людзі, якія нічога ўвогуле тут не чакалі, напрыклад, знайшлі тут сістэму пісьмовасці і там, або там сістэму адміністратыўных манастыроў. Пра гэта пазней, калі я буду распавядаць пра 19 стагоддзя. Але ж так, у выніку Масква тут шмат, царква тут шмат вернікаў не дабілася сярод мясцовых людзей. Але таксама у царквы была і тут іншая мэта, акрамя абрашчэння мясцовага насельніцтва, царква ўсё бачыла усе гэтыя зверствы, якія тварылі тут казакі і прамышленнікі. Яны бачылі і проста ўвогуле глаза лезлі на лоб і далей на затылак, што ўвогуле. А як? Вы не можаце
Ну ладно, што тут дзяржавы няма, якая вас паб'е за тое, што вы заб'еце 10 чалавек. Але ж ну як бы ёсць мы, ёсць мараль, ёсць царква, ёсць Христос, вы што робіце? У вас чаму увогуле крыжык на грудзі вісіць? Як так увогуле можна? Нельга як бы проста людзей у закладнікі брасці, каб яны як бы 3/4 свайго працоўных гадзін марнавалі на тое, каб яны збіралі вам ясак. Нельга ссылаць карательныя экспедыцыі проста так, дзеля того, каб іншыя бачылі, што бывае з тымі, хто не плаціць ясак. Ну гэта ўвогуле, вы хто ўвогуле? Вы не хрысціяне, што вы робіце? Таму так, царква яе як бы моцна бамбіла за таго, што за ўсіх гэтых зверстваў, якія тут рабілі такія каланізатары на гэтым дзікім усходзе, але ж ну бамбіла і бамбіла як бы. Вельмі моцнага нейкага рэзультату за гэтага не адбылося. Зверствы супыніліся не калі сюды прыйшла царква, але ж калі сюды прыйшла дзяржава і паставіла рэгуляцыю на збор ясака і як бы зрабіла тут законы фармальныя. Таму так, царква тут як бы было адначасова такі два накірункі. Па-першае, каб уразумець гэтых горе-зборшчыкаў ясака, з гэтых чувака Ермакоў і всякіх астатніх, па-другое, як бы каб звярнуць мясцовае насельніцтва да Хрыста. Ну як бы ні там не атрымалася, ні тут не атрымалася. Але ж цікавы быў досвед увогуле. Таму так. Але ж акрамя гэтага Масква вось як бы сыходзіць далей на ўсход. І вось здараецца тое, чаго Масква ўвогуле нават не чакала. Яна знаходзіць таго ж конкурента у сваёй экспансіі ў гэтым рэгіёне. Здавалася ўсё як бы з таго моманту 16 стагоддзя, калі хан Кучум бежаў на Нагайскую Орду, увогуле тут ніякай канкурэнцыі няма будзе. Як бы і тут па Сібіры можна там ажно там да Марса перці, там калі б як бы між зямлёй і Марсам быў мост у выглядзе Сібіра, то як бы Масква б туды прыйшла першай. Але ж не. З'яўляецца такі новы цікавы супернік ва ўсёй гэтай, таму што Масква даходзіць да Ціхага акіяну, і тут з'яўляецца такі гулец, як імперыя Цин. Яна цэнтралізаваная імперыя, гэта не нейкае там разрозненае племя там з там шчыльнасцю насельніцтва там паўчалавекі на квадратны кіламетр, лишь сапраўды цэнтралізаваная імперыя з вагнестрэльнай зброяй. Попрошу заўважыць, то есть не з пікамі, не з коп'ямі, але ж сапраўды з цэнтралізаванай арміяй і таксама з прэтэнзіямі на гэты ўвесь рэгіён. Таму так, здесь, вось уже здесь скончваецца эпоха лёгкага прадвижэння. Просто здесь з'яўляецца раўны супраціўнік. І вось пачынаецца новая глава, гэта руска-кітайскае суперніцтва, расійска-кітайскае суперніцтва за Дальні ўсход. Бо на адзін і той жа рэгіён пачынаюць маць прэтэнзіі ажно дзве дзяржавы. І вось, імперыя Цин. Чаму Цин? Чаму Цин увогуле сюды палезла? Бо імперыя Цин гэта не зусім кітайская імперыя. Імперыя Цин, яна была заснаваная такімі людзьмі, як джурджэнямі, якія потым ужо сябе называлі манджурамі. Так, гэта менавіта тыя джурджэні, пра якіх я гаварыў вось у першай частцы відэа. Гэта людзі з тунгусы. Яны паходзіць з такога рэгіёна, як Манчжурыя, вось гэта басейн ракі Амур, сучасна ўсе якраз правы рукаўчык Кітая. І вось яны з гэтых месцін прыйшлі сюды, і суадносна яны тут іх лічаць роднымі да сваёй імперыі. І таму вось як бы яны таксама ведаюць, што акрамя гэтых мясцін тунгусы яны жывуць і на поўначы, і вось і каля берагоў Японскага мора, вось трошкі паўночней. Нават яны там чулі, што нейкія венкі там дабягалі ўвогуле вельмі на поўнач. Таму так, басейн ракі Амур, і Кітай імкнецца яго кантраляваць. І вось культурна яны вельмі моцна звязаны з Прыамур'ем, суадносна яны гістарычна укаранены ў паўночнай Сібіры, і захопам Кітая у іх з'яўляецца рэсурс для того, каб усю гэтую паўночную Сібір, всю гэтую паўднёвую Сібір кантраляваць. Яны ствараюць сваю дынастыю, і яны не адмаўляюцца ад сваіх паўночных земляў. І для іх вось ёсць ядро Манчжура, якую трэба кантраляваць. Яны з яго робяць свяшчэннай тэрыторыяй, якую яны як бы забараняюць сюды кітайцам схадзіць, бо як бы кажуць, што як бы выбачайце,
китайцы жывіце ў Кітаі, а манджуры будзе жыць манджуры. Як бы манджуры для манджураў, Скайрым для нордаў. Таму, калі ласка, сюды не ідзіце. А мы будзем кантраляваць ваенна гэтую тэрыторыю. Таксама, акрамя гэтага, Манчжурыя мала прэтэнзій, хацела і такі ўключыла ў свой склад стэпы, бо як бы Кітай ўжо задзяўбаўся, і што яго ўвесь час нападаюць качэўнікі з гэтых паўночных качэў, усё гэты так, сяк, і туды вось і манголы яго захапілі, зараз манчжуры захапілі. Як бы вядома, што калі ты захопліваеш уладу, то першае, што ты робіш, калі ты атрымаў гэтую уладу, ты намагаешся зрабіць так, каб новы чалавек не змог захапіць твою ўладу такім жа прынцыпам, як гэта зрабіў ты. Што гэта значыць, што калі манчжуры прыйшлі з поўначы, у Кітай захапілі яго, яны хацяць зрабіць так, каб ніхто больш не прыйшоў з поўначы і ўжо не змясціў іх. Таму так, ім трэба ліквідаваць небяспеку для Кітая з поўначы, і яны з'яўляюцца сродкі на гэта, таму што ўжо як бы яны не антычныя кітайскай дынастыі, у іх ужо як бы больш развітая пехота, адміністрацыя, людзей больш і магчымасцяў больш. Таму, напрыклад, яны намагаюцца ўключыць у свой склад як мага больш стэпаў, бо гэта са стэпаў сыходзіць небяспека. Таму вось, як бы такія вялікія стэпы, вось плато мангольскае, яны ў сябе яго ўключаюць. Яны ўключаюць вось усё вялікае Преамур'е, Манчжурыю, яны ідуць таксама на ўсход. Яны вось хацяць у свой склад уключыць Алтай, і ў іх як бы ёсць прэтэнзіі таксама на Сіньцзянь, на Тарымскі басейн і на Тыбет. Таму так, увогуле Кітай зноў, як і раней была імперыя Тан, якая там увогуле ішла далёка на ўсход, Кітай зноў у сваёй фазе экспансіі. І імперыя Цін гэтай фазы экспансіі актыўна карыстаецца. І таму так, у яе ёсць прэтэнзіі на Байкал, на Преамур'е і на ўсе ўсходнія еўразійскія стэпы. Бо калі яна пачне іх кантраляваць, імперыі Цін тут патрэбна не ясак, не скуркі, але ж менавіта зрабіць так, каб гэтай тэрыторыі сталі падпарадкаваныя Кітаем, і адсюль набегі на яго ніяк не рабіліся. Каб адсюль нейкае невядомае племя не кансалідавалася і не прыйшло ў Кітай і не захапіла Пекін. Таму так, прычына цікавасці Кітаем гэтым рэгіёнам, яна абсалютна розная і адрозніваецца ад той жа прычыны з боку той жа Масквы. Калі Масква гэта частная ваенная экспедыцыя дзеля таго, каб забраць больш шкурак, пакашмарыць больш насельніцтва і зрабіць больш профіту, то Цін менавіта гэта ўсё робіць з мэтаў палітычных. Як бы Цін трэба нейтралізаваць небяспеку, а каб нейтралізаваць небяспеку, трэба ўключыць землю ў свой склад. І ўключыць землю ў свой склад гэта не проста пабудаваць нейкі астрог і казаць мясцовым, калі ласка, туды аднасіце даніну. Не, гэта менавіта ты будуеш гарнізоны, ты аставляеш там салдат, ты ім зробіш лагістыку, каб яны там не памерлі ад голаду, каб яны там не кашмарылі мясцовае насельніцтва, бо калі ты там сваіх салдат супынішся карміць, бо, па-першае, яны супраць цябе падымуцца, па-другое, яны спачатку будуць вельмі моцна кашмарыць мясцовае насельніцтва, каб ім далі ежу. А мясцовае насельніцтва яно не хоча даваць ежу гарнізону, бо як бы ён увогуле хто? Ён не мясцовы, ён сюды прыйшоў з поўдня, і мы яго карміць не будзем. Таму так, у выніку у цябе супраць цябе падумаецца мясцовае насельніцтва і гарнізон, таму табе трэба яго карміць, а калі ты яго корміш, ты ствараеш нейкую сістэму інфраструктуры і сетку дарог, і суадносна ты ўключаеш гэты рэгіён у твою агульную палітычную прастору, і ты сапраўды пачынаеш тут яго кантраляваць. Не проста ты адсылаеш у свой імператарскі палац скуркі, там 1000 шкурак кожны месяц. Не, ты менавіта кантралюеш гэты рэгіён. Тут працуюць законы, тут ёсць армія, і тут ёсць кантроль. Таму так, кантроль Кітая над тэрыторыямі ў Сібіры абсолютно адрозніваецца менавіта фундаментальна ад таго ж контроля расійскага. І Кітай нават робіць тут сваю асабовую сістэму ваенных гарнізонаў, падраздзяленняў, які кантролююць усе гэтыя тэрыторыі. І таму вось, і менавіта для іх кантраляванне гэтых тэрыторыяў это не проста, а яшчэ там адна тэрыторыя, каб павялічыць наш профіт. Не, гэта менавіта для іх прынцыпіяльна, таму іх больш прычын змагацца за рэгіён, чым у той жа, напрыклад, Расіі. Як гэта потым выльецца. І акрамя ж гэтага, тут проста супаў гістарычны момент, таму што ў адзін і той жа час, неяк магічна проста, канец 17 стагоддзя, дзве маладыя імперыі, расійская і манчжурская кітайская Цін, яны маюць прэтэнзіі на адзін і той жа рэгіён. Яны абодзве на сваім узыходзе, абодзве маладыя, абодзве шукаюць экспансіі новых тэрыторый, і таму яны
сутыкаецца між сабой. А як мы ведаем, на адным троне два цары сядзець не можа. На адной тэрыторыі не можа быць адначасова дзве прэтэнзіі. Заўсёды гэта выліваецца ў добрую бойку. Таму так. Яны сутыкаюцца і лоб у і лоб. І ну і заход, і заўсёды вывад адзін. Вайна. Дык вось. Цэнтр канфлікту ў нас становіцца Амур. Вось зноў жа гэта рэчка Амур, і менавіта басейн вакол яго. Сюды прадвігаецца расейцы праз Прыбайкалле і рэчку Даурыю. І тут у басейне ракі Амур пабудавалі такі горад як Нерчынск. І вось, акрамя гэтага яшчэ пабудавалі такі горад як Албазін. Увогуле стварылі тут такую таксама сетку астрогаў, каб адсюль зноў жа збіраць ясак і ісці назад у Расію. І дык вось, Албазін, кітайцы, калі яго будувалі, яны пабачылі маньчжуры і сказалі: «О, ўсё, гэта ў нашай сферы ўлады. Это так не можа быць, гэта наша тэрыторыя, таму мы не хацім». Таму вось, як вы бачыце, на гэтай гравюры намалявана, што вось маньчжуры, яны ідуць паліць гэты Албазін. І таму ў 1680 годзе армія Цын, яна бярэ Албазін у аблогу і яго спальвае. Казакі, як бы расейцы сыходзяць. У наступны год яны вяртаюцца, і што вы думаеце, яны адбудоўваюць гэтую крэпасць і зноў яе засяляюць. А маньчжуры што? Яны яшчэ раз яе бяруць у аблогу. І таму так, акрамя гэтага, гэта зноў жа стала нейкай такой праверкай рэальнасці для казакоў, таму што яны не чакалі ўвогуле, што такое як нейк здарыцца. Таму так, это ўвогуле нейкі слом ва ўсёй гэтай мадэлі. Гэта вельмі нечакана. Гэта зноў жа не разрозненыя плямёны, не лакальныя саюзы, не паўстанне. Гэта рэгулярная армія, яна арганізаваная, яна дысцыплінаваная, у яе ёсць артылерыя, у яе ёсць абложная тактыка, у яе ёсць цэнтралізаванае кіраванне. Маньчжурская армія, яна можа ваяваць на раўных з Масквой і нават яе перамагаць. Яна сапраўды б'е казакоў. І вось тут маскоўскае царство, яно сапраўды упершыню разумее, што трэба адпусціць. Калі мы зараз пачнем далей з Цын за гэты рэгіён бадацца, за гэты Албазін, то гэта справакуе паўнамаштабную вайну з вельмі крупнай імперыяй. І тут ужо нават не зразумела, хто пераможа, таму што Цын да гэтых усходніх стэпаў бліжэй, чым нам з Масквы дасюль. Таму нашы рэсурсы тут вельмі абмежаваны. Сібір яна яшчэ не інтэгравана. Зноў жа, гэта Сібір, яна толькі часткова кантралюецца. Ужо трошкі лепш, чым у пачатку 17 стагоддзя, але зноў жа таксама не вельмі. Насяленне рэгіёна, яно ўвогуле нічтожна, ну як бы проста вельмі маленькае. Адміністратыўная сістэма слабая і як бы вельмі слаба развітая лагістыка. Таму калі тут сюды прыйдуць маньчжуры са сваёй вялікай арміяй, яны сюды могуць дазволіць паслаць, то ты ўжо сюды сваю вялікую армію не зможаш даслаць, бо як бы тут увогуле лагістыка вельмі дрэнная, бо ты ўсе гэтыя тэрыторыі асваёўваў не рэгулярнай арміяй, а асабовай. І таму сістэма лагістыка, якая аўтаматычна будуецца з рэгулярнай арміі, тут няма, бо гэтыя асабовыя яны самі сабе стваралі умовы для жыцця, не для дзяржавы. Таму так. Да гэтага моманту, дарэчы, астрогі пачынаюць перастаць у гарады, туды прыходзяць пасяленцы і фармуецца больш такая ўстойлівая структура кіравання ў астатняй Сібіры. І тут пачынаецца пераход ад такой фазы драпежнай, ад фазы вымагання рэсурсаў бясконцага, ад фазы дзікага ўсходу да фазы адміністратыўнай і да фазы ўключэння тэрыторыі ў склад сапраўды дзяржавы, а не проста у стан рэсурснага прыдатка. І вайна ў Цын у той момант яна вельмі дарагая, і яна проста не зразумела дзеля чаго. Таму што калі, ну добра, ты нават калі для сябе, калі ты пераможаш, ты можаш гэта для сябе ставіць Прыамур'е і Прыбайкалле. Але што гэта? Ну добра, тэрыторыя, крута, ты мапку пафарбаваў, маладзец. Але ж па-першае, ці можна гэта ўвогуле зрабіць? Якія будуць патэнцыяльныя кошты таго, што ты гэта захопіш? А гэта, ну, разумела, мільёны рублёў і вельмі моцныя страты ў людзях і вельмі нестабільная палітычная сістэма. А што калі ў гэтых жа момант там, не ведаю, ханты і маці можа падумаць паўстанне, якуты, а калі ўсе плямёны ў Сібіры могуць кансалідавацца і адначасова падняць паўстанне, папаліць астрогі, то ўвогуле будзе катастрофа нейкая. А калі ж мы будзем заперты ў Сібіры, а ўвогуле, калі яны паднімуць паўстанне і ту сетку астрогаў знішчаць,
а у нас там застанецца наша армія, такія ж просто сажруць. Жах які будзе. Таму не, увогуле. Гэта вельмі небяспечная авантура. Не зразумела, нават калі мы пераможам, а што нам з гэтага будзе, таму так, патэнцыйныя рызыкі і патэнцыйныя згубы, яны проста кратна даражэй, чым патэнцыйны прыбытак ад усёй гэтай авантюры. Таму так, Масква, яна ідзе на паступкі, яна заключае мірную дамову з Кітаем. Яна заключаецца ў такім горадзе, як Нерчынск. Вось пасля асаду Албазіне стала ясна ўжо в Маскве, што далей або вялікая вайна, якую яна абсалютна не пацяне і яна не зразумела для чаго, або перамовы з Кітаем і спробы дамовы з імі. І таму так, у 1689 годзе у невялікім памежным горадзе Нерчынске збіраюцца две дэлегацыі. У адной з аднаго боку гэта Маскоўскае царства, з іншага імперыя Цын. І вось гэта не стрэча проста двух намеснікаў, але гэта сустрэча двух светаў, якія да гэтага ніяк напрамую адзін з адным не кантактавалі. Да гэтага ніякага дыпламатычнага кантакту вось Русі, ну і як бы Масквы, Расіі з Кітаем не было. Былі косвеныя, зноў жа, праз гэтыя мангольскія орды, якія таксама ўключалі адначасова і Кітай, і Маскву, але ж напрамую да гэтага ніколі не было. І таму так, паслы сустрэліся. Да гэтага гэта ўвогуле першы раз у гісторыі, да гэтага такога не было. І што вось важна ў Нерчынске? Напрыклад, перамовы яны ідуць праз латынь. Пасрэднікамі выступае такія езуіты пры цынскім двары. Як бы латынь ведаюць як і ў Маскве, так і ў Кітаі. Таму цікава, што перамовы між Расіяй і Кітаем вядуць людзі, фактычна спадчыннікі такія заходнееўрапейскай хрысціянскай традыцыі. Таму так, калі мы паглядзім на мапу, гэта будзе вельмі невідавочна будзе. Па-другое, Цын, яна як бы выступае з пазіцыі моцы. Яе армія, яна стаіць у Прыамуркі, яна гатовая далей бадацца за гэты рэгіён, бо, зноў жа, ей трэба гэты рэгіён кантраляваць, каб адсюль не ішла небяспека ў Пекін, каб адсюль не ішла небяспека ў Кітай. Просто не Маскве трэба новую просто мапку пафарбаваць, бо прыкольна, цікава, мы ж так это робім і ўвогуле ясак пазбіраць. А дзеля таго, каб гэта пытанне нацыянальнай бяспекі, так бы мовіць. Таму так, Цын гатовая далей бадацца, Масква не гатовая. Масква цяне час, але ж яна разумее, што зараз нельга ваяваць. І падпісваецца Нерчынская мірная дамова. Што за вынікі гэтай мірнай дамовы? Па-першае, Расія яна адмаўляецца да гэтага шматстрадальнага Албазіна. Па-другое, мяжа між Расіяй і імперыяй Цын праходзіць па рачцы Аргоне і вось это тут яна і станаваму горнаму хребту. Прыамур'е, Манчжурыя, як і ўнутраняя, так і знешняя, яна застаецца за Цын. Вось так, напрыклад, зараз Владзівасток, як бы ён абсалютна з'яўляецца кітайскай тэрыторыяй. А вось, напрыклад, Забайкалле, і сам Байкал застаецца за Масквой. Так, на яго Цын мала прэтэнзій, але ж Масква, яна была здольная сабе яго заставіць у выніку перамову. І нават дазваляецца абмежаваны гандаль. І нават ён як-неяк інстытуцыяналізуецца. І вось гэта першая раўнапраўная дамова такая Кітая з Масквой. Не з пазіцыі моцы, як будзе потым, ўжо калі там прыйдзе Масква і будзе пераглядаць умовы як бы спадара Кітай, а як бы думаў, што давайце яшчэ раз абмяркуем умовы, на якіх мы дамовіліся з вамі пра Прыамур'е. Я вось лічу, што яны былі трошкі несправядлівымі. Гэта ўжо будзе потым, гэта будзе ў 19 стагоддзе, калі тая жа імперыя Цын ужо пачне вельмі моцна слабець, а наадварот Расія на гэта прыйдзе. Калі ўжо Сібір будзе такім нармальным адміністратыўным стане кантралявацца, і будуць ужо сістэмы лагістыкі, і будзе магчымасць падтрымання арміі ў гэтым рэгіёне. Зараз жа такога няма. Зараз канец 17 стагоддзя. Таму так. І важнае, што гэтыя дзве дзяржавы прызнаюць адзін аднаго як такія ж раўнапраўныя дзяржавы. Як Цын Маскву, так і Масква Цын. І вось, мы падыходзім да канца 17 стагоддзя. Бо Нерчынск гэта ўжо 1689 год. І што мы маем? Калі мы параўнаем пачатак, вось, Нерчынская мірная дамова.
і тэрыторыі. Вось потым Масква, як бы ўжо Расія, яна назад забірае сябе і Прыамур'е і астатнюю. Вось гэта і нават як бы зноў жа порт Владзівасток. І потым нават Манчжурыя, праз яе Расія пабудуе транссібірскую чыгунку, бо так будзе зручней, чым проста вось гэтай правая рука ў кітайчыка абмінаць. Ну гэта ўжо будзе вельмі потым у 20 стагоддзі нават. Таму так, канец 17 стагоддзя. У нас зараз Расія вось такая. Не ў складзе расійскай імперыі, толькі зноў жа паўночная тэрыторыя, якая яна ўвогуле не кантралюе, Дальні ўсход, усходняя Сібір, бо зноў жа Расія натыкаецца на гэтыя велізарныя горныя хрыбты, на Колыму, якое з'яўляецца такім апошнім франтырам каланізацыі, і таму далей вельмі цяжка ўсё гандляваць, бо як бы тут зноў жа будуць вельмі іншыя умовы, там будзе клімат найшмат болей жорсткі. Тут увогуле жыць амаль што немагчыма з тымі тэхналогіямі, і таму так, Расія тут прыпыняе сваю каланізацыю вельмі такую шпарка, да гэтага ішла по паўднёвай Сібіры, бо як бы у дальнім усходзе паўднёвай Сібіра няма, трэба на іншыя рэльсы перасаджвацца. Таму так, у выніку, але ж у пачатку, калі мы ўспомнім, то так, у нас нават было сібірскае ханства, але за 100 гадоў межы Маскоўскага царства Расія змянілася ад Урала да Калымы. То есть, уяўляеце маштаб, гэта там колькі? 5000 кілометраў ці 6? Неверагодна. Так, экспансія дайшла да Ціхага акіяну, з'яўляецца першая дамова з імперыяй Цын, якая была нейтралізавана дыпламатыяй, і межа з ёй зафіксаваная. І вось апошні сур'ёзны супраціўнік у гэтай увогуле сібірскай ўсёй экспансіі, ён не быў знішчожаны, не быў падпарадкаваны, але ж ён быў нейтралізаваны дыпламатыяй. І вось пачынаецца тут новая фаза. Не ваенная гонка на ўсход. Ніхто больш забярэ ясака, і хто далей прыйдзе. Ніхто больш аддадзе даніну Масквы, і хто будзе лепш кашмарыць насельніцтва, каб яно будзе даваць больш ясака. Але ж за свае новых тэрыторый перасялення, а разам з гэтым інстытуцыяналізацыя, увядзенне законаў, утварэнне застрогаў сапраўдных гарадоў з сапраўднай лагістыкай, інфраструктурай і фармаванне як бы паўнавартаснай імперскай перыферыі. Бо як бы гэта тут не жывуць проста людзі, якія час ад часу збіраюць ясак і адсылаць Маскву, але ж пачынаюць жыць людзі, як мы раней казалі, перасяленцы, для якіх Сібір становіцца домам, якія тут жыць, і якія хацяць для сябе законаў і справядлівага жыцця, які ім даецца юрыдычна. Разам з гэтым і скончваецца дзікі ўсход. І вось пачынаецца новая глава. Усходняя Сібір. Вось тут яна будзе вельмі адрознівацца ад усяго таго, што было дагэтуль. Бо тут, па-першае, абсолютно іншая логіка прасторы, як мы бачылі дагэтуль. Па-першае, гэта самы халодны рэгіён Сібіры, увогуле, калі мы берем там з заходняга цэнтральна-ўсходні. Па-другое, гэта такі самы гарысты рэгіён Сібіры, таму тут увогуле вельмі, проста цяжка тут жыць і гандляваць. Гэта там не нізіны, але ж менавіта горы, і тым болей вельмі халодныя горы. Акрамя гэтага, тут жывуць іншыя плямёны, якія жылі дагэтуль. Не фінавугры, не цюркі і не тунгусы. Тут раней жылі юкагіры, у большай частцы вось заходняй часткі дальняга ўсходу, заходняй часткі ўсходняй Сібіры, ж пасля гэтага прыйшлі венкі у 1500 годзе, там прыкладна такое, плюс-мінус 100 гадоў, але ж юкагіру потым яны моцна асімілявалі. Але ж, акрамя гэтага, тут у асноўным жывуць такія палеазіяцкія народы, як чукотска-камчатскія народы. Яны якраз і жывуць тут на Чукоткі і на Камчаткі. І тут вось таксама вельмі-вельмі на ўсходзе, на самой Чукоткі жывуць такія людзі, як з эскіму алеўскай сям'і, як эскімосы, якія размаўляюць на мове юпік. Якраз гэта тыя самыя людзі, якія вельмі роднасныя людзям Аляскі, які потым нават пройдуць экспансію Грэнландыю. Таму вось як бы зараз бачыце, тут як бы і Грэнландыя пазначана адным колерам, і Аляска, і амаль што ўвесь поўнач Канады, і нават трошкі Чукоткі,
гэта ўсё адна моўная сям'я. Нават адсюль, дарэчы, і пайдуць усе гэтыя вялікія экспансіі. Таму вось у Грэнландыю менавіта праз паўночную Канаду пачнуць міграцыі з Чукоткі. Дык вось, гэта таму іншы, па-першае, ландшафт этнаграфічны, бо вельмі адрозніваецца умова ад усёй астатняй Сібіры, таму тут іншыя плямёны жывуць. Тут жывуць вось інтэльмены, яны жывуць вось тут вось на перашэечкі, не інтэльмены, яны вось жывуць на Камчаткі, па-другое, карякі, яны вось якраз жывуць на перашэечкі. Тут якраз былі вось карякскія горы, гэта ў гонар іх названа, і таксама жывуць чукчы, вось на такой чукотскай паўвыспе. Па-першае, хто гэта такое? Гэта не тюркскія ханы, там гэта як бы не нават не угорскія паляўнічыя тайгі. Гэта яны ўвогуле жывуць у іншых землях, якія насамрэч вельмі бедныя і непрыемныя для жыцця. І таму іх, ну так, яны ў асноўным жывуць вось такой рыбалкай, таксама як бы рыбы ўвогуле тут самыя прыкольныя, таксама магчыма паляваць на млекакормячых, якія жывуць у вадзічкі, там усякіх маржоў, кітоў, але ж рэсурсу вельмі мала. Нават менш, чым у той жа заходняй цэнтральнай Сібіры. Увогуле, на квадратны кіламетр ежы знайсці вельмі цяжка, нават для абмежаванай колькасці людзей. І вось звычайна ва ўмовах, калі ў цябе вельмі мала рэсурсу, увогуле вельмі такія крытычныя умовы, ёсць два тыпы выйсця. Па-першае, такі самы рацыянальны тып. Ты што робіш? Ты кажаш усім гайс, карацей, ведаеце што? Мы жывем зараз у такой вельмі умовах непрыемных для жыцця, і мы маем скааперавацца між сабой і ні ў якім, абсалютна ні ў якім разе адзін з сабой не супернічаць дзеля таго, каб здабыць гэтыя рэсурсы. Бо калі мы будзем супернічаць, наадворот мы будзем марнаваць нашы рэсурсы дзеля таго, каб адзін другога забіць. У выніку, як бы мы будзем жыць горш, мы будзем забіваць адзін аднаго, і мы будзем марнаваць рэсурсы, калі б мы маглі б іх не марнаваць. Таму, калі ласка, давайте супернічаць, рэсурсаў мала, не будзем іх губляць на тое, чаго магчыма пазбегнуць, на варажбу між намі. Ласка, просто разделім вось сектары гэтыя рэсурсаў і будзем жыць мірна. Добра. Але ж ёсць другой тып. Калі ты наловіў мала рыбы, не можаш пракарміць себе, ты можаш пайсці да суседа і набіць яму морду, каб ён даў табе сваю рыбку. І таму менавіта да гэтага выхада і звяртаюцца мясцовае насельніцтва. Ды так, што яно прям раскручваецца, тут ствараецца асабовая ваяўнічая культура, якая ўвогуле не мае такіх альтэрнатыў ва ўсёй астатняй Сібіры. Бо так, тут гэта ўжо нават стала культурнай традыцыяй і частка кожнадзённага побыту, і суадносна пайшлі ваенныя інавацыі ў гэтым плане. Бо як бы добра, ты прыйшоў да сёння са сваім кап'ём, каменам, а я вось яго зрабіў так, і маё кап'ё больш эфектыўнае, чым тваё кап'ё. Суадносна я магу пабіць больш людзей, і ў мяне будзе больш ежы. А ты такой, слухай, давай я тады зараблю нейкія даспехі, вось якраз з чешуек, якраз са скуры маржоў, там, з іншых чешуек, глядзі, я зараблю себе такія даспехі. І ты не будзеш мяне кап'ём пратыкаць. І ты думаеш, ах так, да я ўвогуле, ведаеш, я шыт сабе зраблю. Вось, на левую руку, каб ты ввогуле мяне не мог з гэтага боку. Ах так, а я тады свае даспехі палепшую, мне будуць не проста даспехі, а ламелярныя, пластынчатыя даспехі. Вы уяўляеце, гэта тэхналогія з позняга сярэднявечча, як бы чукчы да яе самі дадумаліся. Суадносна на іх рабілі не з жалезу, але з такіх з косцей і скурак, і з чешуек ва ўсякіх жывёлак і рыбак, якія тут паўсюль жылі. Далі так. І вось, акрамя гэтага, тут як бы кожнадзённае жыццё гэта міжрадавыя войны, набегі, барацьба за стада і барацьба за марскія промыслы. Таму так, гэты край, быццам бы тое Запорожжа, адкуль выйшлі казакі. То есть просто край, дзе кожны дзень на кожным вуглу за куточкі цябе чакае вайна, і кожны дзень ты мае быць нагатове кагосьці забіць, і ты кожны дзень маеш прыдумаць такую рэч, якая зробіць цябе больш канкурэнтна здольным у гэтым асяроддзі. Суадносна табе трэба вынаходзіць ваенныя тэхналогіі. І таму так, яны ствараюць шчыты, паўнавартасныя коп'і, складана ваенна-палітычныя саюзы. І вось гэта менавіта грамадства, у якіх вайна гэта не выпадковасць, не тое, што здараецца час ад часу і што з'яўляецца такім вынікам непаспяховых палітычных вырашэнняў, а менавіта частка структуры і частка жыцця, неад'емная, вакол якога ўсё тут круціцца.
І вось тут гэта вельмі цікава ўзаемадзейнічае з імперыяй, якая сюда прыйшла. Таму што так, у 17 стагоддзі ў канцы только, тут пачынаюцца толькі первыя кантакты, яны ва што ніяк і не выльюцца, але ж у 18 стагоддзе пачынаецца асноўная фаза. Ну і сюды як бы судноўства прыходзяць людзі з Масквы, як бы якраз расейцы, а гавараць, калі ласка, плаціць ясак, все як бы, плаціце податкі. Звычайна гэта працавала, але ж тут ім адказваюць, што а вы, калі ласка, паспрабуйце ўзяць. І пачынаюцца чукоцкія войны. І вось гэты сапраўдны перыяд такі радыкальна адрозніваўся ад усяго іншага, бо як мы памятаем, мясцовае насельніцтва яно просто адрозніваецца ад усяго іншага насельніцтва. Гэта, напрыклад, аб чукчах, тыя ж суседзі іх юкагіры і эвенкі гаварылі, што ўвогуле яны нейкія людзі, якія лепш за ўсіх могуць карыстацца, і судноўства вырабляюць копкі, дротыкі, шчыты, зброю, і ўвогуле да іх не сувайцеся. Таму калі вось расейцы сюды прыйшлі і казалі: о, там чукчы жывуць, а давайце на іх накладзем ясак. Вось мясцовых адгаворвалі, ды не адгаварылі. І вось туды карацей пайшлі расейцы. Спачатку яны прыйшлі да карякаў і казалі: калі ласка, плаціць ясак. Карякі вось падумалі, сказалі: не хацім. Расейцы як бы сказалі, што ўвогуле за шняга тут адбываецца. Папалілі стобішчы карякаў, карякі разлаваліся, ўвогуле спачатку плацілі ясак, потым яны паднялі паўстанне. Добра, расейцы пасля гэтага туды адправілі атрад яшчэ адзін з новым камандзірам, які з'яўляўся такі вось імя трэба запомніць на гэты момант. Гэта такі чалавек, як Дмітрый Паўлуцкі, таксама казак. Да гэтага вось усёй гэтай спецыяльнай аперацыі тут кіраваў такі чалавек, як Шестакоў, вось таксама афіцер, які з'яўляўся казаком. Вось гэты Шестакоў, ён быў чалавекам вельмі радыкальным, і ён як бы жорсткасці не баяўся, таму што ён да гэта якраз прайшоў праз Сібір, у вялікую частку, як бы і запомніў, што каб мясцовых напужаць, каб яны вымушалі плаціць ясак, і каб тут воткнуць флаг расійскай імперыі, трэба проста стрэльбу ўверх пальнуць, або там вось дачок іх правадыра забраць да сябе і сказаць, што вось, калі ласка, плаціць ясак. І гэта заўсёды, і сапраўды, гэта заўсёды працавала. Але тут гэта не працавала. Таму так, Шестакова тут пачалі біць мясцовыя плямёны, ён запрасіў падтрымку. Падтрымка шла ажно з Тобольска, то есть гэта заходняя Расія на хвіліначку, увогуле там 7 тысяч, 8 тысяч кіламетраў сюды, і таму гэтая падтрымка доўга ішла. Таму што вось, па-першае, чаму ўвогуле гэтыя войны зацягнуліся, бо каб мы бачым, тут як бы вось асноўны цэнтр моцаў расійскай імперыі, адкуль будуць адпраўляцца ўсе баяздольныя легіёны вось у Чукотку, гэта яны ідуць менавіта з еўрапейскай часткі. Каб ім туды прайсці, трэба просто літаральна месяцы, там ці ажно не год, ісці праз усю гэтую Сібір, праз усю сетку астрогу. І трэба гэта рабіць, каб людзі не згубілі мараль на ўвесь гэты час, каб яны сапраўды дайшлі дасюль, каб яны перасеклі гэты горныя масівы, гэтыя суровыя мясціны, бо зноў жа тут клімат самы халодны ва ўсёй Сібіры, і каб яны былі яшчэ ў баяздольным зданні, каб змагацца з чукчамі і таксама з італьменамі і карякамі, і каб яны не згубілі сваю баяздольнасць. І таму гэта ўвогуле нейкая там просто аперацыя ўзроўня неверагодная, то есть немагчымай. Але ж Расія пачынае, як бы і кажа, што калі ласка, Дмітрый Паўлуцкі, ідзіце, дапамажыце. І таму як бы Дмітрый Паўлуцкі прыходзіць, як бы Шестакова яго забіваюць, здаецца, так, яго забіваюць, і ўвогуле пасля гэтага Дмітрый Паўлуцкі робіць тут усяка. Як бы Дмітрый Паўлуцкі ідзе да чукчаў, яму плямёны гавораць: не ідзі, калі ласка, да чукчаў, як бы не лезь, як бы Паўлуцкі, яно табе сажрэ. Ну і як бы цікава атрымалася, бо сапраўды пачаліся чукоцкія войны. Што гэта былі за войны? Ну так, па-першае, Дмітрый Паўлуцкі, ён прыйшоў з такой думкай, што ўсё як бы будзе лёгка, як бы возьмем гэтую Чукотку там за 3 дня і ўсё будзе нармалёва. Але не атрымалася. Ён як бы прыйшоў на гэтую Чукотку і як бы казаў чукчам: ведаеце, вось калі ласка, дадзіце мне, ну добра, калі не дадзіце, мы самі заберем закладнікаў вашага правадыра, і ўсё будзе нармалёва. Ведаеце што? Яны забралі закладнікаў, а чукчы ім як бы хоць бы нічога. Чукчы казалі, што ўвогуле, ведаеце, калі чалавек сам знаходзіцца не ў баяздольным стане, то як бы ён можа зрабіць самазабойства, і самазабойства іх культуры было нармалёвым дзеяннем. Таму як бы
больш такія былі ўмовы спартанскія і там больш такія вікінгскія, калі там, напрыклад, састарэлыя людзі, яны ўжо пераставалі быць у баяздольным стане, яны вось хутка адпраўляліся ў апошні бой і паміралі, або там рабілі самазабойства, бо як бы не трэба абрамяняць племя, як бы калі ты не можаш здабываць ежу ў такіх вельмі суровых умовах. Таму так, акрамя гэтага, чукчы, у іх нават была такая філасофія, ідэалогія, што яны толькі з'яўляюцца адзінымі людзьмі ва ўсім свеце, а астатнія людзі вакол іх, які не з'яўляюцца чукчамі, яны ўвогуле не людзі, а гэтыя звяры дзікія, а яны сапраўдныя людзі. І таму як бы ім было ўвогуле яны не чураліся там рабіць пабегі, там забіваць усіх людзей, які жылі вакол іх і не з'яўляліся чукчамі. І чукчы таксама, як бы варожбыя племёны, яны таксама гэтым займаліся. Таму так, таму вось ты бярэш у закладніка дачку правадыра, а ён як бы не прыносіць да цябе, як бы не на каленках прыпаўзае, як гэта было ва ўсёй астатняй Сібіры, не кажа: ой, спадар Паўлуцкі, Дзмітрый, все, я здаюся, я буду плаціць ясак, толькі калі ласка дачку аддае, а кажа: да, рабіце з ёй увогуле што хаціце, а мы як бы тут нармалёва супраць вас змагацца будзем, а дачкі што? Дачкі яны таксама рабілі самазабойства, каб з імі нічога не зрабілі. Ну вось такія справы. Таксама вось ты бярэш у плен вось гэтага чукоцкага воіна, ваяра, і ён што робіць? Он таксама, ён як бы просіць: калі ласка, спадар расійскі казак, забей меня, бо як бы я не ў баяздольным стане, таму як бы навошта мая місія. Таму так, дарэчы, вось аддае вось гэтым японскім баявым духам Другой светнай вайны. Так, але ж як бы чукчы камікадзе не было, але ж у іншай трошкі форме было. І таму так, чукчы яны ўвогуле вядуць вайну на такое знемаганне. Таму так, яны ўсё, як бы, іх няма, нельга неяк дыпламатычна прымушыць, нельга там як бы падмануць іх, так сказаць: ага, вось мы у вас каштоўнае забралі, калі ласка, да вас калі ласка, паўзіце да нас на каленках. Не, проста трэба, каб іх прымусіць плаціць ясак, каб іх прымусіць быць часткай расійскай імперыі, трэба іх менавіта жорстка падпарадкаваць, без ухітрэнней, без шытоў, без багаў, без фіч, проста нармалёва трэба іх пабіць. Але ж пабіць не ўдаецца, бо як бы чукчы яны як бы гэтым жывуць, і гэтым яны жылі стагоддзямі. І зноў жа, лагістыка ўвогуле нейкі жах тут, таму што, па-першае, трэба тут сюды ідуць не казакі, якія падпарадкоўвалі ханства Сібірска, тут сюды як бы ідуць менавіта імперскія карпусы з імперскім фінансаваннем, суадносна якіх трэба карміць, якіх трэба забяспечваць. Таму так, яны на гэтай зямлі не жывуць, ім трэба таксама акрамя гэтых войскаў адпраўляць яшчэ ежу і снабжэнне, што зноў жа ўвогуле нейкі жах на ўсёй гэтай тэрыторыі. Зноў жа, таму што амаль што там 10 000 кіламетраў і па складанаму рэльефу там ажно без ніякай сеткі дарогаў. Гэта ўвогуле катастрофа нейкая па лагістыцы. І акрамя гэтага ты паслаў туды корпус, а ён знік, бо чукчы яны вельмі, напрыклад, любілі рабіць засады. Ну як бы і яны таксама адаптавалі сваю ваенную тактыку, таму што вось па-першае, напрыклад, прыйшоў да іх Шестакоў, казаў плаціць ясакаў. Чукчы яны яго злавілі аблаву, як бы іх было дзесьці некалькі разоў больш, чым войскаў таго ж першага такога афіцера тут Шестакова. Шестакоў як бы не напужаўся, пайшоў іх у прамы бой, ну як бы суадносна памёр, яго абёс захапілі, а ў ім што была? А ў ім была агнястрэльная зброя. І чукчы так-то яны эту агнястрэльную зброю ўзялі і такія: оба, круто. І навучыліся ёй карыстацца. Таксама яны ўзялі як бы таксама даспехі ўсякія ад расійскіх ваяроў, і таксама іх як бы навучыліся хутка імі карыстацца. Бо як бы для іх захопліваць усякія рэчы, якія сапраўды эфектыўныя ў вайне, гэта абсалютна было нармалёва, нават калі гэта браць ад ворага. Таму так, яны гэтага абсалютна не чураліся зноў. І вось, ты проста паслаў да іх атрад, а яны весь гэты дабрабыт атрад, всю твою тэхналагічную перавагу яны ўзялі сябе. Як бы, да што ж ты зробіш? Зноў ты паслеш эту там 1000 чалавек, зноў яна туды будзе дабірацца год, і зноў яе там разаб'юць пасля неўдачнай тактыкі. І зноў, калі добра, ты робіш спецыяльную тактыку, добра, там пасылаеш ужо шмат войскаў, каб ты сапраўды гэтых чукчаў да канца дабіць. Але што яны робяць? Яны бачаць, што добра, мы сталі менш перамагаць у адкрытых схватках, так давайте пачынаць партызанскую вайну. Давайте нападаць на іх астрогі, давайте мы будзем рабіць рэйды ўсякія. Таму так, мы не будзем выступаць у такое у адкрытае сутыкненне і лоб у лоб, каб нас знішчылі. Добра, мы як бы адаптуемся, і ў выніку мы ж самі
пераможам всю гэтую вайну. І ты як бы думаеш, што мне гэтым увогуле рабіць? Дмітрый Паўлуцкі таксама, ён руководзіў усёй гэтай вайной, як бы корпус за корпусам знікаў, Петербург усё злаваўся, і ўвогуле ў 47 годзе, 1747 годзе ад яго выходзіць такі ліст, што як бы ўсё, вы як бы даканалі Петербург, ён казаў, што вогуле, ведаеце, гэтыя плямёны настолькі непакорныя, што калі мы іх падпарадкуем, мы увогуле іх адсюль вынесем або ўсіх выражам. Як бы таму там быў ліст, што як бы на гэтыя плямёны трэба накласці ясак, вось цытата, а чукчи непокорных вовсе выселить, искоренить надо. Таму так, вогуле на чукчу пасля перамогі быў план іх абсалютна выразаць, бо як бы яны Петербург абсалютна дасталі. Таму так, гэта не быў не заўсёды не газавымі камерамі, але ж гэта быў дазволь на татальную вайну і вогуле на несумлядзення ніякіх правіл, таму што і вогуле просто расійскія камандзіры, якія тут былі, яны атрымалі дазвол рабіць усё, што яны хацяць з чукчамі, каб яны перамаглі любым коштам. І вогуле яны не перамаглі. Так, таму што вайна ўсё цягнулася, Дмітрый Паўлуцкі як бы дзе, як бы Петербург, боеприпасы, чаму? Як бы у нас недахоп салдат і зброі там 70%, як бы што там, Екатерина, дзе боеприпасы, дзе зброя? У нас як бы вось, бачыце, колькі тут памерла ў гэтай чукоткі, а сапраўды просто, ну вы ацаніце, якая тут увогуле праблема з лагістыкай, ну я пра гэта ўжо распавядаў. Таму вайну весці вельмі затратна і вельмі цяжка. І добра, нават што сам Паўлуцкі. У яго, як бы, аднойчы аблагалі яго астрог, у якім ён сабраўся, і аднойчы яго так, так мовіць, рэйдамі, выбачайце за карыстанне англіцізма, зарейджбейтілі, як бы, вымусілі, як бы, яго выйсці за межы астрога, каб ён выйшаў з гэтай крэпасці. Вось ён як бы выйшаў, і яго хуценька ўзялі вось у кацёл і абсалютна знічтожылі. Так, то есть чукчы зрабілі такую натуральную аблаву сродкам такой ваеннай хітрасці. І вось за гэтую памылку Дмітрый Паўлуцкі ўвогуле паплаціўся жыццём. Таму так, чукчы нават забілі другога камандзіра ўсёй гэтай спецыяльнай аперацыі расійскай, якая тут праводзілася на гэтай тэрыторыі. Таму так, ну і ўвогуле што? Петербург гаворыць, як бы забівайце ўсіх, наверсе пазнаць сваіх, і таму так, пачынаецца татальная вайна супраць гэтых чукчаў з боку Расіі. Увогуле так, чукчаў ніхто не шкадуе, як бы адразу у палон не бяруць, як бы чукчы просяць іх забіваць, іх і забіваюць. Таму так, увогуле. Татальная вайна, выжжаная зямля, стобішчы жыгаюць, а чукчы, яны што, як бы. Дмітрый Паўлуцкі нават, перад тым, як яго забілі, ён зрабіў насамрэч шмат ваенных поспехаў, нават забіў некалькіх вождзёў, і як бы, вось, амаль што перамога была ў яго руках, але ж потым яго атазвалі, потым ён сюды зноў прыйшоў, калі яго адзвалі, ён зноў сюды прыйшоў, на яго месцы таксама быў іншы чалавек, які зноў яшчэ больш разлаваў чукчаў, таму што Дмітрый Паўлуцкі, ён у адрозненне ад чалавека, які быў да яго, ён, напрыклад, рабіў больш ставку на дыпламатычнае там стасаванне з чукчамі, ён як бы спрабаваў з імі як неяк дамовіцца. Спачатку чукчы не хацелі дамаўляцца, потым яны амаль што дамовіліся, але як бы дазвалі Паўлуцкага, паставілі іншага камандыра, увесь гэты працэс мірных перамоваў сышоў на ноль. Таму так, увогуле Дмітрый Паўлуцкі разлаваўся, ну, яго забілі суадносна. І зноў жа, а ўсе гэтыя адказныя карательныя рэйды з боку Масквы, усе гэтыя іскареніць непакорных, што яны далі ў ітозе? Ці яны дапамаглі разбіць чукчай? Не. Яны далі эфект абсалютна адваротны, таму што да гэтага моманту чукчы, тельмены і карякі гэта былі разрозненыя плямёны, якія варажувалі аднолькава ненавідзелі як і адзін аднаго, так і Маскву. Таму так, Масква не ваявала не супраць адной вялікай палітэі, якая мае адзіны вялікі рэсурс, а супраць шмат дробненькіх князькоў, якія таксама між сабой варажбуюць. Але ўсе гэтыя рэйды, карательныя аперацыі, яны ўсіх гэтых князькоў сплацілі. Яны як бы дамовілі, што давайце мы ўсе зараз дамовімся, супынім нашыя варожбы на нейкі момант, как мы зараз вось выжылі ад гэтай Расіі і далі ім як бы у адказ пабілі і ўвогуле засталіся незалежнымі. А потым ужо мы працягнем свае бойкі. Як бы deal, і як бы так і дамовіліся. Таму так, Расія ўвогуле сваім прыходам нават сплаціла мясцовыя плямёны. Такога яшчэ да яе не рабіў абсалютна ніхто. Так, і ўвогуле, вось ужо праходзяць 40-е гады, забіваюць Паўлуцкія, 50-е, 60-е, і ўжо да 70-х гадоў становіцца цалкам зразумела, што ўвогуле гэтая аперацыя, яна нічога не прыносіць. Таму так, увогуле,
што як бы нават патэнцыйны прыбытак ад ЕСК ён ужо занадта меншы, чым ужо ўсе гэтыя рэсурсы, якія былі змарнаваны на гэтую вайну. Нейкія амбіцыі па высяленню Чукчы ўжо ладны. Петербург астыў, ён ужо не хоча як бы іх як бы рэлацыраваць, экспартыраваць і там ввогуле знішчаць. Так. Але ж проста вайна вельмі дарагая. Акрамя таго, што ўсю гэтую лагістыку было вельмі цяжка рабіць, акрамя гэтага, гэта яшчэ было вельмі рабіць дорага. Проста ўсюды ўліваліся нейкія тонны грошаў, якія давалі абсалютна ноль прыбытку. Ні палітычнага, ні патэнцыяльна эканамічнага. Ты гэтага ЕСК з Чукчай ўвогуле ў жыцці не насабярэш на тое, каб акупіць усе гэтыя расходы на вайну, а ты яе нават не завяршыў і як бы завяршэння яе не бачна. Таму так, увогуле, Москва, Петербург, ён апускае рукі і таму думае, што а можа сапраўды з гэтымі чукчамі неяк дамовіцца. І таму так, у 70-х годах для Чукча ўжо ідуць не карательныя атрады, але ж менавіта проста дыпламаты з шматлікімі падарункамі, з Петербургамі, якія гавораць Чукчам, што ўсё, ладно, добра, вы перамаглі, вы ясак плаціць не будзеце, як бы вы падаткаў плаціць не будзеце, проста калі ласка. Хай у вас тут будуць расійскі сцяг вісець і ўсё, добра, а вось вам калі ласка падаруначак. Як бы Чукчы думаюць і згаджаюцца. І ў 1778 годзе заключаецца мірная дамова між Чукчамі і расійскай імперыяй. І ў іх гаворыцца, што якраз на Чукчаў не будзе навешвацца ясак, на Чукчаў не будзе навешвацца нейкія прынудзеждальныя падаткі, іх не будуць забіраць у армію вымушальна. Як бы абсалютна ніякіх такіх формаў непасрэднага кантролю няма. А ўсіх тавараабмен ён будзе праходзіць выключна ў фармаце раўнапраўнага гандлю між Чукоткай і Расіяй. Таму так, увогуле проста Чукчай нават не ўключылі ў склад імперыі, а проста паставілі сцяг і стварылі такі супер-упер-дупер аўтаномны раён, які ўвогуле фактычна не з'яўляецца часткай Расіі. І таму там як бы дзейнічалі законы менавіта Чукчаў, а не расійскія. Проста сцяг зноў жа стаяў расійскай імперыяй. Чукчы згаджаюцца. І насамрэч гэта стане адзіным племенем ва ўсёй Сібіры, які не будзе ніколі плаціць расейцам ясак. Это будзе адзінае племя ў Сібіры, якая насамрэч пераможа расійскіх каланізатараў. Такога не ўдавалася ні бурятам, ні венкам, ні фінна-вугорцам, абсалютна нікому, лишь чукчам гэта ўдалося зрабіць. Гэта абсалютна унікальны выпадак у гісторыі сібірскай каланізацыі, бо імперыя, яна адступіла. Яна да гэтага адступала не плямёнам, але ж таксама такой жа вялікай імперыяй. Ды потым яна зноў жа да яе звернецца і папрося перагледзець тыя ўмовы, якія былі замоўленыя там па прыморскаму краю. Але ж тут не. Нават да канца расійскай імперыі захоўваюцца тыя ж умовы. І толькі ў савецкія часы трошкі пойдзе ў дысбаланс у бок якраз Масквы, у бок Савецкага звязу. Ужо потым там будуць Чукчы абкладацца падаткамі, будзе калектывізацыя, але ж гэта будзе толькі ў часы Савецкага звязу. Расійская імперыя больш ніколі не будзе рабіць всякія прымушальныя дзеянні з чукчамі. Гэта дасягненне, якое было верагоднае толькі дзякуючы гэтым усім шматлікім фактарам, якія якраз гулялі чукчам на руку. То есть такая вельмі вялікія праблемы з лагістыкай, военная культура і вельмі цяжкі ландшафт, у якім вельмі цяжка весці ўсе гэтыя ваенныя аперацыі. Таму так, чукчы перамаглі. А што інтэрмены і карякі? А вось у іх лёс вось. Чукотка фармальна ўваходзіць у частку Расіі, але ж яна фактычна не з'яўляецца. А што інтэрмены і карякі? А ў іх лёс трошкі трагічней, таму што іх ужо іх зламілі. Так, бо зноў жа всякія балячкі, всякія хваробкі з еўрапейскія там воспа, халера, яна зноў жа дабралося да гэтых вайроў. І гэта менавіта тое, што іх да канца зламала, і тое, што дало расейцам магчымасць іх падпарадкаваць. Таму вось, хутчэй так. Але ж насамрэч ёсць шмат такіх кул-сторый, што вось насамрэч чукчаў потым і тэрменную каряку зламілі не хваробы, але ж алкаголь. Гэта хутчэй кул-сторы. Не тое, каб і нават яно трошкі няправільна прыпаднясена. Прыпадносіцца так, што чукчы яны такім на псіхалагічным узроўні проста не могуць там ад алкаголя адмовіцца, і ўвогуле яны там зараз ходзяць спітыя, а былі ж такі вялікі народ.
Ну насамрэч не так. Па-першае, зноў жа падпарадкаванне хутчэй адбылося не алкаголем, а хваробамі. Вось гэта тое, што сапраўды пакасіла рады. Па-другое, трошкі пра алкаголь таксама маю распавесці. Бо насамрэч так, калі глядзець фізіялагічна пункту гледжання, мясцовыя племёны, які яны на працягу ўсяго свайго жыцця, яны ніколі не каштавалі алкаголю, то есть не 10 тысяч год таму, не 5 тысяч год таму, не зараз, ну якраз не да прымыцця расейцам. Таму ўвогуле у іх геноме іх арганізм ніколі не расшчапляў этанол, таму ён увогуле не прызвычаўся. Таму так, калі ён проста вось ужыве спірт і спіртны напой, у якога складзе ёсць этанол, то іх печань, ну проста яна будзе не ў стане як неяк гэта расшчапіць, як бы як не гэта апрацаваць, бо ну яна просто ніколі так не рабіла. Ты не можаш выканаць задачу паспяхова, якую ты да гэтага ніколі не сутыкаўся. І таму у іх працэс інтаксікацыі ён увогуле нейкі страшэнны, то есть яны як бы вельмі моцна уходзяць у нецвярозы стан, які працягваецца проста на працягу некалькі дзён, і гэта проста ад аднаго напою, што як бы не ведаю, чарачка беларусу гэта не тое самае, што чарачка чукчы, як бы ад гэтай чарачы чукчы ён як бы будзе хадзіць нецвярозам дзень, яго будзе ўвесь час ванітаваць і ўвесь час яму будзе вельмі дрэнна, бо яго як бы печань не можа расшчапляць этанол. Беларус як бы там на працягу тысячагоддзя ён ужо гэты спірт ужываў, чукчы ж не ўжывалі. Гэта зноў жа гэта не псіхалагічны фактор, але ж фактор выключна фізіялагічны. Вось, напрыклад, дарэчы, ёсць адваротная сітуацыя ў краінах бліжняга ўсходу, вось асабліва ў раёне Месапатаміі і ў Егіпце. У іх, наадварот, піваварэнне ўсякае і такое амаль што прамысловае вырабніцтва алкагольных напояў, всякага піва, там, віна, яно вялося там азноў з бронзавага веку, таму насамрэч у геноме гэтых людзей арганізм ён лягчэй пераносіць тыя ж спіртныя напоі, чым, напрыклад, вось усходнееўрапейцы. Таму так, ім як бы бакальчык піва выпіць, як бы, ну нічога. Некаторыя людзі гэта прывязваюць да тое, да як бы да забароны алкаголя ў ісламе, што як бы яны там і ввогуле алкаголь іх не бярэ, таму яны як бы яго забаранілі, бо навошта марнаваць час. Мне здаецца, гэта вельмі радыкальна, зноў жа гэта ў разрадзе кул-сторы. Там фігуравалі ў забароне алкаголю ў ісламе іншыя фактары, але ж ну гэта застаецца фактам, што вось гэтыя людзі, яны ўжывалі алкаголь ужо нават некалькі тысячагоддзяў, таму яны да яго вельмі на біялагічным узроўні прыстасаваны. У чукчаў жа зноў жа сітуацыя цалкам адваротная, як у іншых народаў вось дальняга ўсходу. І зноў жа, гэтыя кул-сторы па алкаголь гэта менавіта кул-сторы. Таму што, ну як бы, не ім зламлівалі, гэта насамрэч такі больш элемент прапаганды позніх часоў, тыпу, ведаеце, чукчы спіліся, вот як бы так добра ваявалі, нас перамаглі, а ведаеце, а мы іх перамаглі алкаголем. Вось яны там дурныя, не ведаюць, як піць нармальна, мы расейцы ведаем, хы-хы. Ну не, насамрэч, гэта наадварот такое нават прыніжэнне іх дастоінстваў і як бы не ўзяўцё ва ўвагу ўсіх тых біялагічных фактараў. Таму так, і выніку так. Тут все ж таки больш згулялі такія гісторыі, як там коўдры з кор'ю і вось прадметы, якія вось сюды прыходзілі метадам гандлю, якія якраз такі часам умысна, часам неўмысна, яны разам проста са сваімі прадметамі і бралі еўрапейскія хваробы. Таму так, у выніку італьмены і карякі, у адрозненне ад чукчаў, яны ўсё ж такі пачалі плаціць ясак. Толькі чукчы ніколі не плацілі. Але ж так. Ну і дарэчы, акрамя алкаголю яшчэ, калі далей разглядаць гэтую тэму, мы ж ведаем, што як бы у савецкі час было вельмі шмат там анекдотаў пра чукчай, дзе яны там гавораць, што тыпу аднака, ту-ту-ту-ту-ту, вось, аднака, там, не ведаю, чукча не чытатель, чукча пісьменнік, ра-та-та-та-та. І вось все гэтыя такія анекдоты, дзе чукчы паказваюцца не самымі разумнымі ў свеце людзьмі. І так вось, гэта насамрэч таксама можна часткова прывязаць вось як ітог гэтых войнаў, дзе як бы нават на такім, на псіхалагічным, мікрапсіхалагічным узроўні вось гэтыя анекдоты з'яўляюцца таксама часткай прапаганды. Ну як бы я не зараз не гавору, што там у расійскай імперыі, як там зараз таксама гавору, што там у ФБР ёсць такі мемны дэпартамент, які спецыяльна робіць там мемы пра сучасную палітычную сітуацыю, каб людзі да яе больш прызвычаліся і менш на яе востра рэагавалі. Не, як бы гэта нейкі ўздор, але ж, думаю, так, косвена гэта таксама антычукоцкая прапаганда. Все гэтыя анекдоты не дзяржаўнага ўзроўня, але ж узроўня побытавага, дзе як бы чукчы выстаўляюцца неразумнымі людзьмі. Таму так, калі ласка,
гэта трошки абідна. Нават, дарэчы, быў такі этнограф у 20 стагоддзі, які на Чукотку хадзіў, рабіў аналіз мовы чукчаў і казаў, што як бы яны ў сваёй гаворцы амаль што не ўжываюць гэтае слова аднака, якое якраз такі і фігуруе амаль што ў кожным савецкім анекдоце пра чукчаў. Таму так, нават гэта не з'яўляецца праўдай. Але вось, Расія падпарадкавала Чукотку, і што далей? Віншую, Сібір, яна падпарадкавана. Але што? Што далей магчыма? Магчыма толькі ісці на яшчэ ўсходні. Таму што за морам як бы ёсць чуткі, спачатку чуткі, потым ужо даставерная інфармацыя, як бы. Яны вось пыталі ў мясцовых людзей, якраз такі алеутаў, казалі, а ці ёсць нешта далей? Алеуты адказваюць, так, ёсць нешта далей. Там як бы ёсць мае такія родственнічкі, мае там сваячкі, якія там жывуць, і на новай зямлі, якая знаходзіцца праз мора. І сапраўды, далей пачынаецца Паўночная Амерыка, і там экспансія Расіі не скончваецца, але ж наадварот працягваецца далей. І там будзе ўжо нават свая гісторыя з расійскай Аляскай, з расійскай Амерыкай, і нават з расійскай Каліфорніяй. Але гэта не тэма сённяшняга стрыму. Ну проста, што трэба ўзяць увагу, што Чукотка і Дальні ўсход не з'яўляюцца апошняй часткай расійскай экспансіі. Яна тут не прыпынілася, але ж яна пайшла далей. Але што мы можам вывесці, што з пакарэннем чукчаў скончылася каланізацыя Сібіра расійская. І вось у нас наступае 19 стагоддзе. І ў гэтым 19 стагоддзе Сібір супыняецца быць тэрыторыяй такое ваеннага фронту, тэрыторыяй франціра, тэрыторыя, якую трэба каланізаваць, і ўжо тут пачынаюць засяляць людзі, тут пачынаецца адміністратыўнае кіраванне, тут сапраўды супыняецца, вось памірае гэты дзікі ўсход, бо сюды прыходзіць закон. Ужо нельга кашмарыць мясцовых людзей, таму што ты можаш. Не, як бы кіраўніцтва з Масквы, яно як бы кажа, што ўвогуле навошта вы гэтых мясцовых людзей кашмарыце. Калі ласка, не кашмарце іх, бо як бы яны людзі, мы не хацім, каб яны ўсе тут памерлі, таму калі ласка, фіксіруйце свой ясак. Ясак фіксіруецца, прыбывае нейкі суды, нейкі закон. А пачынаюць жыць людзі, тут вырастаюць ужо нават пакаленне людзей, якія нарадзіліся, выраслі і памерлі ў гэтай Сібіры, і для якой яна была сваім домам. І гэтыя людзі, яны не жылі тут з прадвеку вякоў, але ж яны сюды прыйшлі менавіта з еўрапейскай часткі Расіі. Частка з іх з'яўляецца расейцамі, рускімі, частка з іх не з'яўляецца расейцамі, таму ж так, шмат сильных здесь было не расійскага этнасу, але ж, напрыклад, і беларускага, і украінскага, і польскага, там, літоўскага, і шмат каго ўвогуле у Сібіры тут былі. Таму так, тут увогуле пачынаецца іншая гісторыя. Як Расія будзе кіраваць Сібір'ю, што тут увогуле выльецца, потым як Расія знойдзе прымяненне гэтым новым тэрыторыям, як яно будзе здабываць тут новыя рэсурсы, бо пушніна будзе губляць сваю каштоўнасць з цягам часоў з прыняццём індустрыяльнай рэвалюцыі, але ж гэта індустрыяльная рэвалюцыя, яна будзе патрабаваць новыя тавары, якія новыя рэсурсы, новую сыравіну, якая будзе прысутнічаць у Сібіры. І Сібір будзе самастойна развівацца, арыентуючыся на гэтыя новыя тавары, на гэтыя новыя патрабаванні. Таму так, час ідзе, і Сібір будзе змяняцца. І вось пра гэта ўсё, пра 19 стагоддзе ў Сібіры, як яна кіравалася, як яна інстытуцыяналізавалася, якія людзі тут жылі, як тут зараджаліся і нацыянальныя ідэі мясцовых этнасаў, пра мясцовых пісьменнікаў, паэтаў, мастакоў, пра то, як зараджалася і развівалася нацыянальная ідэя і як яна вылівалася ўжо нацыянальная дзяржава 20 стагоддзя, а потым, як ўжо пасля гэтага 20 стагоддзя гэтыя нацыянальныя дзяржавы ўвайшлі ў склад Савецкага звязу, як яны там жылі, што тут было падчас Другой светнай вайны, што было пасля яе, і з чым Сібір выйшла ў новае 21 стагоддзе. Пра гэта ўсё я буду распавядаць у наступным відэа. Але зараз скончым на гэтым. Дзякую вам всім вялікі за прагляд. Ой, так, сапраўды выдалася вельмі доўгае відэо, таму так, я змяніў трошкі мадэль працы з тэкстамі, працы якраз, раблення матэрыялу для відэа, таму яно рабілася так доўга. Таму так, наступнае відэо яна выйдзе не праз месяц, яно выйдзе хутчэй, таму што ў мяне ўжо гатовы матэрыял, абсалютна там і аўдыо, і там і канспекты ўжо гатовыя, і
Карцінкі гатовыя, всякія відарысы, таму так, наступнае відэо пра Сібір будзе хутка. Таму дзякую вам вялікі за прагляд. Ну і вось зараз я ўключу такое тувінскае музыкальнае відэа з традыцыйным храловым пеннем. І так, Тыва, сучасная рэспубліка Тыва, там гістарычна Танатова, яна заўсёды выходзіла ў склад Сібіры, таму гэта можа аддаваць степным каларытам, але ж гэта непасрэдна звязана з тэмамі сённяшняга відэа. Таму засалоджвайся і да сустрэчы. They bought on one on one and I bought the gun we was the ship to the thing and then they bought on one on one and I bought the gun we was the ship to the They bought on one on one and I bought the gun we was the ship to the they bought on one on one and I bought the gun we was the ship to the Şeriyem der adam Oran tangdım marjanlar meleri şer şey Aң мен аралбатын Қанға дула болсын Орай